Востраў загінуўшых караблёў. Тэкст друкуецца паводле выдання Александр Бяляеў, востраў загінуўшых караблёў. Дзедгіз, 1960. Копірайт 2022 Сіархай Алонічаў. Частка першая. На палубе вялікі трансатлантычны параход Веніямін Франклін стаяў у генуэзскай гавані, гатовы да адплыцця. На беразе панавала звычайная мітусня, чуліся крыкі розных народаў, рознакаляровага натоўпу, а на параходзе ўжо наступіў момант той напружанай, нервознай цішыні, якая міжволі захоплівае людзей перад далёкім падарожжам. Толькі на палубе трэцяга класа пасажыры мітусіліся, размеркуваючы прастору, размяшчаючы і скаладаючы рэчы. Публіка першага класа з вышыні сваёй палубы маўчкі назірала за гэтым людскім мурашнікам. Параход гучна прашумеў апошні раз, страсануючы паветра. Матросы паспяшліва пачалі паднімаць трап. У гэты момант на трап хутка ўзняліся два чалавекі. Той, хто ішоў ззаду, зрабіў матросам нейкі знак рукой, і яны апусцілі трап. Апаздалыя пасажыры ўвайшлі на палубу. Добра апрануты, стройны і шырокаплечы малады чалавек, заклаўшы рукі ў кішэні шырокага пальта, хутка пайшоў у накірунку кают. Яго гладка паголены твар быў зусім спакойным. Аднак назіральны чалавек па сунутых бровах незнаёмца і лёгкай іранічнай усмешцы мог бы заўважыць, што гэты спакой створаны. Услед за ім, не адстаючы ні на крок, ішоў тоўсценькі чалавек сярэдніх гадоў. Яго катэлок быў зрушаны на патыліцу. Патны, памяты твар выказваў адначасова стомленасць, задавальненне і напружаную ўвагу, як у кошкі, якая цягне ў зубах мыш. Ён ні на секунду не спускаў вачэй са свайго спадарожніка. На палубе парахода, недалёка ад трапа, стаяла маладая дзяўчына ў белай сукенцы. На імгненне яе вочы сустрэліся з вачыма спазніўшагася пасажыра, які ішоў наперадзе. Калі гэтая дзіўная пара прайшла, дзяўчына ў белай сукенцы, міс Кінгман пачула, як матрос, які прыбіраў трап, сказаў свайму таварышу, кіўнуўшы ў бок аддаляючыхся пасажыраў. Бачыў? Стары знаёмы Джим Сімпкінс, нью-йоркскі сышчык, злавіў нейкага малайца. Сімпкінс, адказаў другі матрос. Гэты падробнай дзічыне не палюе. Так, глядзі, як апрануты. Які-небудзь спецыяліст па частцы банкаўскіх сейфаў, калі не горшы за таго. Міс Кінгман стала жудасна. На адным параходзе з ёю будзе ехаць увесь шлях да Нью-Йорка злачынец, магчыма, забойца. Да гэтага часу яна бачыць толькі ў газетах партрэты гэтых таямнічых і страшных людзей. Міс Кінгман паспешліва ўзнялася на верхнюю палубу. Тут, сярод людзей свайго круга, у гэтым месцы, недаступным, звычайным, смяротным, яна адчувала сябе ў адноснай бяспецы. Адкінуўшыся на зручным пляцаным крэсле, міс Кінгман пагрузілася ў бяздзейнае сузіранне. Лепшы дар марскіх падарожжаў для нерваў, стомленых гарадской мітуснёй. Тэнт пакрываў яе галаву ад гарачых прамянёў сонца. Над ёю ціха гайдануліся лісце пальмаў, якія стаялі ў шырокіх катках паміж крэсламі. Адкульсьці збоку даносіўся араматычны пах дарагога тытуню. «Злачынец! Хто б мог падумаць?» – прашаптала міс Кінгман, усё яшчэ ўспамінаючы сустрэчу каля трапа. І каб канчаткова пазбавіцца ад непрыемнага ўражання, яна дастала маленькі вытанчаны партсігар з сланавай косці, японскай работы, з выразанымі на крышцы кветкамі, і закурыла егіпецкую цыгаретку. Сіняя струменька дыму пацягнулася ўверх да лісця пальмы. Параход адыходзіў, асцярожна выбіраючыся з гавані. Здавалася, быццам параход стаіць на месцы, а перасуваюцца навакольныя дэкарацыі з дапамогай круцільнай сцэны. Вось уся Генуя павярнулася да борта парахода, як бы жадаючы паказацца тым, хто ад'язджае ў апошні раз. Белыя дамы збягалі з гор і цясніліся ў прыбярэжнай паласы, як статак авечак каля водапоя. А над імі ўзвышаліся жоўта-карычневыя вяршыні з зялёнымі плямамі садоў і піній. Але вось нехта павярнуў дэкарацыю. Адкрыўся куток заліва. Блакітная люстэрка з крыштальнай празрыстасцю вады. Белыя яхты, здавалася, былі пагружаныя ў кусок блакітнага неба, які ўпаў на зямлю. Так ясна былі бачныя ўсе лініі судна праз празрыстую ваду. Бясконцыя астаткі рыб імжыліся паміж жаўтлявых камянёў і кароткіх вадарасцей на белым пясчаным дне. Паступова вада станавілася ўсё больш сіняй, пакуль не схавала дно. «Як вам спадабалася, міс, ваша каюта?» Міс Кінгман азірнулася. Перад ёй стаяў капітан, які ўключыў у круг сваіх абавязкаў аказваць светлівыя знакі ўвагі самым каштоўным пасажырам. «Дзякуй вам, містер. Браун. Містер Браун, выдатна. Мы зайдзем у Марсель? Нью-Йорк». Першы прыпынак. «Увогуле, магчыма, мы затрымаемся на некалькі гадзін у Гібралтары. Вам хацелася пабываць у Марселі?» «О, не,
паспяшліва і нават са спалохам сказала міс Кінгман. Мне смяртэльна абрыдла Еўропа, і крыху памоўчаўшы яна спытала: «Скажаце, капітан, у нас на параходзе ёсць злачынец? Які злачынец? Якісьці арыштаваны? Магчыма, іх нават некалькі. Звычайная справа. Бо гэтая публіка мае звычай уцякаць ад еўрапейскага правасуддзя ў Амерыку, ад амерыканскага ў Еўропу. Але сышчыкі высочваюць іх і дастаўляюць дамоў гэтых гуллівых авечак. У іх прысутнасці на параходзе няма нічога небяспечнага, можаце быць зусім спакойныя. Іх прыводзяць без скандалаў толькі для таго, каб не прыцягваць увагі публікі. Але ўкаюцца ім адразу надзяваюць ручныя кандалы і прыкоўваюць да коек. Але это жахліва, прамавіла міс Кінгман. Капітан пацягнуў плячыма. Ні капітан, ні нават сама міс Кінгман не зразумелі таго смутнага адчування, якое выклікала гэтае выказванне. Жахліва, што людзей, як дзікіх жывёл, прыкоўваюць на ланцуг. Так, думаю, капітан, хоць і лічыў гэта разумнай мерай засцярогі. Жахліва, што гэты малады чалавек, які так мала падобны на злачынцу і нічым не адрозніваецца ад людзей яе кола, будзе ўсю дарогу сядзець зняволены ў душнай каюце. Вось тая смутная падсвядомая думка, якая ўзрушыла міс Кінгман. І, моцна затрымаўшы цыгарэтай, яна пагрузілася ў маўчанне. Капітан незаўважна адышоў ад міс Кінгман. Свежы марскі вецер гуляў канцом белага шаўковага шаліка і яе каштанавымі завіткамі. Нават сюды, за некалькі міль ад Гавані, даносіўся водар квітнеючых магнолій, як апошні прывітання ад генуэзскага берага. Гіганцкі параход нястомна разрэз блакінь паверхні, пакідаючы за сабой далёкі хвалісты след. А хвалі-сцяжкі спяшаліся залатаць шво, які ўтварыўся на шаўковай марской роўнядзі. Двой. Бурная ноч. Шах каралю. Шах і мат. О, каб вас акула праглынула. Вы майстэрскі гуляеце, містер Гатлінг? Сказаў знакаміты нью-йоркскі дэтэктыў Джим Сімпкінс і незадаволена пачухаў за правым вухам. Так, вы гуляеце выдатна, працягваў ён, але я ўсё ж лепш гуляю за вас. Вы абыгралі мяне ў шахматы. За тое, які цудоўны шах і мат я ўладкаваў вам, Гатлінг, там, у Генуі, калі вы, як шахматны кароль, адцядзіліся ў самай далёкай клетцы разбуранага дома. Вы хацелі схавацца ад мяне. Марна. Джим Сімпкінс знойдзе на дне мора. Вось вам шах і мат. І, самазадаволена адкінуўшыся, ён закурыў цыгару. Рэджынальд Гатлінг пацягнуў плячыма. У вас было занадта шмат пешак. Вы паднялі на ногі ўсю генуэзскую паліцыю і правадзілі правільную аблогу. Ні адзін шахматыст не выйграе партыі, маючы на руках адну фігуру караля супраць усіх фігур суперніка. І, акрамя таго, містер Джим Сімпкінс, наша партыя яшчэ не скончаная. Вы мяркуеце? Гэты ланцужок яшчэ не пераканаў вас? І дэтэктыў дакрануўся да лёгкага, але трывалага ланцуга, якім Гатлінг быў прыкуты за левую руку да металічнага стрыжню койкі. Вы наіўны, як многія геніяльныя людзі. Хіба ланцугі – гэта лагічны доказ? Зрэшты, не будзем углыбляцца ў філасофію. І адновім гульню. Я патрабую рэваншу, скончыў Сімпкінс. Наўрад ці гэта ўдасца нам. Качка ўзмацняецца і можа змяшаць фігуры, перш чым мы скончым гульню. Гэта як загадаецца разумець, таксама ў пераносным сэнсе? Запытаўся Сімпкінс, расстаўляючы фігуры. Як вам будзе зручна? Так, качае асцярожна, і ён зрабіў ход. У каюце было душна і гарача. Яна размяшчалася ніжэй ватерлініі, недалёка ад машыннага аддзялення, якое, як магутнае сэрца, трэсла сцэны бліжніх кают і напаўняла іх рытмічным шумам. Гульцы пагрузіліся ў маўчанне, стараючыся захаваць раўнавагу шахматнай штучкі. Качка ўзмацнялася. Бура разгрывалася не на жарт. Параход лажыўся на левы бок, марудліва падымаўся. Зноў. Яшчэ, як п'яны. Шахматы паляцелі. Сімпкінс упаў на падлогу. Гэтлінга ўтрымаў ланцуг, але ён моцна рвануў яго руку ў запясці, дзе быў браслет. Сімпкінс вылаяўся і сеў на падлогу. Тут устойлівей. Ведалі, Гэтлінг, мне нешта марская хвароба. Ніколі я яшчэ не пераносіў такой чортавай качкі. Я лягу, але вы не збяжыце, калі мне стане кепска? Безумоўна, адказаў Гэтлінг, укладваючыся на койку. Парву ланцуг і ўцячу, кінжуся ў хвалі. Перадпагаю грамадства акул. Вы жартуеце, Гэтлінг. Сімпкінс паском дабраўся да койкі і, охкаючы, улёгся. Не паспеў ён выцягнуцца, як зноў быў скінуты з ложка страшным ударам, які ўзрушваў увесь параход. Недзе трэскалася, звінела, шумела, гудзела. Зверху даносіліся крыкі і топат ног, і, заглушаючы ўвесь гэты шматгаласы шум, раптам трывожна загудзела сірэна, даючы сігнал усім наверх. Пераадольваючы стомленасць і слабасць, чапляючыся за сцэны, Сімпкінс пайшоў да дзвярэй.
Ён быў смяротна спалоханы, але стараўся схаваць гэта ад спадарожніка. «Гатлінг, там штосьці здарылася. Я іду паглядзець. Прабачце, але я павінен замкнуць вас», – пракрычыў Сімпкінс. Гатлінг паглядзеў на яго з пагардай і нічога не адказаў. Качка працягвалася, але нават пры гэтай качцы можна было заўважыць, што параход павольна пагружаецца носавай часткай. Праз некалькі хвілін у дзвярах з'явіўся Сімпкінс. З яго дажджавіка струменілі патокі вады, твар дэтэктыва быў скрыўлены жахам, які ён ужо не спрабаваў схаваць. «Мы танем». Параход атрымаў прабоіну. Падрыхтоўваюць шлюпкі. Дадзены загад надзяваць ратавальныя паясы. Але яшчэ нікога не пускаюць садзіцца ў шлюпкі. Кажуць, карабель мае нейкія пераборкі, магчыма, яшчэ не патоне, калі там нешта зробяць. Чорт іх ведае што. А пасажыры змагаюцца з маракамі, якія адганяюць іх ад шлюпак. «Але мне то што загадваецца рабіць?» – закрычаў ён, накідваючыся на Гатлінга з выглядам, быццам той быў вінавацец усіх яго няўдач. «Мне то што загадваецца рабіць? Ратвацца самому і сачыць за вамі. Мы можам апынуцца ў розных шлюпках, і вы, магчыма, уцячыце». «А гэта вас хіба не супакойвае?» – з насмешкай спытаў Гатлінг, паказваючы на ланцуг, якім ён быў прыкаваны. «Не магу ж я застацца з вамі, чорт пабяры. Значыць, вы хочаце ўратаваць сябе, мяне і тыя $10 000, якія вам абяцалі за маю поімку? Велічэзна спачуваю вашай цяжкасці, але нічым не магу дапамагчы». «Можаце. Слухайце, голубчык». І голас Сімпкінса стаў падлізлівым. Сімпкінс увесь згорбіўся, як жабрак, які вымагае міласціну. «Дайце слова. Дайце толькі слова, што вы не ўцячаце ад мяне на беразе, і я адразу ж адмыкну і зніму ланцуг з вашай рукі. Дайце толькі слова. Я веру вам. Дзякую за давер, але ніякага слова не дам. Уласна кажучы, так уцяку пры першай магчымасці. Гэтае слова магу вам даць. О, бачылі вы такіх? А калі я пакіну вас тут, у парцяж?» І, не чакаючы адказу, Сімпкінс кінуўся да дзвярэй. Чапляючыся, караскаючыся і падаючы, ён выбраўся па крутой лясвіцы на палубу, якая, нягледзячы на ноч, ярка асвятлялася дугавымі ліхтарамі. Яго адразу абдала дажджавым заслонам, які трапятаў бурным ветрам. Корма карабля стаяла над вадой, нос залівалі хвалі. Сімпкінс аглядзеў палубу і ўбачыў, што дысцыпліна, якая яшчэ існавала некалькі хвілін таму назад, была зрынутая, як лёгкая перашкода, ашалелым націскам таго першабытнага жывёльнага пачуцця, якое называецца інстынктам самазахавання. Вытанчана апранутыя мужчыны, яшчэ ўчора з гуллівай грэблівасцю аказваючы дамам дробязныя паслугі, цяпер тапталі цэлы гэтых дам, прабіваючы кулакамі сабе шлях да шлюпак. Перамагаў мацнейшы. Гук сігналу зліваўся з нечалавечым роам ашалелага статка двухногіх звяроў. Мільгалі раздушаныя цэлы, разарваныя трупы, лахманы адзення. Сімпкінс страціў галаву, гарачая хваліна крыві паднялася ў мозг. Была імкнення, калі ён сам быў гатовы кінуцца ў гэтую мітусню. Але мільгануўшая нават у гэтае імгненне думка аб $10 000 устрымала яго. Горкам скатаўся ён па лясвіцы, усяглетаўся ў каюту, упаў, пракаціўся да дзвярэй, паўзком дабраўся да ложкаў і моўчкі, дрыготкімі рукамі стаў развадзіць ланцуг. «Наверх!» Сышчык прапусціў наперад Гатлінга і пайшоў за ім. Калі яны выбраліся на палубу, Сімпкінс закрычаў у бяссільным шаленстве. Палуба была пустая. На велізарных хвалях, асветленых агнямі ілюмінатараў, мільгалі апошнія шлюпкі, перапоўненыя людзьмі. Не было ніякага сэнсу нават думаць дабрацца да іх уплаў. Борты шлюпак былі аблеплены рукамі тапельцаў. Удары нажоў, кулакоў і вёсел, рэвальверныя кулі сыпаліся са шлюпак на галовы няшчасных, і хвалі паглыналі іх. «Усё з-за вас!» – закрычаў Сімпкінс, трасячы кулаком перад носам Гатлінга. Але Гатлінг, не звяртаючы на сышчыка ніякай увагі, падышоў да борта і уважліва паглядзеў уніз. Ля самага парахода хвалі качалі цела жанчыны. З апошніх сіл яна працягвала рукі, і калі хвалі прыбівалі яе да парахода, дарма спрабавала учепацца за жалезную абшыйку. Гатлінг скінуў плашч і скокнуў за борт. «Вы хочаце ўцячы?» І, выцягнуўшы рэвальвер, ён накіраваў яго ў галаву Гатлінга. «Я буду страляць пры вашай першай спробе адплыць ад парахода. Не гаварыце глупстваў і падкідвайце хутчэй канец вяроўкі, ідыёт вы такі!» – крыкнуў у адказ Гатлінг, хапаючы за руку тапельную жанчыну, якая ўжо губляла свядомасць. «Ён яшчэ і распараджаецца!» – крычаў сышчык, няўмела махаючы канцом вяроўкі. Абраза службовай асобы пры выкананні службовых абавязкаў. Міс Вівіяна Кінгман апрытомнела ў каюце. Яна глыбока ўздыхнула і адкрыла вочы.
Сімпкінс галантна пакланіўся. Дазвольце прадставіцца, агент Джим Сімпкінс. А гэта містер Рэджынальд Катлінг, які знаходзіцца пад маёй апекай, так сказаць. Кінгман не ведала, як сябе павадзіць у кампаніі агента і злачынца. Кінгман, дачка мільярдэра, мусіла дзяліць таварыства з гэтымі людзьмі. Дапаўняючы ўсё, аднаму з іх яна абавязана сваім выратаваннем. Яна павінна падзякаваць яго, але працягнуць руку злачынцу? Не. На шчасце, яна яшчэ занадта слабая, не можа рушыць рукой. Вядома ж, не можа. Яна пазрушыла рукой, не паднімаючы яе, і сказала слабым голасам: «Дзякую вам, вы ўратавалі мне жыццё». «Гэта абавязак кожнага з нас», без усялякай манернасці адказаў Гатлінг. «А цяпер вам трэба адпачыць. Можаце быць спакойныя, параход добра трымаецца на вадзе і не патоне». Цягнучы Сімпкінса за рукаў, ён сказаў: «Ідзем». «На якой падставе вы сталі распараджацца мною?» – бурчаў сышчык, наступаючы, аднак, за Гатлінгам. «Не забывайце, што вы арыштаваны, і я ў любую хвіліну магу на законным падставе накласці ручныя кайданы і пазбавіць вас свабоды». Гатлінг падышоў вельмі блізка да Сімпкінса і спакойна, але ўнушальна сказаў: «Паслухайце, Сімпкінс, калі вы не перастанеце балбатаць свае глупаты, я вазьму вас за шкірку. Вось так і выкіну за борт, як сляпое кацяня, разам з вашым аўтаматычным пісталетам, які так жа надакучыў мне, як і вы самі. Зразумела, прыбярыце зараз жа ў кішэню ваша зброю і ідзіце за мной. Нам трэба прыгатаваць снеданак для міс і знайсці бутэльку добрага віна». «Чорт ведае, што такое. Вы хочаце зрабіць з мяне пакаёўку і кухарку, ачысціць ёй туфлі і падаць шпількі. Я хачу, каб вы менш балбаталі, а больш рабілі. Паварочвайцеся». 3. У адной пустыні. «Скажыце, містер Гатлінг, чаму карабель не патануў?» – пыталася міс Кінгман, сядзячы з Гатлінгам на палубе. Уся асветленая ранішнім сонцам. Кругам, наколькі ахопліваў вока, расстылалася водная раўнядзь акіяна, як смарагдавая пустыня. «Сучасныя акіянскія параходы», – адказаў Гатлінг, «забяспечваюцца ўнутранымі перагародкамі або сцэнкамі. Пры прабоінах вада запаўняе толькі частку парахода, не пранікаючы далей. І калі разбурэнні не занадта вялікія, параход можа трымацца на паверхні, нават з вялікімі прабоінамі. Але чаму ж тады пасажыры пакінулі параход? Ніхто не мог сказаць, вытрывае параход, каб апынуцца здатным трымацца на паверхні. Паглядзіце. Кіль сышоў у ваду. Карма паднялася так, што відаць лопасці вінтоў. Палуба нахілена пад вуглом амаль у 30 градусаў да паверхні акіяна. Не вельмі зручна хадзіць па гэтым схіле, але гэта ўсё ж лепш, чым барахтацца ў вадзе. Мы яшчэ лёгка адкараскаліся. На параходзе ёсць велізарныя запасы правізіі і вады. І калі нас не надта аднесла ад акіянскіх шляхоў, мы можам хутка сустрэць якое-небудзь судна, якое падбярэ нас. Аднак ішлі дні за днямі, а блакітная пустыня заставалася ўсё так жа мёртвая. Сімпкінс праглядзеў вочы, углядаючыся ў марскую далячынь. Пацеклі аднародныя дні. Міс Кінгман вельмі хутка ўвайшла ў ролю гаспадыні. Яна клапацілася на кухні, мыла бялізну, падтрымлівала парадак у сталовай і салоне, невялікай утульнай каюцы, дзе яны любілі правадзіць вечары перад сном. Складанае пытанне, як трымаць сябе і павадзіць у новым, чужым для яе грамадстве, вырашылася не як само па сабе. Да Сімпкінса яна адносілася дабрадушна і іранічна. З Гатлінгам усталяваліся простыя сяброўскія адносіны. Больш за тое, Гатлінг цікавіў яе загадкавасцю свайго лёсу і натуры. З пачуцця такту яна не толькі ніколі не пыталася ў Гатлінга пра яго мінулае, але і не дапускала, каб Сімпкінс гаварыў пра гэта, хоць Сімпкінс не раз спрабаваў у адсутнасці Гатлінга распавесці пра яго страшнае злачынства. Яны з ахвотаю гутарылі адзін за адным па вечарах пры заходзе сонца, пакончыўшы сваё маленькае гаспадарства. Сімпкінс тарчаў на сваёй вартавой вежы, шукаючы дымок парахода, як вестку аб выратаванні, прафесійным трыумфе і абяцанай узнагародзе. З гэтых размоў міс Кінгман магла пераканацца ў тым, што яе суразмоўнік адукаваны, тактоўны і выхаваны. Беседы з дасціпнай міс Кінгман, відаць, дастаўлялі і Гатлінгу вялікае задавальненне. Яна ўспамінала сваё падарожжа па Еўропе і весяліла яго нечаканымі характарыстыкамі пабачанага. Швейцарыя? Гэта горная пашыва для турыстаў. Я сама аб'ездзіла ўвесь свет, але ненавіджу гэтых жвачных двуногіх з бэдаекерам замест хваста. Яны пражывалі вачыма ўсе прыгажасці прыроды. Везуві які-то куртаты, які пыхціць з дрэннай цыгарай і напускае на сябе важнасць. Вы не бачылі горнага хрыбта Каларада? Хэс-пік, Лонс-пік, Аранхо-пік – вось гэта горы.
Я ўжо не кажу пра такіх гігантаў, як Монт-Эверест, які мае 800 метраў вышыні. Везувію параўнанні з імі Шчанюк, Венецыя. Там могуць жыць толькі жабы. Гандольер павёз мяне па галоўных каналах, спадзяючыся паказаць увесь свой кораб, усе гэтыя палацы, статуі і іншыя прыгажосці, якія пазелянеюць ад вільгаці і акатэлых англічанак. Але я загадала, каб ён вёз мяне на адзін з маленькіх каналаў. Не ведаю, ці правільна я сказала, але гандольер мяне зразумеў і пасля паўторнага загадання неахвотна накіраваў гондолу ў вузкі канал. Мне хацелася бачыць, як жывуць самі венецыянцы. Гэта жах. Каналы так вузкія, што можна падаць руку суседу насупраць. Вада ў каналах пахне цвілю, на паверхні плаваюць апельсінавыя скуркі і ўсялякі смецце, якое выкідваюць з вокнаў. Сонца ніколі не зазірае ў гэтыя каменныя цясніны. А дзеці нешчаслівыя дзеці. Ім няма дзе пацэшыцца. Бледныя рахітыкі сядзяць яны на падаконніках, рызыкуючы ўпасці ў брудны канал і з дзіцячай тугою глядзяць на праязджаючую гандалу. Я нават не ўпэўнена, ці ўмеюць яны хадзіць. Але што ж вам спадабалася ў Італіі? Тут іх размову перапынілі самым нечаканым чынам. Рукі ўверх. Яны азірнуліся і ўбачылі перад сабой Сімпкінса з рэвальверам, накіраваным у грудзі Гатлінга. Сышчык ужо даўно прыслухоўваўся да іх размовы, чакаючы, ці не прагаворыцца Гатлінг пра сваё злачынства. Пераканаўшыся ў невінаватасці размовы, Сімпкінс вырашыў выступіць у новай ролі – папераджальніка і прысякальніка злачынстваў. «Міс Кінгман», – пачаў ён напышліва, – «мой службовы абавязак і абавязак сумленнага чалавека паперадзіць вас аб небяспецы. Я больш не магу дапускаць гэтыя размовы сам-насам. Я павінен паперадзіць вас, міс Кінгман, што Гатлінг небяспечны злачынца. І небяспечны перш за ўсё для вас, жанчын. Ён забіў маладую даму, абвіўшы яе спачатку сеткаю свайго красамоўства. Забіў і ўцёк, але быў злоўлены мною Джимам Сімпкінсам. Закончыў ён і з гонарам глядзеў на зроблены эфект. Нельга сказаць, што эфект атрымаўся той, якога ён чакаў. Міс Кінгман сапраўды была збянтэжаная, узрушаная і абражаная, але хутчэй яго нечаканым і грубым уварваннем, чым прамовай. А Рэджынальд Гатлінг зусім не выглядаў забітым выкрыццём злачынцам. З звычайным спакоем ён падышоў да Сімпкінса. Не звяртаючы ўвагі на навядзенае дула, ён пасля кароткай барацьбы выхапіў і адкінуў у бок рэвальвер і ціха сказаў: «Вам, відавачна, яшчэ мала $10,000, абяцаных вам за задавальненне некаторых асобаў бачыць мяне на электрычным крэсле. Толькі прысутнасць міс стрымлівае мяне, каб не разабрацца з вамі па заслугах». Сварку спыніла міс Кінгман. «Дайце мне слова», – сказала яна, падыходзячы да іх і звяртаючыся больш да Сімпкінса, каб падобныя сцэны не паўтараліся. «Пра мяне не турбуйцеся, містер Сімпкінс, я не маю патрэбы ў апецы. Пакіньце вашы рахункі да таго часу, пакуль мы не сойдзем на зямлю. Тут нас трое, толькі трое сярод бязмежнага акіяна. Хто ведае, што чакае нас яшчэ наперадзе? Магчыма, кожны з нас патрэбіцца другому ў хвіліну небяспекі. Становіцца сыра, сонца зайшло, пара разыходзіцца, спакойнай ночы». І яны разышліся па сваіх каютах. Саргасавае море. Джим Сімпкінс дрэнна спаў гэтай ноччу. Ён круціўся на ложку ў сваёй каюце і да чагосьці прыслухоўваўся. Яму ўсё здавалася, што Гатлінг недзе побач падкрадаецца, каб расправіцца з ім, адпомсціць, магчыма, забіць. Вось нейчыя крокі дзесьці скрыпнулі дзверы. Сышчык у жаху сеў на койку. Не ўсё ціха прыслушалася. Ой, сітуацыя, якая душная ноч. І яшчэ маскіты і камары не даюць спакою. Адкуль магла ўзяцца ўся гэтая крылатая нечысць сярод акіяну? Ці я мару, ці мы блізка ад зямлі? Ці не пайсці асвяжыцца? Сімпкінс ужо не першую ноч хадзіў асвяжацца ў трюм парахода, дзе знаходзіліся запасы кансерваў і віна. Ён шчасліва дабраўся да месца, прабіраючыся на дотык у цэмры па знаёмых пераходах, і ўжо зняў добры глыток рому, як раптам пачуў нейкі дзіўны шорхат. У гэтым лабірынце цяжка было вызначыць, адкуль даносіліся гэтыя гукі. У Сімпкінса пацямнела ў грудзях. Шукае. Нечага казаць, добрая гульня ў хаванкі. Толькі б ён не знайшоў да раніцы. А там давядзецца прасіць заступніцтва міс Кінгман, і ён пачаў, заціскаючы дыханне, прабірацца ў далёкі кут трюма, амаль у самой абшыўкі. Менавіта там, за абшыўкай, раптам пачуўся шум, быццам нейкае невядомае марское стварэнне, што выплыла з дна мора, цэрлася шурпатай скурай аб борт парахода. Загадкавыя гукі сталі яшчэ выразнейшымі. І раптам Сімпкінс адчуў, як ад мяккага штуршка закалыхаўся ўвесь параход.
Ні хвалі, ні падводныя камені не маглі выклікаць такое дзіўнае хістанне. Услед за гэтым по штурхам пайшло яшчэ некалькі разам з нейкім глухім грымотам. Сімпкінса ахапіў ледзяны жах далёкіх жывёльных продкаў чалавека. Жах перад невядомым. Гора таму, хто не здолее адразу перамагчы гэты жах, сляпыя інстынкты гасяць тады думку, паралізуюць волю, самакантроль. Сімпкінс адчуў, як холад дыхнуў у патыліцу, і валасы на галаве сталі дыбам. Яму здавалася, што ён адчувае напружанне кожнага валаска. З дзікім роўчам кінуўся ён, спатыкаючыся і падаючы наверх на палубу. Насустрач яму ішоў Гатлінг. Сімпкінс, забыўшыся пра ўсё, акрамя страху перад невядомасцю, ледзь не кінуўся ў абдымкі таго, ад каго толькі што выратоўваўся, як мыш у нары. «Што гэта?» — спытаў ён нейкім шыпячым свістам, нервовыя спазмы сцягнулі яго горла і схапіў Гатлінга за руку. «Я ведаю не больш за вас». Параход мякка паваліўся на бок, потым апусцілася насовая частка і зноў паднялася. Я хутка апрануўся і выйшаў паглядзець. Месяц ярка асвятляў частку палубы. Пацярпелая пасля аварыі кілявая частка парахода была апушчана ў ваду, і палуба тут ляжала амаль на ўзроўні вады. Сімпкінс застаўся вышэй, назіраючы за Гатлінгам, які аглядаў усю кілевую частку палубы. «Дзіўна, дзіўна. Спусціцеся сюды, Сімпкінс, не будзьце баязліўцам. Дзякуй вам, але мне адсюль добра відаць». «Сімпкінс, гэта вы. Што там здарылася?» «Міс Кінгман, прашу вас спусціцца сюды», — сказаў Гатлінг, убачыўшы Вівіяну, якая спускалася ўніз па палубе. Яна падышла да Гатлінга, а следам за ёй адважыўся спусціцца і Сімпкінс. Прысутнасць дзяўчыны супакоіла яго. «Паглядзіце, міс». У яркіх праменях месяца палуба ярка бэлела, і на гэтым бэлым фоне выдзяляліся цёмныя плямы і сляды. Нібыта нейкая аграмадная жывёліна ўзлезла на палубу, зрабіла паўкруг і звалілася з правага борта, зламаўшы, як саломінку, жалезныя пруты парэнчаў. Зверніце ўвагу, гэта падобна на след ад цяжкага брюха, якое валочылася па палубе, а па баках сляды лап ці хутчэй плаўнікоў. Нас наведала нейкае невядомае пачварства. Сімпкінсу зноў стала страшна, і ён незаўважна пачаў адступаць назад па пакатай палубе. А гэта што за смецце? Нейкія расліны, відаць, пакінутыя невядомым наведнікам. І міс Кінгман падняла з падлогі вадарасці. Гатлінг уважліва аглядзеў вадарасць і незадаволена пакіў галавой. «Саргасум, групы бурых вадарасцей. Так няма сумневаў. Гэта саргасавыя вадарасці. Вось куды нас занесла. Чортаў д'ябал. Справа набывае небяспечны абарот. Нам трэба абмеркаваць сітуацыю». І ўсе трое падняліся на верхнюю палубу. Небяспека зблізіла іх. Сімпкінс махнуў рукой на свае правы, ён зразумеў, што толькі веды, вопыт і энергія Гатлінга маглі выратаваць іх. Больш за ўсё шукача турбавала невядомае пачварства. Ніякай саргасавай вадарасці ён не надаў значення. «Што вы думаеце, Гатлінг, пра нашага непрошанага госця?» — спытаў Сімпкінс, калі ўсе селі на пляцэныя крэслы. Гатлінг паціснуў плячыма, працягваючы круціць у руцэ вадаспраменнасць. «Гэта не спрут, не акула і не які-небудзь іншы з вядомых жыхараў мора. Магчыма, што тут, у гэтым таямнічым кутку Атлантычнага акіяна, жывуць невядомыя нам пачвары, нейкія плезіязаўры, што захаваліся ад першабытных часоў. А раптам яны вылезуць з вады і пачнуць пераследаваць нас. Мы павінны быць гатовыя да ўсяго. Але, прызнаюся, мяне хвалююць не столькі невядомыя пачвары, колькі вось гэты лісток». І ён паказаў лісток вадараслі. Параход усё ж такі занадта вялікі і трывалы нават для гэтых невядомых гігантаў падводнага свету. Ім не пранікнуць і ў нашы цэсныя каюты. Нарэшце ў нас ёсць зброя. Але якая зброя можа перамагчы вось гэта? І ён зноў паказаў на вадарасць. «Што ж страшнага ў гэтым нікчемным лістку?» — спытаў Сімпкінс. «Справа ў тым, што мы трапілі ў вобласць Саргасавага мора, таямнічага мора, якое размешчана захадняй Корва, аднаго з Азорскіх астравоў. Гэта мора займае плошчу ў 6 разаў больш за Германію. Усё яно пакрыта густым дыванам вадарасцей. Водараць па-іспанску Саргаса, адсюль і назва мора». «Як жа так? Мора сярод акіяна?» — запытала міс Кінгман. Вось гэтае пытанне не вырашылі яшчэ і самі навукоўцы. Як вам павінна быць вядома, цёплае цячэнне Гольфстрым накіроўваецца з праліваў Фларыды на поўнач да Шпіцбергену. Але на шляху гэтае цячэнне падзяляецца, і адзін рукаў вяртаецца на поўдзень, даходзіць да Азорскіх астравоў, ідзе да заходніх берагоў Афрыкі і, нарэшце, апісаўшы паўкруг, вяртаецца да Антыльскіх астравоў. Утвараецца цёплае кольца, у якім знаходзіцца халодная, спакойная вада, Саргасава мора. Паглядзіце на акіян.
Усе паглядзелі і былі ўражаныя. Паверхня акіяна ляжала перад імі нерухома, як стоячае возера. Ні найменшай хвалі руху плёску. Першыя прамяні ўзыходзячага сонца асвяцілі гэтае дзіўнае, застылае мора, якое нагадвала суцэльны дыван з зелянява-бледных вадарасцей. Не хачу палохаць вас, Сімпкінс, але гора караблю, які трапіць у гэтую банку з вадарасцямі, як назваю Саргасава мора Калумб. Вінт, нават калі б ён у нас і быў у спраўнасці, не змог бы працаваць. Ён наматаў бы вадарасці і спыніўся б. Вадарасці затрымліваюць ход паруснага судна. Не даюць магчымасці веславаць. Словам, яны цвёрда трымаюць сваю ахвяру. «Што ж будзе з намі?» – спытаў Сімпкінс. «Магчыма тое, што і з іншымі. Саргасава мора называюць могілкамі караблёў. Рэдка каму ўдаецца выбрацца адсюль. Калі людзі не паміраюць ад голаду, смагі ці жоўтай ліхаманкі, яны жывуць, пакуль іх карабель не патоне ад цяжару нарослых паліпаў ці з-за працяканняў. І мора павольна прымае новую ахвяру». Міс Кінгман слухала ўважліва. «Жахліва!» – прашаптала Яна, углядаючыся ў застылую зялёную паверхню. «Мы ва ўсякім выпадку знаходзімся ў лепшых умовах, чым многія з нашых папярэднікаў. Параход трымаецца добра. Магчыма, нам удасца адрамантаваць прагніванне і выкачаць ваду. Запасаў прадуктаў хопіць для нас 3 на некалькі гадоў». «Гадоў!» – скрыкнуў Сімпкінс, падскочыўшы на стуле. «Так, дарагі Сімпкінс, магчыма, што некалькі гадоў вам давядзецца чакаць абяцанай узнагароды. Трымайцеся, Сімпкінс. Пляваць я хацеў на ўзнагароду, толькі б мне выбрацца з гэтага праклятага кіселя». Пацягнуліся аднолькавыя, марудныя, гарачыя дні. Тучы нейкіх невядомых насякомых стаялі над гэтым стаячым балотам. Уначы камары не давалі спаць. Часам туман апускаўся над морам пахавальнай пеленаю. На шчасце, на параходзе была добрая бібліятэка. Міс Кінгман шмат чытала. Па вечарах усе збіраліся ў вялікім шыкоўным салоне. Вівіяна спявала і грала на раяле. І ўсё часцей Сімпкінс стаў з'яўляцца на гэтыя вечаровыя сустрэчы з бутэлькай віна. Ад гора ён запіў. Гэтлінгу прыйшлося замкнуць на ключ вінныя склепы. Сімпкінс спрабаваў супраціўляцца, але Гатлінг быў няўмольны. «Недастаткова яшчэ, каб мы мусілі возіцца з хворым на белую гарачку. Зразумейце ж, недарэчны вы чалавек, што вы хутка загінеце, калі вас не спыніць». Сімпкінсу давялося пакарыцца. У царстве мёртвых здавалася, што параход стаіць нерухома. Але, відаць, нейкае павольнае цячэнне нанесла яго на сярэдзіну Саргасавага мора. Усё часцей сталі сустракацца на шляху паўразбураныя і пазелянеўшыя абломкі караблёў. Яны з'яўляліся як мярцвякі з абнажэннымі рэбрамі, шпангоўтамі і паламанымі мачтамі. Некаторы час ішлі за караблём і павольна ўплывалі ў далячынь. Начамі Сімпкінса палохалі прывіды. З зеленай паверхні мора раптам з'яўляліся нейкія слупы бледнага туману, што нагадвалі людзей у саванах, і павольна слізгалі, калываліся і раставалі. Гэта вырываліся выпарэнні ў тых месцах, дзе ў суцэльным дыване вадзінога месціліся палынні. Адной з месячных ночаў нейкі паўразбураны брыг галандскай пабудовы блізка падышоў да парахода. Ён упафарбаваны ў чорны колер з яркай пазалотай, яго мачты і частка булваркоў былі знесены, брашпіль разбіты. Са змяшаннем пачуццяў цікаўнасці і жаху глядзела Вівіяна на гэты мёртвы карабель. Можа, гэта іх будучыня. Прыйдзе час, і іх параход будзе гэтак жа насіцца па моры, неажыўлены ніводнай чалавечай істотай. І раптам яна закрычала: «Глядзіце, глядзіце, Гатлінг!» Абапіраючыся на зламаную мачту, там стаяў чалавек у чырвонай шапцы. У промнях яркага месяца на цёмным, амаль чорным твары блішчэлі зубы. Ён усміхаўся. Усміхайся ва ўвесь рот. Ля ног яго ляжала бутэлька. Свядомасць, што яны не адны, што ў гэтай зялёнай пустыні ёсць яшчэ адна жывая чалавечая істота, узварухнула ўсіх. Сімпкінс і Гатлінг гучна закрычалі і замахалі рукамі. Чалавек у чырвонай шапцы, усё гэтак жа усміхаючыся, махнуў рукой, але як то дзіўна быццам паказаў нешта за сабой. І рука адразу апусцілася, як плётка. Месяц зайшоў за воблака, і чалавека ўжо не стала відаць. Але брыг падплываў усё бліжэй да парахода. Нарэшце брыг ужо амаль зусім падышоў да борта карабля. У гэты момант месяц узняўся і асвяціў дзіўную і жахлівую карціну. Да аскепка мачты быў прывязаны шкілет. Лахманы адзення яшчэ захаваліся на ім. Схаваўшыяся косткі рук гайдаліся на ветры, але астатнія ўжо даўно выпалі з плечавых суставаў і валяліся на палубе. Скура на твары захавалася, высушаная гарачым сонцам. На гэтым пергаментным твары свяцілася ўсмешка чырапа.
Паўраспаламаная чырвоная шапка пакрывала яго макушку. Адзін момант, і Гатлінг скочыў на палубу брыга. «Што вы робіце, Гатлінг?» «Брыг можа адсунуцца ад парахода. Тады вы загінеце. Не турбуйцеся, міс, я паспею. Тут ёсць нешта цікавае». Гатлінг падбег да шкілета, схапіў запячатаную бутэльку і скочыў на палубу парахода ў той момант, калі брыг адышоў ужо амаль на метр. «Вар'ят!» — сустрэла Гатлінга пабялелая міс Кінгман, радуючыся яго паспяховаму вяртанню. «Ну, дзеля чаго вы так рызыкавалі?» — спытала Вівіяна, глядзячы на бутэльку. «Гэтага дабра ў нас дастаткова». «А вось паглядзім». Гатлінг разбіў гарлавіну бутэлькі і выняў паўыслелы лісток сінікаватага паперу. Выцвілі, амаль рыжавыя літары яшчэ можна было разабраць. Відавачна, гусіным пяром, са дзіўным розчыркам і завітушкамі было напісана: «Хто б ты ні быў, хрысціянін ці няверны, у чыі рукі патрапіць гэтая бутэлька, прашу і заклінаю цябе выканаць маю апошнюю волю. Калі знойдзеш мяне пасля маёй смерці на брыгу, вазьмі грошы, што ляжаць у белым скураным мяшку, у капітанскай каюце 50 000 гульдэнаў золатам. З іх 10 000 гульдэнаў вазьмі сабе, а 40 000 гульдэнаў перадай маёй жонцы Марце Тэсель у Амстэрдаме, Марская вуліца, уласны дом. А калі патоне брыг, а бутэльку адзіную знойдзеш у моры, перашлі ёй Марце Тэсель, маёй жонцы, маё апошняе прывітанне. Няхай прабачыць мяне, калі чымсьці засмучаў яе. Усе нашы памерлі. Увесь экіпаж да матроса Кар, Губерт першая. Я адзін жывы пакуль. Тыдзень. Без ежы прывязуюся да мачты. Хто заўважыць? Бывайце. Густаў Тэсель, брыг марта 1713 года, верасень 15 дня. Калі Гатлінг скончыў чытаць, настала маўчанне. Як гэта жахліва і дзіўна, прамавіла Вівіяна. Мы атрымалі даручэнне ад мярцвяка перадаць прывітанне ягонай жанцы, якая ўжо 200 гадаў як у магіле. І, здрыгануўшыся, міс Кінгман дадала, колькі жудасных таямніц захоўвае гэтае мора. 50 000 гульдэнаў, разважае ўслых Сімпкінс, праводзячы вачыма брыг, які аддалюся. Колькі ж гэта будзе па курсе на сённяшняе чысло? Частка другая. Ціхая прыстань. Зямля! Зямля! Міс Кінгман, Гатлінг, ідзіце сюды хутчэй. Мы набліжаемся да нейкай гаваны. Ужо відаць верхавіны мачтаў і трубы параходаў. Вось там. Глядзіце туды. Левей. Гатлінг паглядзеў падзорную трубу. Адкрытая вамі гавань мае чортаўскі дзіўны выгляд, Сімпкінс. Гэта гавань цягнецца на шмат міляў, мачты і трубы і зноў мачты. Але звярніце ўвагу, ні адна труба не дыміць, а мачты, іх аснастка, ветразі. Паглядзіце, міс Кінгман, і Гатлінг перадаў ёй падзорную трубу. Так, гэта хутчэй нейкія магілкі караблёў, усклікнула Вівіяна. Мачты і трубы паламаныя, ад ветразяў засталіся толькі клочча. І потым, дзе ж зямля, я нічога не разумею. Нельга сказаць, каб і для мяне ўсё было зразумела, міс, адказаў Гатлінг. Але я думаю, што справа стаіць так. У Саргасавым моры, у гэтым стаячым балоце, відавачна ёсць свае плыні, хоць і вельмі замаруджаныя вадарасцямі. Відавачна, мы трапілі ў адну з гэтых плыняў, якая, на жаль, і прывяла нас да гэтай ціхай прыстані. Вось паглядзіце, у якую гавань мы ўваходзім. Вось хто нас сустракае, і ён жэстам паказаў вакол. Чым бліжэй падыходзіў параход да незвычайнай гавані, тым часцей сустракаліся на шляху сумныя абломкі караблёў. Тут былі разбітыя, пакалечаныя паўгнілыя судны ўсіх краін і народаў. Вось пірога з цэлага кавалка драўніны. А вось адзін шкілет рыбачага барка. Вонкавая ашалёўка абвалілася, шпангоўты тырчалі, як аголеныя рэбры, а кілевая частка падобная на рыбіны хрыбетнік. Яшчэ далей віднеліся больш ці менш захаваныя судны. Баркі, шхуны, тэндеры, фрэгаты, галеры. І ржавы сучасны параход стаі бок аб бок з партугальскай каравелай 16-го стагоддзя. Яна мела прыгожыя выгінутыя лініі карабельнага корпуса. Нізкі борт узвышаўся з майстраванымі надбудовамі на носе і карме. Сторжань руля праходзіў праз усю карму, пасярэдзінах бортаў былі адтуліны для вёслаў. Санта-Марыя выразна віднелася на борце. «Дзівосна!» — усклікнуў Гатлінг. Амаль на такім жа судне плёўся Калумб, і адна з яго каравел таксама называлася Санта-Марыя. Дзве іншыя — Пінта і Нінья. А вось глядзіце, і дальназоркі Гатлінг прачытаў на борце лінейнага карабля. Генры. Далей бачыце трохпалубнае судна «Суверен Мораў» і 1637 год на яго борце. А паміж імі колавы параход першай паловы 19-го стагоддзя, не больш за 50 метраў даўжынёй. Праход паміж суднамі станавіўся ўсё вужэй.
Некалькі разаў параход спыняўся, натыкаючыся на крутыя абломкі, і нарэшце спыніўся зусім, падабраўшыся ўпрытык да сплошнай масы, шчыльна прытуленых адзін да аднаго караблёў, якія здаваліся злітымі ў своеасаблівы востраў. Спадарожнікі маўчалі, усе адчувалі, быццам іх прывязлі жыўцом на магілкі. Калі ўжо лёс занёс нас сюды, трэба пазнаёміцца з гэтым незвычайным востравам. Сімпкінс, ідзем. Сімпкінс відавочна меў жаданне адпраўляцца на экскурсію па гэтым змрочным магільніку. Які ў гэтым сэнс? Ухіліцца. Будзьце ж мужчынам, Сімпкінс. Хто ведае, што хавае ў сабе гэты востраў, можа быць, тут і ёсць жыхары. Прывіды старых галандскіх мараплаўцаў. Гэта мы паглядзім. У любым выпадку, хто б тут не жыў, лепш, калі мы першыя даведаемся пра іх. Гэты востраў можа стаць нашай магілай, але хто ведае, можа, тут мы знойдзем і сродак для выратавання. Трэба аглядзець судна, ці не акажацца якое-небудзь яшчэ прыдатным для плавання. Аглядзець судна. Сімпкінс успомніў пра Марту з яе 5000 гальдэнаў золотам. Ён вагаўся. Але як жа мы пакінем міс Кінгман адну? Аб мяне не турбуйцеся. Я не баюся прывідаў, адказала яна. Мы вось што зробім, міс? Прапанаваў Гатлінг. Пакладзіце ў топку салому. Калі вам будзе пагражаць якая-небудзь небяспека, запаліце салому. Мы убачым дым, які выхадзіць з коміна, і адразу ж паспяшым на дапамогу. Ідзем. Гатлінг перабраўся на стаяўшае побач трохпаруснае судна 18 стагоддзя Вікторыя. Сімпкінс неахвотна рушыў за ім. Яны павольна прасуваліся ў глыбіню выспы. Наўрад ці што-небудзь у свеце магло быць больш сумным, чым відовішча гэтага велічэзнага магільніка. Мора хавае загіблыя караблі, зямля, людзей. Але гэты магільнік пакідаў сваіх мярцвякаў адкрытымі пры поўным святле гарачага сонца. Давадзілася ступаць з вялікай асцярожнасцю, паўразгнілыя дошкі дрыжалі пад нагамі. Кожную хвіліну падарожнікі рызыкавалі праваліцца ў трюм. На выпадак такога кожны з іх меў па вяруцы, каб аказаць дапамогу адзін аднаму ў патрэбную хвіліну. Парапеты абвальваліся. Абрыўкі парусаў пры адным дакрананні рассыпаліся ў прах. Усюды тоўстым пластом ляжала пыл тлення і зялёная плеснява. На многіх палубах валяліся шкілеты, якія блішчэлі на сонцы белізной касцэй ці цемнелі яшчэ захаванай скурай ці лахманамі адзення. Па размяшчэнні шкілетаў па праломленых чарапах можна было меркаваць, што ашалелыя перад смерцю людзі сварыліся, бунтавалі, бязмэтна і жорстка забівалі адзін аднаго, каму-небудзь мсцячы за пакуты і згубленае жыццё. Кожны карабель быў сведкам вялікай трагедыі, якая адбывалася на ім 50-100-200 гадоў таму назад. Які нечалавечы жах, якія страшныя пакуты павінны былі выпрабаваць жывячыя ўладальнікі выбеленых сонцам чарапаў, якія цяпер скалілі зубы ў страшнай усмешцы. І ўсе яны усміхаліся да вушэй. Нават Гатлінгу рабілася жудасна ад гэтых усміхненых аскалаў, а Сімпкінса трасла ліхаманка. «Пойдзем адсюль», – прасіў ён. «Я не магу больш. Пачакайце, вось там добра захаваны карабель. Цікава спусціцца ў каюты». Па лесвіцах, якія абламаюцца пад вашымі нагамі, Сімпкінс раптам раззлаваўся. «Гатлінг, я не зраблю больш ні кроку. Досыць. Прашу вас больш не кіраваць мною. Вы забыліся, хто вы і хто я. Куды вы вядзеце мяне? Навошта? Каб скінуць дзе-небудзь у трюм і такім чынам пазбавіцца ад мяне без шуму. О, я ведаю. Я перашкаджаю вам». Гатлінга раз'юшыла гэтая прамова. «Замоўкніце, Сімпкінс, ці я сапраўды кіну вас за борт». «Не так лёгка», – язвіліва сказаў Сімпкінс і, абапёршыся на драўляныя агароджы ў борту, накіраваў у Гатлінга дула рэвальвера. Гатлінг хутка зрабіў крок наперад, але, перш чым ён здолеў схапіць рукі Сімпкінса, прагрымеў стрэл і гук абрынутага парапета. Куля праляцела над галавой Гатлінга. У гэты ж момант ён убачыў, як Сімпкінс, недарэчна матаючы рукамі, упаў за борт разам з абваленымі парапетамі. За бортам глухі плёскат вады, цішыня. Потым хроканне Сімпкінса. Гатлінг зірнуў за борт. Сышчык бухтаў у зялёнай кашы водарасцей. Водарасці звісалі гірляндамі з галавы, апутавалі рукі, моцна трымалі сваю ахвяру. Сімпкінс напружыўся сілы, каб зачапіцца за абшыўку карабля. Пасля цэлай чарады спроб гэта яму ўдалося. Але яго рукі стаміліся, водарасці цягнулі ўніз яшчэ крыху, і ён пайшоў бы на дно. Гатлінг адышоў ад борта, сеў на бочку і закурыў люльку. «Гатлінг, прабачце». «Я быў дурным аслам», – чуў Гатлінг голас Сімпкінса, але працягваў моўчкі курыць люльку. «Гатлінг, ратуйце». «Гатлінг». Гатлінг падышоў да борта. Ён вагаўся. Усё ж чалавек прасіць дапамогі. Але які чалавек?
Прадажны сышчык, шпіён, які не спыніцца нават пасля выратавання, адразу ж здрадзіць Гатлінга ў рукі ўлад, каб атрымаць свае 30 срэбранікаў. Не, і Гатлінг зноў сеў і пачаў яшчэ мацней курыць люльку. Гатлінг, малю! Гатлінг! Стогнаў Сімпкінс. Гатлінг яшчэ мацней курыў люльку. І раптам гэты крык перайшоў у нейкі захліпваючы плач. Гатлінг сціснуў зубы, адпіхнуў люльку і, раскруціўшы канец вяроўкі, кінуў яе тапельцу. Апошнімі намаганнямі Сімпкінс схапіў вяроўку, але як толькі Гатлінг пачынаў цягнуць яго, Сімпкінс зрываўся. Вадарасці цвёрда трымалі яго, у руках ужо не было сілы. «Абвяжыцеся вяроўкай!» – крыкнуў яму Гатлінг. Сімпкінс ніяк абвіўся, закруціў вузел і стаў падымацца на палубу. Стаючы перад Гатлінгам, Сімпкінс быў так узбуджаны, што толькі бесперапынна паўтараў «Гатлінг!» і працягваў яму руку. Гатлінг скрывіўся, але, зірнуўшы на шчырую жывёльную радасць у вачах выратаванага, дабрадушна засмяй моцна паціснуў мокрую руку. «Не магу вам выказаць, Гатлінг!» «Стоіце!» – раптам насцярожыўся Гатлінг, хутка вырываючы сваю руку. «Глядзіце, на нашым параходзе дым з трубы. Міс Кінгман кліча нас. Там нешта здарылася. Бяжым!» Насельнікі астройка. Застаўшыся адна, міс Кінгман прыступіла да прыгатавання сняданку. Яна пачысціла і зажарыла злоўленую Гатлінгам рыбу, спусцілася ў трюм і ўзяла са складаў правіянту некалькі апельсінаў. Калі яна з кошыкам у руках паднялася на палубу, то ўбачыла незвычайную карціну. За іх абедным сталом, дакладней, на стале і крэслах гаспадарыўшыя малпы. Яны візжалі, сварыліся, кідаліся кексамі і заторквалі сабе за шчокі кавалкі цукру. Пры з'яўленні міс Кінгман яны насцярожыліся і з крыкам адступілі да борта. Вівіяна засмяялася і кінула ім пару апельсінаў. Гэта адразу ўстанавіла дружалюбныя адносіны. Не без бойкі, скончыўшы з парай апельсінаў, шымпанзе, прысядаючы і крыўляючыся, падышлі да міс Кінгман і сталі смела браць плады ў яе з рук. Не было сумнення, што яны прывыклі да грамадства людзей. І сапраўды, людзі не прымусілі сябе доўга чакаць. Захапіўшаяся забаўляльнымі выхадкамі нечаканых гасцей, міс Кінгман не бачыла, як за борта парахода асцярожна выглянулі дзве галовы. Упэўніўшыся, што на палубе няма нікога, акрамя жанчыны, невядомыя хутка пералязлі праз борт і, закінуўшы рушніцы на плечы, пачалі набліжацца да міс Кінгман. Яна закрычала ад нечаканасці, убачыўшы гэтую пару. Адзін з іх, паўненькі каротканогі чалавек з бледным, нягледзячы на паўднёвае сонца, адрузлым, даўно небрытым тварам, адразу ўражваў некаторымі кантрастамі касцюма і ўсяго знешняга выгляду. На яго галаве была капялюшка цялак, памятае, брудная, якая прасвечвалася ў многіх месцах. Смокінг, нягледзячы на дзіркі і латкі, яшчэ захаваў сляды добрай пастаноўкі. Але штаны мелі самы жудасны выгляд, апускаючыся махрамі ніжэй каленаў. Састарэлыя лакіраваныя туфлі і параваны фулярны банцік на шыі дапаўнілі ўбор. Другі, высокі, мускулісты, загарэлы з чорнай барадой, у шырокаполай мексіканскай капелюшы сомбрэра, у цёмнай кашулі, з голымі да локцяў рукамі і ў высокіх ботах, нагадваў мексіканскага пастуха. Яго рухі былі хуткія і рэзкія. «Бонжур, мадмуазель!» – прывітаў міс Кінгман таўстун, згінаючыся ў самым элегантным стылі. «Дазвольце павіншаваць вас шчаслівым прыбыццём на востраў загінуўшых караблёў. Дзякую вам, хоць я не назвала б маё прыбыццё шчаслівым. Што вам трэба? Перш за ўсё дазвольце прадставіцца, Арыстыд Доде. Прозвішча маё Доде, так, Доде. Я француз, мо сваяк пісьменніка Альфонса Доде», – мімаволі спыталася міс Кінгман. Не тое, каб так, далёкі. Хоць я меў некаторае дачыненне да літаратуры, так сказаць, вялізныя папяровыя фабрыкі і шпалеры на поўдні Францыі. «Не талкай лішняга, Тэрніп», – мрачна і гнеўна прамовіў яго спадарожнік. «Як жа вы няграбны, Флорес! Калі ж я навучу вас трымацца ў прыстойным грамадстве? І прашу не называць мяне Цёрніп. Яны, разумееце, назвалі мяне так у жарт, з-за маёй галавы, якая, як ім здаецца, нагадвае рэпу». І, зняўшы кацялак, ён правёў па голай жаўтлявай чарапе, якая, пад дзіўным збегу прыроды, захавала пучок валасоў на цэмені. Міс Кінгман мімаволі усміхнулася меткай мянушцы. «Але што ж вам ад мяне трэба?» – зноў паўтарыла сваё пытанне Вівіян. Губернатар вострава, загінуўшых караблёў, капітан Фергус Слейтан, выдаў загад, якому мы павінны сляпа неадкладна падпарадкавацца. Кожны новапрыбыўшы чалавек павінен быць неадкладна прадстаўлены яму.
І запэўніваю вас, міс ці місіс, не маю гонару ведаць, хто вы, што вы сустрэнеце ў капітана Слейтана самы гасцінны прыём. Я нікуды не пайду, адказала міс Кінгман. Цёрніп уздыхнуў. Мне вельмі непрыемна, але... Хопіць табе дыпламата разігрываць. Зноў груба ўмяшаўся Флорэс і, падышоўшы да Вівіяны, павелічна сказаў. Вы павінны ісці за намі. Міс Кінгман зразумела, што супраціў будзе марным. Падумаўшы трохі, яна сказала. Добра, я згодна. Але дазвольце мне пераапрануцца. І Яна паказала на свой пракрацуны касцюм і фартух. Лішняе, адрэзаў Флорэс. Гэта ж не зойме шмат часу. Звярнуўся Цёрніп адначасова да Флорэса і міс Кінгман. О, усяго некалькі хвілін. І Яна пакінула палубу. Праз некалькі хвілін Флорэс заўважыў, што паравая труба запусціла дым. Ён адразу зразумеў ваенную хітрасць. Проклятая баба перахітрыла. Бачыш дым? Гэта сігнал. Яна кліча кого-небудзь на дапамогу. І, здымаючы з пляча вінтоўку, ён стаў лаяць Цёрніпа. А ўсё ты. Раскіс, вось я скажу тваёй старой. Вы непапраўны, Флорэс, мы не маглі ж сілай цягнуць безабаронную жанчыну. Рыцарства, галантнасць, вось табе Фергус пропіша рыцарства. Не хочацца? І, узяўшы ружо наперавес, ён кіўнуў галавой да борта, праз які пераскоквалі Гатлінг і ўсё яшчэ мокры Сімпкінс, увесь у зялёных вадараслях, з крабамі, якія прычапіліся да адзення. Гэта яшчэ што за вадзенік. Пачаліся перамовы. Гатлінг не пабаяўся б памірацца сіламі з гэтымі двума абарванцамі. Але калі яны не хлусяць, барацьба ні да чаго не прывядзе. На востраве, як яны запэўніваюць, жыве цэлае насельніцтва. 43 добра ўзброеных чалавека. Сілы няроўныя. Пакінуўшы ў заклад Сімпкінса, Гатлінг адправіўся абмеркаваць сітуацыю з міс Кінгман. Яна таксама пагадзілася з тым, што барацьба бессэнсоўная. Было вырашана ісці ўсім разам прадстаўляцца капітану Фергусу. Губернатар Фергус Слейтан. На востраве загінуўшых караблёў апынуліся даволі добрыя шляхі зносін. Перабраўшыся праз стары трохпалубны фрэгат, Цёрніп, які ішоў наперадзе, вывеў палонных на дарогу. Гэта былі масты, перакінутыя паміж караблямі і над праваленымі палубамі. Уздоўж гэтай дарогі цягнулася нейкая драцяная лінія, прымацаваная да невялікіх слупаў і захаваных мачтаў. «Сюды, сюды, не спатыкніцеся, міс», – ветліва казаў ён міс Кінгман. За ёй ішлі Гатлінг і Сімпкінс. Мрачны Флорэс, надзеўшы сваё самбрэра да самых броваў, замыкаў паход. Пасярэдзіне ім пачалі сустракацца жыхары, апранутыя ў лахманы, усе аброслыя, загарэлыя, бландзіны, жыхары поўначы, смуглыя, паўднёвыя, некалькі неграў, 3 кітайцы. Усе яны з прагным цікаўнасцю глядзелі на новых абітальнікаў вострава. Сярод невялікіх парусных суднаў розных эпох і народаў у цэнтры вострава узвышаўся вялікі, даволі добра захаваны фрэгат Лізавета. «Рэзідэнцыя губернатара», – паважліва прамовіў Цёрніп. На палубе гэтай рэзідэнцыі стаяла нешта накшталт ганаровай варты. 6 матросаў з ружамі ў руках, у аднолькавых і даволі прыстойных касцюмах. Губернатар прыняў гасцей у вялікай каюце. Пасля наводзячага сум выглядзе разбітых караблёў, гэтая каюта мімаволі здзіўляла. Яна мела цалкам жыллёвы выгляд і была ўпрыгожаная амаль раскошна. Толькі некаторая перастасць стылю сведчыла аб тым, што сюды звезлі ўсё лепшае, што знаходзілі на караблях, якія прыбівала да гэтага дзіўнага вострава. Дарагія персідскія дываны пакрывалі падлогу. На кансолях стаяла некалькі добрых кітайскіх ваз. Цёмныя сцэны з разьбянымі карнізамі з чорнага дуба былі абвешаны цудоўнымі карцінамі галандскіх, іспанскіх і італьянскіх майстраў – Веласкеса, Рыбейры, Рубенса, Тыцыян, фламандскага пейзажыста Тэйнера. Тут жа быў эцюд сабакі, якая робіць стойку, і побач, парушаючы стыль, вісела цудоўная японская карціна, вышытая шоўкам, якая адлюстравала стылі гокпан жураўля на абсыпанай снегам галіне дрэва і конус гары Фудзіяма. На вялікім круглым стале стаялі старадаўнія венецыянскія гранёныя вазы 16 стагоддзя, французскія бронзавыя кандэлябры часоў дырэкторыі і некалькі рэдкіх ружовых ракавін. Цяжкая разьбяная мэбля, абцягнутая ціснёнай свіной скурай з залатымі абадкамі па краях, надавала каюце салідны выгляд. Апёршыся на кніжную паліцу стаяў губернатар вострава, капітан Фергус Слейтан. Ён вылучаўся сярод іншых жыхароў вострава моцнай канстытуцыяй, дагледжаным, добрапаголеным тварам і даволі прыстойным капітанскім строем. Некалькі прыплюснуты нос, цяжкі падбародак, пачуццёвыя вусны складалі не зусім прыемнае ўражанне. Шэрыя халодныя вочы былі накіраваныя на прыбылых. Ён маўкліва і спакойна глядзеў на іх,
быццам вывучаючы і нешта ўзважваючы. Гэта быў погляд чалавека, які прывык кіраваць лёсам людзей, не звяртаючы ўвагу на іх асабістыя жаданні, густы і інтарэсы. Прабегшы по зіркам па Сімпкінсу і відавачна не палічыўшы яго вартым увагі, ён доўга глядзеў на міс Кінгман, перавёў позірк на Гатлінга і зноў на Кінгман. Гэты маўклівы агляд збянтэжыў Вівіяну і пачаў злаваць Гатлінга. «Дазвольце прадставіцца. Рэджынальд Гатлінг, міс Вівіян Кінгман, містер Джим Сімпкінс». Пасажыры парахода Веніямін Франклін, якому давялося пацярпець катастрофу. Слейтан, не звяртаючы ўвагі на Гатлінга, усё яшчэ працягваў глядзець на міс Кінгман. Затым ён падышоў да яе, ветліва прывітаў, неабачліва працягнуў руку Гатлінгу і Сімпкінсу і запрасіў сесці. «Так, ведаю», — прамавіў ён, — «ведаю». Гатлінг быў надзвычай здзіўлены, калі Слейтан дакладна ўказаў, дзе і калі іх параход пацярпеў аварыю. Пра гэта ніхто з іх не казаў астраўлянінам. Слейтан звяртаўся амаль выключна да міс Кінгман. «Калі выпадак прывёў вас на гэты сумны востраў, міс Кінгман, то мы, астраўляне, павінны толькі дзякаваць лёс за гэты цудоўны дар», — адкінуў Слейтан цяжкаваты камплімент, нават без усмешцы на твары. «На жаль, я не схільная дзякаваць лёсу, што так распарадзілася мною», — адказала міс Кінгман. Хто ведае?» — загадкава адказаў Слейтан. «Тут не так дрэнна жывецца, міс, як можа здацца з першага разу». «Так, цудоўна, великапышна. Тут вы знойдзеце выдатны эрараўскі раяль і багатую бібліятэку. Кніг таксама хапае. Сярод нашых астравіцянаў ёсць цікавыя людзі. Вось хоць бы гэты Тэрніп. Праўда, ён нямала апусціўся, але шмат бачыў, шмат ведае і калісьці займаў добрае становішча. Цяпер ён смешны, але ўсё роўна цікавы. Потым Людерс, немец. Гэта наш гісторык і вучоны. Ён вывучае гісторыю караблебудавання, бо наш востраў сапраўдны музей, ці не так? Гісторыя караблебудавання? Гэта цікава, сказаў Гатлінг. Гэта мае дачыненне да вашай спецыяльнасці. Нязмушана спытаў Слейтан, паглядзеўшы на яго пакасабочанымі вачыма. Так, я інжынер па караблебудаванні, адказаў Гатлінг. Міс Кінгман здзіўлена паглядзела на яго. Яна і не ведала пра гэта. Ну вось, і ў вас будзе цікавы субяседнік, містер Гатлінг. Містер Гатлінг, Людерс сабраў цікавую бібліятэку з карабельных часопісаў і пасмяротных запісак усіх памерлых на навакольных караблях. Ну, гэты матэрыял я не раю чытаць. Праўда, яго хапіла б на дзясятак раманістаў, але занадта змрочна, занадта. Саргасава мора падасца вам пасля чытання гэтай бібліятэкі адным з кругоў дантаўскага пекла. А што на гэтых караблях, напэўна, шмат і рэдкасцяў розных знаходзілі, уставіў слова і Сімпкінс. Слейтан больш уважліва паглядзеў на Сімпкінса і, адзначыўшы ў памяці нейкае назіранне або выснову, адказаў. Так, ёсць і. Ён наўмысна зрабіў гэткую ж паўзу, як і Сімпкінс. Рэдкасці. У нас цэлы музей. Я пакажу яго вам калісьці, калі вы цікавіцеся рэдкасцямі. Але чаго нам, на жаль, не хапае, звярнуўся Слейтан ізноў да міс Кінгман. Так, гэта жаночага грамадства. Са смерцю маёй нябожчыцы жонкі, Слейтан уздыхнуў. На востраве засталіся толькі дзве жанчыны. Мегі Флорес і Дода ці Тэрніп, як мы называем яе мужа, хававжаная жанчына, я перадам вас пад яе апеку. Кушаць пададзена, аб'явіў лакей-негр, апрануты з нагоды прыбыцця новых пасяленцаў у фрак і белыя пальчаткі. Прашу вас адцвяткаваць уваходзіны, і губернатар адвёў гасцей у сталовую, дзе быў накрыты добра сервіраваны стол. Падчас сняданку Слейтан яшчэ раз здзівіў Гатлінга сваёй ведай аб тым, што адбываецца ў свеце. Слейтан ведаў самыя свежыя навіны з усяго свету. Губернатар заўважыў здзіўленыя погляды і ўпершыню самазадаволена засмяяўся. Мыкалі хочацца рабінзоны. Але рабінзоны 20-го стагоддзя. Вы заўважылі драты, замацаваныя на мачтах і слупах. Востраў загінулых караблёў мае тэлефонную сувязь. Мы маглі б уладкаваць і электрычнае асвятленне, але ў нас не хапае гаручага. Затое мы маем радыёпрымаючую станцыю і нават гучнагаварыцель. Усё гэта мы сцягнулі з радыёфіцыраваных суднаў, прыбітных да вострава за апошнія гады. Жадаеце паслухаць? І Слейтан прывёў у дзеянне радыёпрымач. І ў каюце старога фрэгата, сярод вострава загінулых караблёў, раптам пачулася модная песенька, выканваемая ў Нью-Йорку вядомай спявачкай, якую не раз чула міс Кінгман. Ніколі яшчэ гукі песень не ўзрушылі яе так моцна. Новае жыццё. Жаночая частка насельніцтва вострава прыняла міс Кінгман з вялікім удзелам. Калі з Мегі Флорес у міс Кінгман склаліся сяброўскія адносіны аднаго дак, то старая, строгая на выгляд,
але добрая жонка Арыстыдар Ніпадоде Іда адразу ўзяла ў адносінах да міс Кінгман апякунчы тон клапатлівай маці. Жанчын было так мала на востраве. Да таго ж місіс Доде грунтоўна меркавала, што Вівіяна будзе мець патрэбу ў яе абароне. І Яна прыняла дзяўчыну пад сваю апеку. Мегі Флорес у першы ж дзень расказала Вівіяне Кінгман сваю сумную гісторыю. Калі лёс закінуў яе на востраў, яна выйшла замуж з захаваннем існуючых на востраве законаў і абрадаў за губернатара Фергуса Слейтана. Ад гэтага шлюбу ў іх нарадзілася дзіця, якое цяпер было адзіным прадстаўніком новага пакалення на востраве. Фергус быў з ёй грубы і нават жорсткі, але яна трывала. Падчас германскай вайны на востраў занесла нямецкую падводную лодку і на ёй 3 жывых. Марака, капітана і маладую францужанку з падтопленага той жа падводнай лодкай пасажырскага парахода. Калі францужанка з'явілася на востраве, Фергус захацеў зрабіць яе сваёй жонкай. Між Фергусам і нямецкім капітанам падводнай лодкі адбылася сварка. Нямец быў забіты, і францужанка стала жонкай Слейтана. Мегі атрымала развод і хутка стала жонкай Флореса. Ён таксама грубы, але любіць Мегі, сілы мае і нікому яе не дае ў крыўду. Потым францужанка памерла. Слейтан казаў, што яна выпадкова атруцілася рыбным ядам. Але на востраве казалі, што яна пакончыла з сабой, бо кахала забітага Фергусам нямецкага капітана. І ўдзівелы Фергус Слейтан пажадаў зноў вярнуць Мегі. Але Флорес сказаў, што толькі пераступіўшы цераз яго цела, Слейтан зможа атрымаць Мегі назад. Для Слейтана пераступіць праз труп так жа лёгка, як і праз бярвенне. Ён не спыніўся перад гэтым. Але на бок Флореса стала ўсё насельніцтва вострава. Губернатар зразумеў, што з гэтым жартаваць не варта, і адступіў. І я засталася жонкай Флореса, скончыла свой апавет Мегі. І вось у такую хвіліну, дарагая міс Вівіяна, вы з'явіліся. Вы разумееце ўсю складанасць вашага становішча. Калі вам падабаецца Фергус Слейтан, ну тады ўсё ў парадку. А калі не, або ваша сэрца занята іншым, і яна шматзначна паглядзела на Вівіяну, то будзьце асцярожныя, будьце вельмі асцярожныя са Слейтанам. Міс Кінгман пачырванела. «Сэрца маё не занята», – адказала Яна, «але я не збіраюся становіцца жонкай Слейтана». Размова перайшла на іншыя тэмы. Міс Доде распавядала Вівіяне пра тое, як ім жывецца на востраве. У нас даволі вялікія запасы харчавання, галоўным чынам кансервы, але паколькі невядома, ці будуць папаўняцца гэтыя запасы, то яны выдаткуваюцца толькі ў самым крайнім выпадку, асабліва мука. Хлеб, віно, мясныя і гароднінныя кансервы выдаюцца толькі хворым. Звычайнай жа ежай служыць рыба, злоўленая ў моры. Ад аднастайнасці ў харчаванні нярэдка здараюцца захворванні цынгай. Такім хворым выдаюць паёк са складу. Скажыце, ці могуць патануць усе гэтыя караблі? Наш прафесар Людер скажа, што тут невялікая глыбіня. Караблі ж танулі тут некалькі стагоддзяў, падымаючы дно. І цяпер мы знаходзімся на самым сапраўдным востраве з загінулых караблёў. У нас ёсць тут любімыя месцы прагулак, свае вуліцы і плошчы, на палубах вялікіх караблёў і даліны. З намі жывуць 6 малпаў, некалькі сабак і прыручаныя птушкі, якіх мы злавілі, калі яны адпачывалі на востраве падчас пералёту. Старыца ўздыхнула. Што сказаць? Чалавек прывыкае да ўсяго. А ўсё ж такі хацелася б яшчэ пабачыць зямлю і схаваць свае старыя косці ў зямлі. Апасенні Мегі апраўдаліся. Міс Кінгман неўзабаве давялося сутыкнуцца са Слейтанам. Ён запрасіў яе да сябе на вечерні чай. І калі яна прыйшла, ён амаль без уступлення зрабіў ёй прапанову стаць ягонай жонкай. Яна адказала рашучым адмоўленнем. Слейтан пачаў прасіць яе потым пагражаць. Зразумейце ж, што гэта непазбежна. І ў вашых жа інтарэсах. Са мной вы будзеце ў беспецы, вы будзеце забяспечаны ўсім неабходным. За вамі будзе выдатны догляд. Я ведаю, ваш бацька багаты, але ўсе ягоныя багацці капейкі ў параўнанні з тым, што ў мяне ёсць. Я пакажу вам поўныя куфры золата, кучы дыяментаў і перлаў. Вы цэлымі жменямі будзеце браць смарагды з маіх скарбаў. Усё будзе ваша. Я не дзіця, каб гуляць у каменьчыкі. А тут усе гэтыя скарбы толькі і годныя на тое, каб перасыпаць іх з рукі ў руку. Пагаджайцеся па добрай волі, інакш. І ён моцна сціснуў ёй руку на локці. Не пакінула я тут падноса. Адчыніўшы дзверы, раптам спытала місіс Доде і ўвайшла ў каюту. Слейтан незадаволена зморшчыўся, адышоў ад міс Кінгман і моўчкі чакаў. Старуха працягвала шнарыць па каюцы. Ён страціў цярпенне. «Хутка вы забірацеся адсюль?»
Місіс Доде падбочылася, стала ў самую баявую позу, змерала Слейтана позіркам з ног да галавы і раптам наляцела на яго, як наседка, якая абараняе свайго кураня. Не забяруся. Не забяруся, пакуль вы не адкажаце мне на ўсе мае пытанні. Вы губернатар вострава. Я губернатар. Вы выдаеце законы. Я выдаю законы. Хто ж будзе выконваць вашы законы, калі вы першы не выконваеце іх? Так, у чым справа, вар'етлівая вы жанчына? Вы вар'ят, а не я. Вы выдалі закон, што кожная жанчына, якая трапляе на вострай, павінна выйсці замуж. Добра так. Але жанчыне даецца права свабодна выбіраць сабе мужа. А што робіце вы? Вы падслухвалі? Так, падслухала і вельмі добра зрабіла. Ці так у нас адбываюцца выбары мужа. Вы хацелі падмануць і яе, і ўсіх, хто не пазбаўлены права разлічваць на яе выбар. Вы хацелі абысці закон, але гэта вам не ўдасца. Я разгалашу пра гэта па ўсім востраве і ўсе будуць супраць вас. Вы не забылі гісторыю з Мегі і Флорэсам. Дык вось вам і апошняе пытанне. Ці збіраецеся вы выканаць закон і прызначыць выбары мужа для Вівіян Кінгман па ўсіх правілах, як паложана? Фергус быў раздражнёны, але адчуў, што яму прыйдзецца падпарадкавацца. Добра, мы выканаем гэтую фармальнасць, калі вам так хочацца. Але вы ўбачыце, што вынік будзе той жа. Не пагодзіць міс выйсці замуж за негра або аднаго з маіх абарванцаў. Гэта мы ўбачым. А зараз, дзетачка, пайшлі да мяне, і яна апавяла міс Кінгман з выглядзе пераможцы. Выбар жыхара. Сонца захадзіла за гарызонт, асвятляючы чырвонымі промнямі ярка-зялёную паверхню Саргасавага мора і востраў пагіблых караблёў з яго лесам мачтаў. Гэты скалечаны бурамі, расцёрты часам лес, яго паламаныя сучы расі, абрывакі парусу, рэдкія, як апошнія лісты, усё гэта магло б прывесці ў сум нават самога жыццяцвярджальнага чалавека. Але прафесар Людерс адчуваў сябе тут выдатна, як вучоны-археолог у любімым музеі старажытнасцяў. Сеўшы на палубе галандскай каравелы, ён з захапленнем распавядаў Гатлінгу, паказваючы шырокім жэстам вакол. Тут перад вашымі вачыма уся гісторыя караблебудавання. Вы не можаце сабе ўявіць, якія тут ёсць гістарычныя каштоўнасці. Вось там, каля колавага парахода мінулага стагоддзя, відаць карабель да калумбавай эпохі. З такім кіраваннем плавалі ў акіяне, а вось там, за трохпалубным брыгам, захоўваецца жамчужына майго музея. Скандынаўскае аднамаштавае дзевяцівесельнае судна 10 стагоддзя з заходніх берагоў Грэнландыі. У непамятныя часы яно было выкінута бурай на абломкі раней загінуўшых караблёў і таму цудоўна захаваецца. Паглядзіце на яго прыгожую выцягнутую форму з вострай прыпаднятай кармай і яшчэ больш высокім носам, увянчаным разьбіной галавой то птушкі, то дракона. Якімі лёсамі ён апынуўся тут. Якія неверагодна смелыя людзі адправіліся ў гэтым невялікім чоўне ў далёкае плаванне. А там унізе, у нерухомых халодных глыбінях, напэўна, ляжаць разваліны фінікійскіх і егіпецкіх караблёў, і хто ведае, магчыма, тут жа пад намі спачывае флот вялікай Атлантыды, сярод лесу вадарасцяў і калон загінуўшай цывілізацыі. Гаспадар Гатлінг, капітан Фергус Слейтан прасіць вас прыйсці да яго. Гатлінг убачыў паваголенага негра, чорнае цела якога набыло ў промнях заходзячага сонца адценне старой бронзы. Што яму патрэбна? Прасіць прыйсці да яго, паўтарыў негр. Гатлінг неахвотна падняўся і накіраваўся па хісткіх мастках у рэзідэнцыю губернатара. Слейтан прыняў яго стоя ў сваёй звычайнай паставе. Гатлінг, мне трэба з вамі пагаварыць. Вы кахаеце міс Кінгман? Задаў ён Гатлінгу нечаканае пытанне. Не лічу патрэбным адказваць вам. Гэта датычыцца толькі мяне. Вы памыляецеся. Гэта датычыцца і мяне. Вось як. Тады магу паведаміць, што я асабіста, як кажуць, ніякі візаў на міс Кінгман не маю. Мы з ёй сябры, і я глыбока паважаю яе. Але гэтая ж дружба налагае на мяне і нейкія абавязкі. У чым яны складаюцца? У тым, што я нікому не дазволю распараджацца лёсам міс Кінгман супраць яе добрай волі. Не забывайце, Гатлінг, што тут я маю прывілею дазваляць што-небудзь ці не дазваляць. Толькі я. І пасля паўзы ён дадаў. Вось што, Гатлінг, я маю магчымасць даставіць вас на берагі Азорскіх астравоў. Я змагу вельмі салідна забяспечыць вас на дарогу. Гатлінг увесь пабялеў ад гневу і сціснуў кулакі. «Маўчаць!» – крыкнуў ён. «Вы асмеліцеся прапанаваць мне хабар? Вы смееце думаць, што я здольны за грошы здрадзіць чалавека?» І ўслед за гэтымі словамі ён кінуўся на Слейтана. Слейтан адбіўся і даў свісток. Дзесяцел разнастайных абарванцаў, якія складалі асабістую ахову Слейтана, рынуліся на Гатлінга.
Гатлінг адкідваў іх у розныя бакі, але барацьба была няроўнай. Праз некалькі хвілін ён быў моцна звязаны. Кінуць яго ў цёмны карцер. Дарэчы, пасадзіце пад арышт і Сімпкінса. І калі Гатлінга павялі, Слейтан спытаў аднаго са слуг, ці ўсё гатова да цырымоніі выбару жаніха. Выдатна, значыць, сёння ў 9 вечара. Вялікая зала кают-кампаніі была ўпрыгожана на славу. Сцэны былі абсыпаны сцягамі ўсіх нацый, узятымі з загінуўшых караблёў і кускамі каляровай матэрыі. Праз увесь пакой уздоўж і ўпапірак цягнуліся гірлянды вадарасцяў. На паветры гэтыя вадарасці хутка бурыелі і мелі даволі жаласны выгляд. Але што зрабіць, іншай зеляніны нельга было дастаць. Затое на сталах красаваліся некалькі букетаў вялікіх белых кветак, якія нагадвалі водныя лілеі. Разнастайныя ліхтары, падвешаныя да столі, дапаўнялі ўбранне. Доўгі стол быў устаўлены халоднымі стравамі, віном і нават бутэлькамі шампанскага. Насельніцтва выспы літаральна збілася з ног з самай раніцы. Да вечара ўсіх гэтых жаласных абарванцаў было не пазнаць. У кожнага з іх у запаветнай куферцы апынуўся даволі прыстойны касцюм. Ніколі яшчэ яны не галіліся так старанна, не прычасвалі з такой стараннасцю непрывыклыя да расчоскі і грабянца валасы, ніколі не трацілі столькі мыла і вады і ніколі так доўга не заглядваліся на сябе ў аскепкі люстэркаў. Гэтыя аскепкі адлюстроўвалі самыя розныя твары. І чорны, як сажа, бліскучы твар негра, і вузкія вочы жўтага твару кітайца, і раз'едзены салю і вятрамі твар старога марскога ваўка, і ярка-чырвоны твар індзейца са складанымі ўпрыгожваннямі ў вушах. Але ўсе яны, старыя і маладыя, белыя і чорныя, думалі пра адно. Праверце, я нядрэнны, чорт пабяры, хто ведамніцы капрызнага сэрца жанчыны. Словам, кожны з іх, як бы ні былі малы шанцы, паставаў надзею заняць месца жаніха. У сярэдзіне кают-кампаніі была ўзведзена трыбуна. Сюды, на гэтае ўзвышанне, роўна ў 9 вечара ў белай сукенцы, як і належыць нявестце, была праведзена міс Кінгман з суправаджальнымі яе Ідай Дода і Мегі Флорес. Пры яе з'яўленні загрымеў хор. Гэтае спяванне не адрознівалася стройнасцю. Яно было для музычнага вуха Вівіяны нават жахлівым. Але затое харыстаў нельга было папракнуць у недахопе натхнення. Калываліся ліхтары і калыхаліся сцягі, калі некалькі дзесяткаў хрыплых і сіплых галасаў рэвелі і грукаталі. «Слава, слава, слава!» Бледная, узбударажаная і мрачная паднялася нявеста на высокі памаст. Слейтан звярнуўся да яе з адпаведнай сітуацыі прамовай. Указаў на незыбленасць закона, што кожная жанчына, якая прыбывае на востраў загінуўшых караблёў, павінна выбраць сабе мужа. Магчыма, міс, гэты закон вам здасца суровым, але ён неабходны і ўрэшце рэшт справядлівы. Дагэтуль пытанне вырашалася правам сілы, разборкамі на нажах паміж прэтэндэнтамі. І насельніцтва вострава гінула як ад эпідэміі. Так усё гэта можа быць і разумнае, але міс Кінгман было ад гэтага не лягчэй. Яе вочы міжволі шукалі падтрымкі. Але ні Гатлінга, ні нават Сімпкінса яна не бачыла сярод прысутных. Слейтан заўважыў гэты позірк і усміхнуўся. Кожны прэтэндэнт павінен быў з паклонам падыходзіць да нявесты і чакаць адказу. Рухам галавы нявеста адказвала «так» або «не». Адзін за адным пацягнуліся жаніхі. Уся гэтая вярніца выклікала ў міс Кінгман толькі жах, агіднасць, пагарду, часам і міжвольную усмешку, калі, напрыклад, перад ёй з'явіўся з палачкай у руцэ у найлепшым выглядзе. Самы старажытны паселенец выспы, італьянец Джулія Бока. Трэба сказаць, што Слейтан у душы баяўся гэтага Мафусаіла як канкурэнта. Сапраўды, у Бока былі шансы. Вівіяна, гледзячы на яго, затрымалася з адказам, як бы нешта абдумваючы, але пасля ўсё ж зрабіла адмоўны жэст галавой і тым самым, не ведаючы таго, выратавала жыццё Бока, бо ў гэты кароткі момант ваганняў Фергус Слейтан ужо вырашыў пазбавіцца ад Бока, калі яму пашанцуе. Усе прайшлі перад міс Кінгман. Апошнім з'явіўся Слейтан, але міс Кінгман, коратка взглянуўшы на яго, рашуча трэснула галавой. «Не! Ого, вось так штука! Што ж цяпер рабіць?» – пачуліся воклічы. Слейтан быў у лютасці, але стрымліваў сябе. «Міс Кінгман не пажадала абраць нікога з нас», – сказаў ён звонкавым спакоем. «Але гэта не можа адмяніць нашых законаў. Прыйдзецца змяніць толькі спосаб выбару. Я прапаную вось што. Міс Кінгман павінна стаць маёй жонкай. Калі ж хто-небудзь жадае аспрачваць яе ў мяне, няхай выхадзіць, і мы паміраемся сіламі. Хто пераможа, той і атрымае яе». І Слейтан, хутка засучваючы рукавы, стаў у баявую позу. Мінута прайшла ў чакальным маўчанні.
І раптам, пры агульным смеху, стары Бока, скінуўшы касцюм, смела рынуўся на Слейтана. Натоўп акружаў іх. Было відаць, што Бока некалі быў добрым баксёрам. Яму ўдалося спрытна адбіць некалькі удараў Слейтана. Адзін раз на трэцім выпадзе ён сам нанёс даволі адчувальны удар Слейтану ў сківіцу знізу, але тут жа пакруціўся на падлогу ад моцнага удару ў грудзі. Ён быў пераможаны. За ім выйшаў новы прэтэндэнт, ірландзец Отара. Ён быў дужы, шырокаплечы малец і лічыў адзін з лепшых баксёраў. Бой разгарэўся з новай сілай. Але Слейтан, моцны, спакойны і метадычны, хутка справіўся і з гэтым праціўнікам. Абліты крывёй, Отара ляжаў на падлозе, выплёўваючы выбітыя зубы. Трэцяга суперніка не знайшлося. Перамога засталася за Слейтанам, і ён падышоў да міс Кінгман і працягнуў ёй руку. Вівіана пахіснулася і ўхапілася за руку старой Додетэрніп. Шічты. Паражэнне Слейтана. Гатлінг сядзеў у цёмнай карцары, абдумваючы сваё становішча. У гэты час у дзверы нехта ціха пастукаў. «Містер Гатлінг, гэта я Арыстыд Додетэрніп. Як вы сябе адчуваеце?» «Дзякую вам, Тэрніп, не можаце сказаць дзень зараз ці ноч». «Вечар, містер Гатлінг, і можна сказаць, высокатурнірны вечар. Міс Кінгман выбірае сабе мужа. Усё мужчынскае насельніцтва ўдзельнічае ў гэтай цырымоніі, за выключэннем 2 жанатых, мяне і Флорэса. Таму нам і даручылі чаргаванне. Мне каля вашай камеры зняволення, а Флорэсу каля Сімпкінса. Паслухайце, містер Тэрніп, адкрыйце мне дзверы. З вялікай радасцю зрабіў бы гэта, але не магу. Баюся, вы не ведаеце Слейтана. Ён распляскае мяне ў блінец і кіне на з'ядання крабам. Не бойцеся, Тэрніп. Даю вам слова, што... Ні-ні. Ні за што не адчыню. А вось, і ён панізіў голас. Калі вы самі выбрацеся адтуль, тады я ні пры чым. Куды ж я выберуся? Тэрніп панізіў голас да шэпту. У левым куце каюты на вышыні чалавечага росту ёсць такі кошачы лазік, прыкрыты фанернай дошчачкай. Вы дошку ту адарвіце, а насупраць Сімпкінс, між іншым. Тэрніп не паспеў яшчэ дагаварыць фразу, як Гатлінг ужо ліхаманкава шарыў рукамі па сцэнах. Знайшоў дошку і хутка адарваў яе. У карцер пранік прамень святла. Гатлінг падняўся на руках і пралез праз вузкае акно ў паўцемны калідор, які выхадзіў на палубу. У сцяне насупраць было такое ж акно, забітае фанерай. Не там ці месціцца Сімпкінс. Гатлінг адарваў фанеру і хутка ўбачыў сапраўды выглядаючы з акна здзіўлены твар сышчыка. «Жывей вылезайце адтуль, чорт ведае, што такое. Прыходзіцца яшчэ вызваляць з турмы свайго ўласнага турэмшчыка. Ах, вы не зграбач, трымайцеся за маю руку!» «Ну, так, ідзём». Гатлінг у суправаджанні Сімпкінса ўвайшоў у залу выбару нявесты ў той момант, калі Слейтан працягваў руку да міс Кінгман. У каюце адбылося рухаванне, потым настала вымаўчальная цішыня. Злашчасна ўзрушаны выгляд Гатлінга абяцаў прысутным, што павінны разгарнуцца цікавыя падзеі. На чым спыніліся выбары? Гучна спытаў Гатлінг, стаячы ў парозе каюты. Слейтан дрыгануў. Нябачная пацятка прайшла па яго твары, але праз момант ён ужо авалодаў сабой. Павярнуўшыся да Гатлінга, ён спакойна сказаў, указваючы на міс Кінгман. «Вы спазніліся. Яна па праву будзе маёй жонкай. Я пярэчу. Вы незаконна пазбавілі мяне і Сімпкінса свабоды і адхілілі ад выбараў». Ніякіх размоў. Але ў натоўпе ўжо пачыналася хваляванне. У гэты момант Гатлінг упершыню заўважыў, што ў Слейтана ёсць свая партыя, якая гатова яго падтрымліваць у Ваісім, але ёсць і ворагі. Яны ж і крычалі пра тое, што новапрыбылыя павінны быць дапушчаны да конкурсу. «Добра», — усклікнуў Слейтан. «Працягнем наша спаборніцтва», і, зжаўшы кулакі, ён падняў іх да твару Гатлінга. «Жадаеце памірацца сіламі? Нават настойваю на гэтым». Натоўп задаволена загулі. Бой абяцаў быць гарачым. «На палубу! На палубу!» — раздаўліся галасы. Усе выйшлі на палубу, намалявалі круг. Ворагі знялі тужуркі і закаталі рукавы. Стары Бока ўзяў на сябе ролю арбітра. Астравыяне, затаюшы дыханне, сачылі за кожным рухам праціўнікаў. Па дадзеным сігнале яны адначасова сышліся ў цэнтры круга. Гатлінг распачаў гарачую атаку. Слейтан метадычна і ніяк вяла адбіваўся. З натоўпу пачуліся заўвагі. У пылу захаплення да баксёраў сталі звяртацца на «ты». «Беражы сілы, Гатлінг! Ты ўбачыш, што Слейтан хоча змарыць іх у цябе і потым дабіць. Гарачнасцю не дапаможаш. Слейтан возьме! Маладзец наш Фергус! Ого, які ўдар!» Чым больш разгаралася барацьба, тым ярчэй праяўляліся настроі дзвюх варагуючых партый. Яны незаўважна размежаваліся. Слейтаністы стаялі ўжо ззаду.
Захапленне было так вялікае, што натоўп паўтарала жэсты баксёраў, як кордэбалет паўтарае ўсе па рухах танцмайстра. Гатлінг сапраўды гарачыўся спачатку. Яго нервы былі занадта напружаныя, але пасля некалькіх памылак ён пачаў біцца больш халаднакроўна. Наадварот, Фергус Слейтан, атрымаўшы некалькі удараў ад праціўніка, разгарачыўся сам. Цяпер іх нервовы тонус ураўнаважваўся і ўжо можна было меркаваць аб баявых асаблівасцях праціўнікаў. Слейтан быў фізічна мацнейшы, цяжэйшы. Гатлінг, саступаючы ў сіле і вазе, быў надзвычай ловкі і хуткі ў рухах. Слейтан нападаў радзей, але больш адчувальна. Гатлінг наносіў шэраг нечаканых удараў, якія збівалі разлікі суперніка. Вынік барацьбы быў няясны. Бока даў знак перапынку. Слейтаністы падхапілі Фергуса, усадзілі, знялі кашулю і пачалі старанна расціраць ручнікамі. Гатлінга клапатліва акружыла іншая партыя. Пасля перапынку бой пачаўся зноў з яшчэ большым азвярэннем. Напружанне гледачоў дасягнула найвышэйшай кропкі. Збоку магло здавацца, што баксуюць не два чалавекі, а ўсё насельніцтва вострава. Усе яны, паўтараючы рухі змагароў, рабілі выпады, адступленні, прысяданні, то нахіляліся ў бок, то кідаліся галавой у жывот нябачнага ворага. Барацьба набліжалася да завяршэння, і на гэты раз яўна не накарыць Гатлінга. Слейтан, здавалася, быў невычерпны. Ён чэрпаў сілу з нейкіх схаваных запасаў энергіі і наносіў цяпер удары з непахісным упартасцю. У Гатлінга заплыў левы вока ад вялізнага кровападцёку, з рота ішла кроў. Некалькі разу ён, здавалася, падаў мёртва на зямлю, але надзвычайным напружаннем волі зноў уздымаўся, каб атрымаць новы удар. Слейтаністы ўжо ўрачыста святкавалі перамогу гоманам і роўкам. Але раптам Гатлінг, сабраўшы ўсе сілы, кінуўся на Слейтана і нанёс яму такі удар у сківіч, што Слейтан, закінуўшы галаву, паваліўся на падлогу. Аднак, з цяжкасцю падняўшыся, ён пачаў адступаць, пятляючы да боку карабля, жадаючы вычакаць некалькі секунд, каб перавесці дыханне і зноў перайсці ў наступ. Але Гатлінг, як маньяк, з вар'яцкім, шырока раскрытым правым вокам, прыціснуў яго да борта і тут нанёс такі страшны удар у пераносе, што Слейтан, матнуўшы ў паветры нагамі, паляцеў за борт. Крыкі жаху і захаплення, насмешлівыя воклічы, смех, апладысменты – усё змешалася ў дзікай какафоніі. Слейтаністы паспешліва вылоўлівалі з зялёных вадарасцей сваё звяргнутае бажаства. Калі ён з'явіўся на палубе, новы выбух крыкаў і смеху сустрэлі яго. Увесь мокры, аплецэны вадарасцямі, ён выглядаў як утопленік, які прабыў добрыя суткі ў вадзе. Яго твар быў апухлы і акрывавіўся. Нягледзячы на гэта, Слейтан стараўся захаваць годнасць. Шаткаючыся, ён падышоў да Гатлінга і працягнуў яму руку. «Вы перамаглі, яна ваша». Адказ Гатлінга здзівіў усіх прысутных. «Не, яна не мае. Я зусім не жадаю навязваць сябе насільна і станавіцца яе мужам толькі таму, што ўдала трапіў вам у пераносе». Талпа заціхла, чакаючы, што будзе далей. Слейтан пабагравеў. «Чорт вазьмі, скончыцца гэта калі-небудзь. Досыць, міс Кінгман. Як губернатар выспы прапаную вам зрабіць выбар неадкладна, або я загадаю кідаць жерабя. Жерабя!» закрычала таўпа. Міс Кінгман уздрыгнула, няўпэўнена падышла да Гатлінга і падала яму руку. «Нарэшце», з кіслай усмешкай сказаў Слейтан і падышоў павіншаваць яе. «Міс Кінгман», прашаптаў ёй на вуха Гатлінг, «вы цалкам свабодныя, і я не прэтэндую на вас. Я не смею думаць, што вы злучыце сваю долю з доляй, злачынца». Яшчэ цішэй дадаў ён. Частка 3. Змова. Праклятыя дошкі, як яны скрыпяць. Не спатыкніцеся, містер Гатлінг, дайце мне вашу руку. Я ведаю дарогу, як свае 5 пальцаў. Вось ужо 20 гадоў блукаю я па вуліцах гэтай выспы. Часто як ляціць. 20 гадоў. І Гатлінг пачуў, як Тэрніп цяжка ўздыхнуў. Стаяла глухая ноч. Зорак не было відаць. Другія суткі ўся выспа была закрыта суцэльнай заслонай туману. Чуваць было, як у вадзе плюхалася рыба. Часам нехта быццам уздыхаў. Недзе глыбака ў трюме шкрэп пацук у пошуках зерня. Мандроўнікі павольна, навабмацак прабіраліся наперад. Час ад часу даносіўся нейкі стогн. «Кува! Кува!» аддалена нагадваючы крык філіна. «Што гэта?» – занепакоена спытаў Гатлінг. Тэрніп зноў цяжка ўздыхнуў. «Чорт яго ведае што! Ніхто не ведае, хто гэта плача і стогне па начах. Нашы кажуць, што гэта душы загінуўшых ходзяць у змроку і стогнуць. Я не веру ў гэтую лухту. А іншыя сцвярджаюць, што гэта нейкая марская жывёліна, якая водзіцца ў гэтых мясцінах». Гатлінг успомніў аб начным наведванні палубы іх парахода нейкай істотай, відавочна жывучай марской пучыны.
Усё можа быць, адказаў Тэрніп, але не выключана, што вам гэта і прымроілася. У гэтых водах шкодны туман кружыць галаву. Але сляды на палубе, усе іх бачылі. Можа быць. Можа быць. Сядзем адпачнем, містер Гатлінг. Адышка праклятая. І яны селі на палубе старенькага парахода. Цяпер блізка. 1 брыг, 2 фрэгаты і яшчэ 1 колёсны параходзік, і мы самай мэты. Вы самі бывалі на гэтай падводнай лодцы. Бываў не раз і гутарыў з нямецкім маракам, які плаваў на ёй. Ён толькі ў мінулым годзе памёр ад цынгі. Я не спецыяліст, але марак сцвярджаў, што ўсе механізмы лодкі ў спраўнасці і яе яшчэ можна прывесці ў парадак. Ці ведае пра гэта Слейтан? Думаю, што ведае. Не з гэтай жа лодкай ён і вас хацеў пераправіць на Азорскія астравы? Але чаму ж тады сам не захацеў скарыстацца ёю, каб выбрацца з гэтых небяспечных месцаў? У нас перадаюць адзін аднаму на вуха, што яго там, на мацэрыку, даўно чакае шыбеніца. І выхадзіць, што востраў загінуўшых караблёў самае прыдатнае для яго месца. Тут ніхто не знойдзе. Так, я ж на крылах гатовы быў бы адсюль паляцець. Слейтан, дэспат і груб'ян. Ён прама пакабаліў нас. Як гэта на старасці гадоў атрымліваць зубатычыны і харчавацца адной рыбай? А я ж так люблю паесці, ах, як люблю. Хоць бы 1 раз яшчэ паабедаць па-чалавечы. І яны змоўклі, кожны думаючы пра сваё. Пасля таго, як Гатлінг перамог Слейтана, публічна зганьбіў яго, як казалі, на востраве, і вырваў яго з рук міс Кінгман, Гатлінг быў асуджаным і ведаў гэта. Слейтан чакаў толькі нагоды. Ён хацеў так знішчыць суперніка, каб самому застацца ў баку і не ўзмацніць яшчэ больш супраць сябе міс Кінгман. Гатлінга магло выратаваць толькі ўцёкі. Але як уцячы адсюль? Ні плыт, ні лодка не маглі рухацца ў гэтай зязяленай кашы вадарасцей. Тэрні даў яму думку пра ўцёкі на нямецкай падводнай лодцы. У самай строгай тайне рыхтаваўся ўцёк. У змове ўдзельнічалі акрамя Гатлінга і Тэрніпа, міс Кінгман, Сімпкінс, жонка Тэрніпа і 3 маракі, якія мелі некаторае ўяўленне пра работу з машынамі. Трэба было толькі прывесці лодку ў парадак. Ну што, ідзем. Ідзем. Ах, ідзем, пакорліва адказаў Тэрніп, і яны рушылі ў дарогу. Лодка сапраўды аказалася ў адносным парадку. Нешта заржавела, нешта патрабавала рамонту. Але ўсе галоўныя часткі механізму былі цэлыя. Маецца нават радыётэлеграфны апарат. Пачалася работа па рамонце. Яна ішла павольна. З найвялікшымі перасцярогамі даводзілася прабірацца ноччу абходнымі шляхамі міма рэзідэнцыі, дзе стаяла варта, і працаваць да зары, каб за гадзіну да світака быць ужо на месцы. Памалу лодка была прыведзена ў парадак і напоўнена правіянтам, кансервамі, хлебам і віном. Але за 2 дні да меркаванага адпраўлення здарылася адна непрыемная нечаканасць. Заняўшыся работай, Гатлінг некалькі запазніўся. Калі ён вяртаўся назад з 2 маракамі, ім сустрэліся астраўляне з партыі Слейтана, якія выйшлі на світанне лавіць рыбу. Яны падазрона аглядзелі Гатлінга і прайшлі паўз. Не даводзілася сумнявацца, што Слейтан сё ведаецца аб гэтай падазронай начной прагулцы Гатлінга у кампаніі 2 маракаў і прыме меры. Трэба было дзейнічаць неадкладна. І Гатлінг распарадзіўся зараз жа апавясціць удзельнікаў уцёкаў, каб яны ўзброіліся, гэта было прадугледжана, і ішлі да падводнай лодкі. Астравак прачнецца не раней, як праз гадзіну. Гэтага было дастаткова. Праз 20 хвілін уцыкачы былі ў зборы. З нявольным хваляваннем яны рушылі ў шлях да падводнай лодкі. Яна загадзя была адведзена на адносна свабоднае ад зараслай месца, дзе можна было пагрузіць яе ў ваду. Невялікі плыт стаяў ля старога парахода. Двой, уцёк. Уцыкачы заўважылі пагоню. Яна набліжалася ад гары, самага высокага фрэгата, спускаючыся па спадзістым мосціку. Трэба было спяшацца. Тэрніп і яго паважаная палавіна знемагалі ад стомы, даганяючы маладых спадарожнікаў. З палубы на палубу, угору ўніз, па хісткім мастках беглі Гатлінг, міс Кінгман, супругі Тэрніп, Сімпкінс і 3 маракі. Прапусціўшы ўсіх наперад, Гатлінг затрымаўся ў вузкага мосціка, які злучыў абломкі каравелы са старэнькім параходам, паламаў дошкі і кінуў іх у ваду. Такім чынам удалося затрымаць пагоню, якой давялася ад гэтага месца абхадзіцца абхіднымі шляхамі. Было чуваць, як Слейтан, які быў на чале пагоны, гучна лаяўся каля разбуранага мосціка. Уцыкачы выйгралі час, каб адплыць на плоце ад берага ў напрамку да падводнай лодкі. Але плыць давадзілася з вялікай маруднасцю. Хаця тут было адносна свабоднае ад вадарасцяў месца,
Усё ж саргасы чапляліся за плыт, і кожную хвіліну даводзілася спыняцца і рукамі ачышчаць шлях. Плыт ледзьве перасек палаву шляху, а пагоня ўжо падыходзіла да таго месца, адкуль адплылі ўцекачы. «Здавайцеся! Вяртайцеся, або я нікога не пакіну жывым!» крычаў з берага Слейтан, размахваючы вінтоўкай над галавой. Замест адказу адзін з маракаў з плыту пагрукаў кулаком. «Ах ты, сабака!» – закрычаў Слейтан і стрэліў. Куля трапіла ў плыт. Пачалася перастрэлка. Востраўчане займалі больш выгаднае становішча. Яны знаходзіліся пад прыкрыццём мачтаў і абломкаў, тады як плыт быў увесь напаказ. Сярод пераследнікаў знаходзілася ўсё насельніцтва выспы. «Божа!» – прамавіла старая Тэрніп. «Паглядзіце, міс!» Нават Мегі Флорес прыперлася са сваім бэбі. Яна вось там выглядае з-за палубы. Бачыце? Слейтан нешта загадаў. Частка востраўчан спусцілася да вады і пачала хутка збіраць плыт. Адыходзячыя атакоўвалі іх стрэламі. Вось упаў у ваду адзін. Вось і другі, матнуўшы рукой, са стогнам выбіраецца на палубу рыбалоўнага баркаса. Уцекачам пакуль шчасціла. Востраўчане, адпрактыкаваўшыся ў стральбе, не траплялі ў цэль. Кулі падалі вакол плота, паднімаючы пырскі. Скора, аднак, адзін з маракаў на плоце быў паранены ў нагу. Куля пранізала вэлюм, які развяваўся на галаве міс Кінгман. Гэтлінг прапанаваў жанчынам лягчы. З вострава ўжо адплываў плыт з 5 узброенымі востраўчанамі. Уцекачы веславалі, выбіваючыся з апошніх сіл. Вось нарэшце і лодка, якая ўзвышалася сваёй надводнай часткай з невялікім мастком наверсе. Гэтлінг скокнуў на лодку, адчыніў люк і спусціў жанчын. У гэты самы момант ён быў паранены ў плячо. Пабелеўшы ад страты крыві, ён працягваў даваць загады. «Пракляты Слейтан!» – усклікнуў матрос-ірландзец, убачыўшы рану Гэтлінга. «Я ж угощу цябе! У цэль!» І старанна прыцэліўшыся, ён стрэліў. Фергус Слейтан выпусціў ружжо з рук і ўпаў. Яго грудзі афарбаваліся крывёй. Бачна было, як на яго заклік падышла Мегі і, схіліўшыся, працягнула дзіця. Слейтан, аслабеўшай рукой, дакрануўся да галавы дзіцяці і нешта казаў Мегі і Флоресу. Але назіраць за гэтай сцэнай уцекачам не было часу. Пагоня на плыцы ўжо прычальвала да падводнай лодкі. І ў той час, як люк падводнай лодкі зачыніўся за апошнім з уцекачою Гэтлінгам, востраўчане ўжо караскаліся да мастка. Лодка затрэслася і пачала хутка пагружацца ў ваду. Збентяжаныя пераследнікі, губляючы ў хоп зазнікаючую з-пад ног нагоду, пачалі барахтацца ў вадзе і, заблытваючыся ў вадарасцях, падымаліся на плыт. Момант пагружэння быў сустрэты экіпажам падводнай лодкі воклічамі «Ура!». Апошнія асцярогі зніклі. Механізм дзейнічаў бездакорна. Яркае электрычнае святло заліла каюту. Матары працавалі без перабояў. Лёгкія дыхалі свабодна. Але аддавацца радасці не было часу. Параненыя патрабавалі клопату. Міс Кінгман і старая Тэрніп узялі на сябе ролю сясцёр міласэрнасці. Раненаму матросу перавязалі нагу, а Гэтлінгу плячо. З вялікімі высілкамі ўдалося пакласці Гатлінга на ложак. Яго трасло, плячо апухла і балела, але ён імкнуўся асабіста кіраваць лодкай. Уночы яму стала горш. Старая Тэрніп, стомленая ўцёкамі і хваляваннямі дня, пайшла спаць, і ў хворага засталася дзяжурыць міс Кінгман. Гэтлінг не спаў. Вівіяна змачыла яму скроні вадой. Ён слаба ўсміхнуўся і сказаў: «Дзякую вам, я адчуваю сябе лепш». «Не стамляйцеся, адпачніце. Я не стамілася, як гэта ўсё дзіўна», – пачаў ён пасля паўзы. «Вам выпала доля даглядаць за злачынцам». Міс Кінгман нахмурылася. «Не кажыце пра гэта. А я чамусьці сёння хачу гаварыць менавіта пра гэта. Скажыце, міс Кінгман, шчыра вы верыце ў маё злачынства?» Міс Кінгман збянтэжылася. «Я не ведаю, ці здзейснілі вы злачынства, але я ведаю, што вы лепш многіх так званых сумленных людзей», – адказала міс Кінгман. «Вы верыце мне, я хачу вам расказаць усё. Праўда, лепш бы, калі б вы заснулі. Не-не, слухайце. Я служыў інжынерам у Джексана, суднабудаўнічы завод. Не чулі? Я кахаў Дэлу Джексан, дачку старога Джексана. Пасля вайны справы Джексана пахіснуліся. Яму пагражаў крах. І, як гэта часта бывае ў коле капіталістаў, Джексан склаў план палепшыць свае справы праз шлюб сваёй дачкі з сынам буйнога банкіра Лоробі. Дэла любіла мяне, але яна была вельмі прывязаная да старога бацькі і вырашыла, што павінна прынесці сябе ў ахвяру, нягледзячы на тое, што неўраўнаважаны дэгенератыўны Лоробі быў ёй глыбока антыпатычны. Я не лічыў сябе ў праве адгаворваць яе, але напісаў ёй ліст, у якім прасіў сустрэцца са мною апошні раз у ваколіцах горада. Я вырашыў з'ехаць у Еўропу, і ў мяне ўжо быў парусны білет у кішані.
Пакінуўшы сваю машыну з шафёрам ля дарогі, я пагрузіўся ў гай, але ў дамоўленым месцы не знайшоў міс Джексон. Я быў вельмі засмучаны, аднак у мяне не было часу на далейшыя пошукі ці чаканне. Паблукаўшы яшчэ трохі па гэтым безлюдным месцы, я сеў у машыну, прыбыўшы ў Гавань перад самым адплыццём парахода і пакінуў берагі Амерыкі. Аднойчы чытаючы газету ўжо ў Генуі, я быў уражаны паведамленнем з Нью-Йорка. Дела Джексон была забіта. Цэлае знойдзена недалёка ад прызначанага намі месца спаткання. Сярод яе паперследчыя ўлады знайшлі мой ліст з запрашэннем на спатканне. Менавіта туды, дзе яна была знойдзена. І ў той дзень, калі яе забілі. Паказанні апытанага шафёра, які вазіў мяне, завяршылі карціну. Усе доказы падалі на мяне. Абгрунтаванымі здаваліся і матывы забойства. Усе ведалі, што я меў віды на міс Джексон і што Лоробі адціснуў мяне. Суперніцтва, рэўнасць, помста. У той жа газеце была вялікая аб'ява пра выдачу ўзнагароды ў $10,000 таму, хто знойдзе і перадасць у рукі паліцыі забойцу міс Джексон Рэджынальда Гэтлінга. Мая галава была ацэнена. Мне даводзілася хавацца. Сімпкінс высачыў мяне і павінен быў атрымаць прыз за маё затрыманне, калі б не наша караблекрушэнне. Вось і ўсё, стомлена скончыў Гэтлінг. Міс Кінгман выслухала апавядь з напружанай увагай. Але хто ж забіў міс Джексон? Гатлінг паціснуў плячыма. Гэта для мяне застаецца таямніцай. Можа, выпадковы злачынца. Але важна тое, што мне не апраўдацца. Усе улікі супраць мяне. І жаданы для ўсіх нас бераг, выратаванне для вас, але гібель для мяне. Як толькі я сыду на зямлю, я ізноў стану злачынцам, і нашы шляхі разыдуцца, ціха скончыў ён, гледзячы на яе. Міс Кінгман з журботным выразам твару нахілілася да яго галавы і пацалавала ў лоб. Я веру вам, і для мяне вы ніколі не будзеце злачынцам. Дзякую, і ён закрыў вочы. Без паветра. Раніцай Гэтлінг адчуваў сябе лепш, ліхаманка паменшылася. Ён пайшоў у радыёапаратную і паслаў радыётэлеграму з сігналам SOS. Сігнал бедства, ратуйце нашы душы і указаннем даўгаты і шыраты, на якіх знаходзілася лодка. Увесь экіпаж падводнага судна быў у трывозе. Электрычнасць гарэла цьмяна. Станавілася цяжка дыхаць. Кісларод быў на зыходзе. Трэба было любой цаной падняцца на паверхню акіяна, але густыя водарасці цвёрда трымалі сваю здабычу. Старыя тэрніп, хапаючы паветра шырока адкрытымі вуснамі, ляжалі на падлозе. Маладыя адчувалі сябе крыху лепш. Лампы былі гатовыя пагаснуць кожную хвіліну ад недахопу току. «Застаецца адзіны сродак», — сказаў Гатлінг, «выбрацца вонкі праз люк для тарпед і паспрабаваць нажом расчысціць шлях сярод вадарасцяў. І ён узяў нож. Паспрабую зрабіць гэта. Вы з глузду з'ехалі, Гэтлінг. З вашай рукой. Гэта немагчыма», — пачуліся іншыя галасы. І ўсе пераглянуліся, быццам шукаючы, хто б узяўся за гэтую рызыкоўную справу. «Вось што, Гатлінг», — нечакана выступіў Сімпкінс, «вы выратавалі мне жыццё, і я ў вас у даўгу. Я бяруся за гэтую справу. Не супраціўляйцеся. Тут няма ніякай ахвяры, бо ў рэшце рэшт, калі ўжо паміраць, дык не ўсё роўна дзе. Дамы могуць адвярнуцца». Хутка распрануўшыся і узброіўшыся ножом, ён сказаў: «Я гатовы. Калі праз 20 хвілін субмарына не паднімецца на паверхню, значыць, я загінуў». Хутка адкруцілі нутраную крышку люка, Сімпкінс пралез у вузкую трубу, крышку закруцілі і адначасова аўтаматычна адчынілася знешняя крышка. Сімпкінс знік. Цягнуліся пакутныя хвіліны чакання. А Сімпкінс у гэты час, як неверагодная торпеда, вылез з боку падводнай лодкі і, чапляючыся за вадарасці, пачаў хутка працаваць нажом. Адчуўшы, што яму не хапае паветра, ён усплыў на паверхню, адпачыў і зноў нырнуў у зелянявую марскую глыбіню. Праца рухалася павольна. Усё карацэйшымі былі перыяды знаходжання пад вадой, усё даўжэй прыходзілася адпачываць на паверхні. У паўцемры субмарыны задыхаліся людзі і з скажанымі пачырванелымі тварамі напружана глядзелі за хвіліннай стрэлкай гадзін. 10, 15, 17, 19... 20, 25, 26, скончана палова экіпажу была ў паўабмарачным стане. У лямпах свяціўся толькі чырвоны агеньчык, падобны да згасальнага вугольчыка. Чуліся стогны. Людзі хапаліся за грудзі. Адны каціліся па падлозе, забіваючыся ў куты пад мэбляй, іншыя лезлі ўверх, узбіраючыся на сталы і крэслы, і шукалі жаднымі, распахнутымі, як у рыбы на беразе, ратамі хоць глыток свежага паветра. Вочы выкочваліся з арбіт. Халодны пот пакрываў лоб, але паветра ўсюды было атручанае.
І ў гэтыя апошнія хвіліны розпачы людзям пачала здавацца, нібыта лодка лёгка паднялася носавай часткай, пагойдалася зноў уніз і павольна пачала падымацца. Так, гэта не галюцынацыя. Стрэлка прыбору, які паказвае глыбіню пагружэння, казала тое ж. Яшчэ і яшчэ. Мы на паверхні. Труткімі рукамі Гатлінг і 2 матросы спяшаліся адкруціць крышку. Раптам яркае святло ўсляпіла ўсіх. Струмень жыватворнага марскога паветра уліўся ў лодку. Паветра. Святло, жыццё, і ў радаснай мітусні людзі караскаліся ўверх, выцягвалі старых тэрніпа параненага матроса. Гатлінг кінуўся да цела Сімпкінса, якое ляжала на краі суднавога корпуса. Сімпкінс страціў прытомнасць ад ператамлення, але хутка прыйшоў у сябе. І раптам новы выбух радасці. На гарызонце, курэючы чорнымі трубамі, паказаўся велізарны амерыканскі параход. Ён ішоў сюды. Ён заўважыў лодку. Ён падаў сігнал. Бурная радасць перайшла ў маўклівую хвалю. Чым бліжэй падыходзіла шырая громада парахода, тым больш разрываліся нейкія сувязі, якія з'яднувалі ўсіх гэтых людзей у адзінае цэлае. Гэта цэлае распалася на асобных людзей са сваімі асабістымі клопатамі, сваёй лёсам, сваімі дарогамі. Чым бліжэй параход, тым далей станавіліся яны адзін ад аднаго. Дачка мільярдэра, брудныя матросы, занепалы тэрніп, што агульнага паміж імі. Сімпкінс і Гатлінг зноў варагі. Гатлінг быў спакойны, але сумны, а Сімпкінс ужо пераапрануўся і вясёла насвістваў песеньку. Яшчэ некалькі хвілін чакання яны на параходзе. Ратаванне насустрач ім ішоў і капітан, пасажыры акружалі іх шчыльным кольцам. Сімпкінс з прафесійным выглядам як цень ішоў і за Гатлінгам. Што ж яму заставалася рабіць? У парыве великадушнасці і замілавання сваім геройствам ён абяцаў Гатлінгу перад тым, як узысці на параход, захаваць таямніцу яго асобы і прапанаваў уцячы, калі параход прыбудзе ў бліжэйшую гавань. Але Гатлінг, гэты незразумелы чалавек, суха і з горыччу адказаў яму. Рабіце сваю справу, як быццам Гатлінгу ўсё абыякава. У канцы канцоў $10,000 не ляжаць пад нагамі, і Сімпкінс ужо паспеў шапнуць нешта на вуха капітану. Матросы-астравіцяне, здзічелыя і адвучаныя ад людзей, туліліся ў баку. Містер Тэрніп усім сваім выглядам стараўся паказаць, што ён не тое, што гэтыя брудныя людзі, хоць і не чысцей за іх. Ён здолеў захаваць сваю дзіркуватую капялю шкатэлак і цяпер надвінуў яе на лоб з выглядам дэндзі. Пакуль ішлі распыты, зрокі вачай дэтэктыва паспеў заўважыць нейкі партрэт у газеце, якую трымаў адзін з пасажыраў парахода. Сімпкінс папрасіў газету, бегла прачытаў паведамленне і, раптам ускрыкнуўшы, падышоў да Гатлінга і міс Кінгман, якія стаялі побач. Нечакана выцягнуў з кішэні ручныя кандалы і з прафесійнай спрытнасцю надзеў адзін бранзалет на руку Гатлінга, а другі на руку міс Кінгман, скаваўшы так іх рукі. Усе былі ўражаныя. Сімпкінс раскруціў газету і гучна прачытаў. Тайна забіцця Дэлы Джексан. На днях зусім нечакана адкрылася тайна забіцця міс Дэлы Джексан, у якім абвінавачваўся Рэджынальд Гатлінг. У банку Лоробі была выяўлена вялікая крадзеж з незгаральнай касы. Паколькі адзін з ключоў ад гэтай касы знаходзіўся ў сына банкіра Лоробі, які на апошні час вёй вельмі распусны лад жыцця, то падазрэнне ўпала на яго, і ў яго быў праведзены старанны вобшук. Прапанаваных грошай у яго не знайшлі, і яго ўдзел у крадзежы застаўся непацверджаным. Аднак пры ператрусе ў рукі следчых уладаў трапілі дакументы, якія выкрывалі Лоробі ў забойстве сваёй нявесты, міс Дэлы Джексан. У скрыначцы для лістоў было знойдзена пісьмо з Дэлы Джексан да Лоробі. У гэтым пісьме яна катэгарычна адмаўляецца выйсці за яго замуж пасля таго, як даведалася з дапамогай прыватнага бюро даручэнняў пра некаторыя падрабязнасці яго асабістага жыцця. Лоробі неасцярожна вёў дзённік, у якім падрабязна выкладаецца гісторыя злачынства. Згаданае пісьмо было атрымана ім у дзень забойства. Знаючы пра суперніка Гатлінга, Лоробі даўно шпіёніў за ім, карыстаючыся паслугамі падкупленай ім пакаёўкі Джексан, якая і паведаміла яму пра будучую сустрэчу. Лічачы, што сапраўднай прычынай адмовы міс Джексан была яе любоў да Гатлінга, Лоробі ў парыве рэўнасці вырашыў адпамсціць міс Джексан. Ён прыйшоў на месца сустрэчы раней за Гатлінга, забіў міс Джексан наўпрост і знік, нікем не заўважаны. У злачынстве Лоробі прызнаўся. Такім чынам, дзякуючы спалучэнню абставінаў, ледзь не загінуў ахвярай судовай памылкі Рэджынальд Гатлінг, невінаватасць якога высветлілася пэўна.
На жаль, Гатлінг, відаць, загінуў пры крушэнні парахода Веніямін Франклін. «Вось ён, Гатлінг!» – закрычаў Сімпкінс, заканчваючы чытанне газеты. А паколькі я недарэмна яго лавіў і столькі з ім правозіўся, то я вырашыў прыгаварыць яго да пажыццёвага пазбаўлення волі. З міс Кінгман, калі яна нічога не мае супраць. Яна адназначна нічога не мела супраць. Публіка вітала гэты строгі вырак гучнымі апладысментамі. Частка 4. Навуковая экспедыцыя. Стары Кінгман, бацька Вівіяны, вельмі ўзрадаваўся вяртанню дачкі. Ён ужо не спадзяваўся ўбачыць яе, бо Вівіяна Кінгман значылася ў спісе загінулых пасажыраў парахода Бенджамін Франклін. Да шлюбу дачкі Кінгман паставіўся спрыяльна. Ён толькі коратка спытаў Гатлінга, пазнаючыся з ім. «Прафесія? Інжынер», – адказаў Гатлінг. «Добра». І, падумаўшы, Кінгман дадаў. «У Еўропе, здаецца, існуе перакананне, што мы, амерыканскія багачы, мроем выдаць сваіх дачок за разарых еўрапейскіх графаў. Гэта няпраўда. Дурні існуюць паўсюль, і амерыканскія дурні жа дарадніцца з еўрапейскімі. Але я даю перавагу для сваёй дачкі мужу, які сам прабіў сабе дарогу. Дарэчы, я вам у непагашаным доўгу. Вы выратавалі маю дачку». І Кінгман моцна паціснуў руку Гатлінгу. Аднойчы, калі маладыя муж і жонка сядзелі над геаграфічнай картай, абмеркуваючы план задуманага імі падарожжа, пазваніў тэлефон, і Рэджынальд, узяўшы трубку, пачуў знаёмы голас Сімпкінса, які прасіў сустрэчы па важнай справе. Перш чым даць згоду, Гатлінг гучна сказаў у трубку тэлефона. «Гэта вы, Сімпкінс?» «Добры дзень. Вы хочаце нас убачыць?» І паглядзеў з пытаннем на жонку. «Што ж, няхай прыязджае», – ціха адказала Вівіяна. «Мы чакаем вас», – закончыў Рэджынальд тэлефонную размову. У Сімпкінса ўсё рабілася хутка, на 120% хутчэй, чым у 100% амерыканцаў, як казаў ён. Хутка Гатлінг пачуў шум пад'ехаўшага аўтамабіля. З'явіўся Сімпкінс і яшчэ на парозе пачаў гаварыць. «Навіна! Вялікая навіна!» «Што такое, Сімпкінс?» – спытаў Гатлінг. «Няўжо яшчэ адзін з вашых злачынцаў апынуўся сумленным чалавекам?» «Я адкрыў загадку злачынства капітана Фергуса Слейтана. У чым гэтая загадка?» «Пакуль гэта, следчы матэрыял, які не падлягае агалошванню». «Тады вы не сказалі нічога новага, Сімпкінс. Яшчэ на востраве мы ведалі, што ў Слейтана цёмнае мінулае». «Але якое? Я прыйшоў прапанаваць вам адзін праект, магчыма прасіць вашай дапамогі. Мы вас слухаем. Мне трэба раскрыць загадку Слейтана да канца. Як вы аднясецеся да праекта яшчэ раз наведаць востраў загінуўшых караблёў?» «Вы не выпраўны, Сімпкінс», – сказаў Гатлінг. «Для вас свет уяўляе цікавасць, паколькі ім ёсць злачынцы. Што ж, глядзіце на гэта як на спорт. Але чаму вы рассмяяліся?» «Мы рассмяяліся таму», – адказала Вівіяна, «што ваш праект мы якраз абмеркувалі да вашага прыходу». «Ехаць на востраў і раскрыць загадку Слейтана?» – спытаў Сімпкінс, здзіўлены і ўзрадаваны. «Не зусім так. Нас больш цікавяць сакрэты іншага злачынца». «Іншага? Няўжо не ведаю пра яго?» – зацікавіўся Сімпкінс. «Хто ж гэты злачынца?» «Саргасава мора», – з усмешкай адказала Вівіяна. «Няўжо яно мала пагубіла караблёў? Адкрыць таямніцы гэтага злачыннага мора, перасцерагчы іншых – вось наша мэта. Карацей кажучы, мы едзем у навуковую экспедыцыю для вывучэння Саргасавага мора», – дадаў Гатлінг. «Вось як. Але я спадзяюся, што вы не адмовіцеся ўзяць мяне з сабой, каб я мог заадно займацца сваёй справай». «Вядома, Сімпкінс, але які сэнс вам ехаць? Бо Слейтан забіты». Сімпкінс значна падняў бровы. «Слейтан мне ўжо не патрэбны, але тут замяшаны інтарэсы іншых. На востраве мне ўдалося здабыць нейкія дакументы». «Вось як?» Сімпкінс, не губляе часу дарма, самазадаволена зазначыў дэтэктыў. «Але, на жаль, я захапіў не ўсе дакументы, іх трэба здабыць, і тады ўсё стане ясным. Інтарэсы іншых – гэта іншая справа. Едзем, Сімпкінс. Калі вы адплываеце, я думаю, праз месяц. Хто яшчэ з вамі?» «Акіянограф прафесар Том Сан, 2 яго асістэнта, каманда і больш нікога». «Дык едзем. Мой адрас вы ведаеце». І, расплантаваўшыся, Сімпкінс паспешліва выйшаў, а Гатлінгі зноў паглыбіліся ў вывучэнне карты. «Вось глядзі», – указваў Рэджынальд на карту. «Гэта прамая лінія, праведзеная як па лінейцы, шлях ад Нью-Йорка да Генуі. Мы пойдзем па гэтым шляху да 320 градуса ўсходняй даўгаты і звернем на поўдзень», і Гатлінг зрабіў адзнаку алоўкам. Новы наведвальнік адарваў іх ад працы. Увайшоў прафесар Том Сан, вядомы даследчык марскога жыцця. Пасля мітуслівага Сімпкінса Том Сан здзіўляў сваёй спакойнасцю і нават маруднасцю.
Гэты дабрадушны, схільны да паўнаты чалавек ніколі не спяшаўся, але трэба было здзіўляцца, колькі ён паспеў зрабіць. Гатлінгі радасна сустрэлі Томсана. «Вывучаеце наш шлях?» – спытаў ён і, мімаходам кінув погляд на карту, сказаў: «Думаю, нам лепш адразу ўзяць курс паўднёвей, да Бермудскіх астравоў і адтуль ісці на паўночны ўсход. Але аб гэтым мы яшчэ пагаворым. Сёння я атрымаў 3 скрыні абсталявання для хімічнай і фотаграфічнай лабараторый. Акварыум гатовы і ўжо ўстаноўлены. Заўтра будзе атрымана заказаная па маім спісе бібліятэка. Праз тыдзень наша біялагічная лабараторыя будзе цалкам абсталяваная». «Ну, а як у вас па інжынернай частцы?» «Тыдні на 3», – адказаў Гатлінг. «Праз месяц мы можам кінуць выклік саргасам». Томсан кіўнуў галавой. Ён зразумеў, што значыць слова «вызаў». Гатлінгі набылі для экспедыцыі невялікі, састарэлы для ваенных мэтаў карабель выклікаючы, і ён пад кіраўніцтвам Гатлінга быў прыстасаваны для мірных мэтаў. Яго гарматы саступілі месца апаратам для выцягвання драк. Акрамя біялагічнай лабараторыі была ўладкавана цэлая серыя складоў для захавання навуковых здабыткаў. Гатлінг немала папрацаваў, каб прыстасаваць карабель для плавання сярод вадарасцяў Саргасава мора. На насавай частцы ў кіля карабля быў устаўлены востры разец, які павінен быў разразаць вадарасці. Каб вадарасці не перашкаджалі працы вінта, ён быў абаронены асаблівым цыліндрам з металічнай сеткі. Радыёстанцыя, 2 лёгкія гарматы і кулямёты на выпадак сутыкнення з астравянамі дапаўнялі абсталяванне. Усе ўдзельнікі экспедыцыі працавалі з такім захапленнем і стараннасцю, што карабель быў гатовы да адыходу нават раней вызначанага тэрміну. Нарэшце надышоў час адыходу. Удзельнікі ўжо былі на караблі, чакалі толькі Сімпкінса. Вялікая натоўп знаёмых і проста цікаўных стаяла на набярэжнай. Куды ён знік? Здзіўляўся Гатлінг, гледзячы на гадзіннік. 40 хвілін трэцяй. «Пачакайце трохі», – сказаў прафесор Томсан. 3, палова 4, Сімпкінса ўсё не было. Капітан спяшаў з адыходам. «Трэба да змяркання выбрацца з прыбярэжнай паласы з вялікім рухам», – казаў ён. «Тым больш, што надвігаецца туман». А 4 вырашылі адплыць. Сірэна душараздзіраюча закрычала, як параненая фантастычная валатная котка, і карабель адплыў. З бярага махалі капелюшамі і хусткамі. Раптам некалькі чалавек, што стаялі ў самым краі прычала, адскочылі ў бок, і на іх месцы з'явіўся Сімпкінс, увесь узмоцнены, растрапаны, з капелюшам, які скрануўся на патыліцу. Ён неўтаймавана крычаў, узмахваючы рукамі. Капітан правакатара вылаяўся і загадаў даць задні ход. А Сімпкінс ужо зваліўся ў катер і плыў да карабля, не перастаючы махаць рукамі. «1000 прабачэнняў!» – крычаў ён, падымаючыся па трапу. «Жудасна спяшаў. Непрадбачаная затрымка». І ён з'явіўся на палубе. «Што з вамі?» «Напалову спалохана, напалову насмешліва», – спытала Віяна, аглядаючы Сімпкінса. Яго нос апух. На шчоках віднеліся сінякі. «Нічога. Маленькі бокс са старым знаёмым, косым Джымам. Гэтакая нечаканая сустрэча. Уцёк, нягоднік. Яго шчасце, каб я не спяшаўся». І суцяшаючы сам сябе, ён дадаў: «Нічога не ўцячэ. Гэта дробная драбяза. Зраблю прымачку, і ўсё пройдзе». Туман закрыў берагі. Корабль рухаўся павольна, час ад часу крычала сірэна. «Вільготна, ідзем уніз», – сказала Вівіяна і спусцілася з мужам у біялагічную лабараторыю. Там ужо працавалі прафесар Томсан і 2 асістэнты Там і Мюллер. Лабараторыя ўяўляла сабою даволі прасторны пакой з вялікім квадратным акном у сцяне і 2 6-граннымі ілюмінатарамі ў столі. Левую сцяну займала фоталабараторыя, правую – хімічная. Над шырокімі сталамі са скрынямі, як у аптэках, паліцы з кнігамі. На свабодных месцах сцэн умацаваны розныя острагі, гарпуны, паліцы і палічкі з бутэлькамі і прэпаратамі. Кожная пядзя плошчы выкарыстана. Нават на столі прымацаваны авальныя скрынкі, якія ўжываюць натуралісты, і спружынныя шалі. Пасярэдзіне лабараторыі стаяў вялікі стол. Тут былі размешчаны мікраскопы, прыналежнасці для прэпаратуры, набівання чучал і прыгатавання гербарыяў, скальпелі, нажніцы, пінцэты, прэсы. Некалькі табурэтак з круцячыміся сядзеннямі былі замацаваны так, што маглі перасувацца ўздоўж стала. Томсан, не спяшаючыся, хадзіў па лабараторыі, не спяшаючыся перастаўляў банкі, мурлыкавучы сабе пад нос, і праца ладзілася ў яго руках. Вечар прайшоў даволі тускліва, а ўначы сірэна не давала спаць. Да раніцы сірэна сціхла, і Вівіяна заснула моцным, здаровым сном. Раніца настала сонечная, ясная. Пілі каву на палубе пад тэнтам.
Акіян уздыхаў цёмна-сінімі хвалямі роўна і рытмічна. Свежае марское паветра ўлівала бадзёрасць. І, забыўшы свае начныя страхі і сумненні, Вівіяна сказала: «Як добра, Джинальд, што мы адправіліся ў гэтае падарожжа». «Яшчэ б», — адгукнуўся за яго Сімпкінс, ужо зняўшы павязкі, «мы зможам раскрыць загадку Слейтана». «І загадкі Саргасавага мора», — задумліва сказаў прафесар Томсан. «Там, прыгатуйце драгу. Трэба даследаваць дно. Пакуль там рыхтаваў да спуску драгу», — Томсан працягваў. «Мора — гэта шматпавярховы будынак. На кожным паверсе жывуць свае насельнікі, якія не падымаюцца на верхнія і не спускаюцца на ніжнія паверхі». «Ну, гэта, дапусцім, не толькі ў моры», — сказаў Сімпкінс. «І на зямлі жыхар падвала не ўваходзіць у бельетэж». «Невялікая розніца», — умяшаўся ў размову Мюллер. «Людзі з падвалу маглі б жыць і ў бельетажы, як вы кажаце, а марскія жыхары. Для іх гэта было б гібеллю. Калі глыбакаводная рыба неасцярожна паднімецца вышэй усталяванай мяжы, яна там разарвецца, як выбухаецца паравы кацёл, калі яго сцэнкі не вытрымліваюць унутранага ціску. Значыць, марскія насельнікі бельетэжа могуць спаць спакойна, не баючыся нападу знізу. На кожным паверсе ёсць свае драпежнікі. Там апусціў драгу, прастакутную жалезную раму з мэшком з сеткі. Да мэшка для цяжару былі прымацаваны камені. На якую глыбіню спусціць?» — спыты там, разматваючы разам з Мюллерам трос. «Метров на 600», — адказаў Томсан. Усе маўчкі назіралі за працай. «Паменшыць ход», — сказаў Томсан. Капітан аддаў распараджэнне. «Ну што ж нам паслаў лёс?» 2 матросы прыйшлі на дапамогу Мюллеру і Таму. Як толькі драга з'явілася на паверхні, Там і Мюллер адначасова ўскрыкнулі: «Ліна Фрына!» Усе з цікаўнасцю кінуліся разглядаць марское пачвару. Уся рыба быццам складалася з велізарнага рота з вялікімі зубамі, не менш велізарнага мяшка жывата і хваста. На падбародку гэтага пачвары быў разгалінаваны прырост для прыманкі рыб, як патлумачыў Томсан, а на верхняй сківіцы нешта накшталт хабота з патаўчэннем пасярэдзіне. Гэта свяцячыся орган, так бы мовіць, уласнае электрычнае асвятленне. «А навошта яму асвятленне?» — спытаў Сімпкінс. «Яно жыве ў глыбіні, куды не прасочваецца прамень сонца. Жыць у вечнай цэмбры — таксама задавальненне. Угразлі ж яны выбраць такую няўдалую кватэру. Вас яшчэ больш здзівіць, калі я скажу, што яны адчуваюць на кожны квадратны сантыметр сваёй паверхні вагу ў некалькі сотняў кілаграмаў. Але яны нават не заўважаюць гэтага і, паверце, адчуваюць сябе цудоўна. Глядзіце, глядзіце, саргасы!» — раптам усклікнула Вівіяна, падбягаючы да парэнчаў. На сіняй паверхні акіяна сапраўды віднеліся асобныя акругленыя кісцеўтваральныя кусты, пафарбаваныя ў аранжавы і залатавата-аліўкавы колеры. Усе зрадаваліся саргасам, быццам сустрэлі старога знаёмага. Між 2 і 6 жніўня карабель ужо ішоў паблізу Бермудскіх астравоў. 3 жніўня плылі яшчэ толькі асобныя кусты вадарасцяў. Яны былі авальнай формы, але пад лёгкім подыхам паўднёвага ветру выцягваліся ў доўгія паласы. Гатлінг гарэў ад нецярпення хутчэй выпрабаваць на суцэльных саргасах свае тэхнічныя прылады. Нарэшце 7 жніўня з'явіліся суцэльныя лугі саргасаў. Цяпер ужо, наадварот, сіняя гладзь акіяна відаць была астраўкамі сярод аліўкавага дывана. «Вось яно, скурчанае мора», як называлі яго старажытныя грэкі, сказаў Томсан. Гатлінг з хваляваннем сачыў, як справіцца вызываючы з гэтай павуцінай вадарасцей. Але яго хваляванне было марным. Карабель амаль не запавольваў ходу. Ён рэзаў саргасы, і яны расступаліся, агаляючы па абодвух баках карабля доўгія разыходзячыяся сінія стужкі вады. «Магчыма, вашы першасцярогі былі залішнія», — сказаў прафесар. «У канчатковым выніку для сучасных суднаў саргасы ўжо не ўяўляюць такой небяспекі, ды наогул іх непраходнасць перабольшана». Злавіўшы некалькі вадарасцей, Томсан стаў разглядаць іх. Вівіяна таксама назірала. «Вось бачыце», — патлумачыў ён ёй, — «белыя сцябліны? Гэта ўжо адміралы. Саргасы, зырваныя ветрам і захопленыя плынню ў Карыбскім моры, нясуцца на поўнач. 5,5 месяцаў патрабуецца, каб яны прайшлі шлях ад Фларыды да Азорскіх астравоў. І за гэты час яны не толькі захоўваюць жыццё, але і здольнасць плоданасіць. Некаторыя саргасы здзяйсняюць цэлае кругавое падарожжа, вяртаючыся на радзіму ў Карыбскае мора, і потым здзяйсняюць другое падарожжа. Іншыя трапляюць унутры кругавога кольца і адміраюць. «Ах, што гэта жывое!» — ускрыкнула ад нечаканасці Вівіяна. Томсан рассмяяўся. «Гэта аўстралійскі канёк-трапічнік, а гэта актынары і самыя цікаўныя жыхары Саргасава мора.
Бачыце, як яны прыстасаваліся? Іх не адрозніш ад вадарасцяў. Сапраўды афарбаваны карычневы колер, пакрытыя белымі плямамі, з парванымі формамі цела, актынарыі надзвычайна гадвалі вадарасці Саргасавага мора. Дрой. Новы губернатар. На выстраве загінуўшых караблёў з моманту адплыцця падводнай лодкі падзеі развіваліся сваім парадкам. Калі капітан Слейтан упаў, паранены куляй, Флорес моўчкі пастаяў над ляжачым акрываўленым губернатарам, потым раптоўна пацягнуў за руку схіліўшуюся над ім Мегі і коратка, але загадна сказаў ёй «Ідзі». Плачучая Мегі, прыціскаючы дзіця, адышла. Флорес нахіліўся да капітана са злоснай іскрай у прыжмураных вачах. Капітан Слейтан быў яго сапернікам у каханні і ў амбіцыйных задумках. У іх былі даўнія рахункі. Насыціўшыся выглядам павержанага паміраючага праціўніка, Флорес раптам прыўзняў Слейтана і штурхнуў яго ў ваду. «Так будзе лепш», — сказаў ён, і, звярнуўшыся да астравіцянаў, крыкнуў «Эй вы, капітан Фергус Слейтан забіты, і яго цела пахавана мной. Востраў загінуўшых караблёў павінен выбраць новага губернатара. Я прапаную сваю кандыдатуру. Хто супраць?» Вастраўцяне панура маўчалі. «Прынята. Падбярыце параненых і стрэльбы. Ідзем». І ён пачаў крочыць у напрамку да сваёй новай рэзідэнцыі, радуючыся, што ўсё вырашылася так хутка. Аднак яго задавальненне было няпоўным. Якаясь непрыемная, турбуючая, яшчэ невыразная думка перашкаджала яму, як ціхі зубны боль, што вось-вось перайдзе ў востры. Флорес ішоў па знаёмых вуліцах, мастках, перакінутым праз караблі, перасякаў паўзгнілыя палубы, падымаўся на горы высока пасаджаных у вадзе вялікіх караблёў, спускаўся ў даліны пласкадонных суднаў, а якаясьці турботная невыразная думка ўсё свідравала яго мозг. Замешкаўшыся каля аднаго пераходу, ён пачуў галасы тых, хто ішоў за ім, ірландца Отара і старога Бока. «Як сабаку ў ваду», — казаў Бока. «Не цырпіцца яму», — адказаў Отара. Галасы змоўклі. «Вось яно што», — падумаў Флорес, узбіраючыся на борт старога фрэгата. Неўдаволенне. І Флорес успомніў панурае маўчанне, што суправаджала яго абранне. Флорес не памыліўся. Нават на грубых, адзічэлых астравіцянаў зрабіла непрыемнае ўражанне занадта прымітыўны спосаб пахавання губернатара. Флорес не быў дурнем. Падыходзячы да губернатарскай рэзідэнцыі, якая знаходзілася на фрэгаце Елізавета, новы губернатар ужо абдумаў план дзеянняў. Увайшоўшы ў вялізную, шыкоўна абстаўленую каюту былы кабінет капітана Слейтана, Флорес упаў у глыбокае скуранае крэсла, разваліўшыся з незалежным і адначасова ганарлівым выглядам. Затым ён грукнуў 3 разы ў далоні, зусім як Слейтан, нават лепш, выразней і гучней. На парозе з'явіўся негр. Флорес прасвідраваў вачыма яго чорнае аблічча, але нічога не змог прачытаць на ім. «Боб», — сказаў Флорес, — «дзе ў Слейтана захоўваўся гардэроб? Правядзі мяне і пакажы». Боб, не выказаўшы здзіўлення пры выглядзе Флореса на месцы Слейтана, быў уражаны падкрэслена ветлівым зваротам новага губернатара замест ранейшага, фамільярнага. Але ў гэтым у Флореса быў свой разлік – паказаць розніцу ў змененым становішчы. І ён не памыліўся. Боб як-небудзь змаршчыніўся і, паспешліва кішучы да выхаду, адказаў паважна ветліва. «Прашу вас». Яны ўвайшлі ў вялікую паўцёмную каюту, пераўтвораную ў гардэробную. 2 сцэны былі заняты шафамі. Амаль палову каюты займалі велізарныя куфры з чорнага дуба з разьбой, абкованы пазелянелай меддзю з серабром. Негр адкрыў высаўныя дзверцы шаф. У іх у вялікім парадку віселі касцюмы розных эпох, прафесій, нацыянальнасцей, як у касцюмернай вялікага опернага тэатра. «Вось грамадзянскія касцюмы», — патлумачыў негр, дастаючы пахнуўшыя вільготнасцю старадаўнія сюртукі з высокімі каўнерыкамі, шырокімі адваротамі, каляровыя і шаўковыя камізэлькі. Флорес адмоўна пахітаў галавой. У другой шафе былі больш сучасныя касцюмы, смокінгі, сюртукі і нават фракі. Не тое. Перад гардэробам з марскімі форменнымі касцюмамі Флорес спыніўся некалькі даўжэй. Ён памацаў рукой адну тужурку з выдатнага англійскага сукна, касцюм капітана, а падумаўшы пра нешта, таксама зачыніў і гэты шаф. «Не тое, Боб, і гэта ўсё?» «Ёсць яшчэ тут», — адказаў негр, паказваючы на куфры. «Адкрыйце». Не без цяжкасці Боб падняў цяжкія вечкі. Флорес здзівіўся, не адчуўшы паху вільготнасці і гніення. Вечкі былі так добра падагнаныя, што ўнутры куфраў было цалкам суха. Калі негр падняў чысты кавалак палатна, акуратна зачыняючы касцюмы, у Флореса міжволі вырвалася ўскліканне, і вочы яго загарэліся. Тут былі складзены каштоўныя іспанскія касцюмы, крой якіх паказваў, што ім не менш за 200 гадоў.
Камзолы з аксаміту бархату, маліновыя, блакітныя, чырвоныя, былі расшытыя золатам і ўпрыгожаныя жэмчугам. Манжеты і фрэзы, вялікія каўняры ў некалькі радаў з найтанчайшага карунка, шаўковыя шнуры бізет, блонды колеру небелага палатна — усё гэта дзівіла сваёй раскошай і тонкасцю працы. Жаночыя касцюмы былі яшчэ больш раскошныя. Доўгія, з рукавамі, што віселі да падлогі, з зубчастымі выразамі ў краях, гэтыя яркія шаковыя парчовыя і бархатныя сукенкі былі цяжкія ад нашытых смарагдаў, рубінаў, жэмчугу. «Якое багацце», — падумаў Флорес. «А мы харчуемся адной рыбай». Ён адабраў некалькі касцюмаў. «Аднясіце ў мой кабінет, а панчохі і абутак. Усё ёсць». І, згінаючыся пад цяжарам ношы, Боб перацягнуў касцюмы ў каюту Флореса. Застаўшыся адзін, Флорес выбраў цёмна-вішнёвы вышыты срэбрам камзол і апрануўся. Калі ён зірнуў на сябе ў люстэрка, то сам быў здзіўлены эфектам. Ён ператварыўся не толькі знешне, але, здаецца, і ўнутрана. Адкуль гэта суровая годнасць, гэты ўпэўнены погляд, гэтыя плаўныя жэсты? Ён пстрыкнуў пальцамі і сказаў негру, які здзіўленнем засяродзіўся на яго: «Запрасіце місіс Мэгі». «Місіс Мэгі!» Негр паспешліва кінуўся выконваць загад. Флорес трохі памыліўся ў эфекце. Увайшоўшы, Мэгі сур'ёзна спужалася, калі, адчыніўшы дзверыкі, убачыла ззяючага срэбрам і жамчугам іспанскага гранда. Нават смех Флореса не адразу прывёў яе да сябе. «Адзенчык, вось твой касцюм», — сказаў Флорес, паказваючы на блакітную сукенку. Мэгі, апранутая больш, чым проста, у лёгкую блузку і кароткую латаваную спадніцу, ледзь-ледзь кранулася сукенкі і стаяла ў нявызначанасці. «Ну што ж ты?» Я нават не ведаю, як яе надзець. Сапраўды сказаць, Флорес не больш за яе ведаў усе складаныя часткі ўсіх гэтых бізет і блондаў і не мог аказаць ёй дапамогі. Але прыроднае пачуццё жанчыны дапамагло Мэгі знайсці месца кожнай прыналежнасці туалета. І пакуль Флорес папраўляў канцы шаліка і прымяраў перад люстэркам шпагу з залатым эфесам, яна таксама была гатовая. Аглядзеўшыся, яны глядзелі здзіўленнем адзін на аднаго, не пазнаючы і захапляючыся. Сапраўды гэта была выдатная пара. Смяглы, загарэлы Флорес быў вельмі эфектны. «Чорт вазьмі, але ж яна сапраўдная прыгажуня! Дзе былі мае вочы?» — падумаў Флорес. «Цяпер можна пачынаць урачысты прыём», — сказаў ён гучна і, выклікаўшы негра, аддаў загад сабраць усіх. Гэта таксама было навіной. Слейтан нікала навіной. Слейтан нікога не пускаў у свой кабінет. Каб на востраў загінуўшых караблёў раптам прыбылі людзі з іншай планеты, гэта наўрад ці зрабіла большае ўражанне. Усе астравіцяне літаральна акамянелі ад здзіўлення. Нават гісторык Людерс стаяў, прыадчыніўшы рот, з відам крайняга здзіўлення. Калі ўсе сабраліся, Флорес звярнуўся з прамовай: «Грамадзяне, астравіцяне, дзяўбыцы! Непачуццё асабістага славалюбства змусіла мяне надзець гэты касцюм, а жаданне падтрымаць годнасць слаўнага вострава загінуўшых караблёў. Мы паднім гэтая годнасць яшчэ вышэй. Для выканання намечаных мной мэтаў мне патрэбныя памочнікі. Вы Отара?» І Флорес выпрабавальна паглядзеў на ірландца. «Прызначаецеся маім асабістым сакратарам. Пры дакладах і на святкаваннях вы будзеце з'яўляецца ў гэтым камзоле. Ён паступае ў ваша поўнае распараджанне». І Флорес указаў на прыгожы цёмна-сіні касцюм. Отара моцна пачырваніў, і Флорес не без задавальнення заўважыў, што ірландзец польчаны. «Адзін сапернік менш», — падумаў новы губернатар. «Вы, Боко, прызначаецеся». Флорес пачухаў лоб, таксама маім сакратарам. «Вось ваш прыдворны касцюм», — Бокко паважна пакланіўся. «Другі сапернік менш», — адзначыў Флорес. «Хто яшчэ? Людерс. Ён небяспечны, але ўсё ж на ўсякі выпадак». «А вы, Людерс, вы чалавек вучаны? Я прызначаю вас саветнікам па справах калоній. Вашаму званню пасуе камзол чорнага аксаміту з срэбрам. Дзіўная рэч. Нават Людерс, дагэтуль менш за іншых звяртаючы ўвагу на свой касцюм і хадзіўшы ў нейкіх выдратах, таксама выглядаў польчаным. Аднак назначэнне яго вельмі здзівіла. «Дзякую за гонар, але якія ж у нас справы з каланіямі, калі мы адрэзаны ад усяго свету?» «Так, але мы можам пашырыць нашы валаданні, і ў нас будуць калоніі». Астравіцяне пераглянуліся. Ці не звар'яцеў ад залачонага камзола іх новы губернатар. Але Флорес быў спакойны і ўпэўнены ў сабе. «Вы ведаеце», — працягваў ён, «што пабач з нашым востравам, у 2 кіламетрах не больш знаходзіцца іншы невялікі астравок з загіблых караблёў. Ён блізкі, але да гэтага часу мы не маглі нават наведаць яго. Саргасы ахоўвалі яго. Цяпер мы арганізуем экспедыцыю і далучым яго да нашых валаданняў.
Усім спадабалася гэтая ідэя, і астравіцяне шумна выявілі адабрэнне. І яшчэ адно, нам няма чаго эканоміць і сціпліць, калі мы бязмежна багатыя. Усім будуць выдадзены новыя касцюмы для будняў і свят. Я дам вам таксама стрэльбавыя патроны, і вы будзеце паляваць на птушак. Думаю, рыба ўсім надакучыла. А каб птушка здавалася смачнейшай, мы выпечам хлеба і адкаркуем бочку добрага старога іспанскага віна. Ура-а! Няхай жыве губернатар Флорес! Крычалі захопленыя да найвышэйшага пункту астраўцы, а Отара і Бока гучней за ўсіх. Калі Флорес і Мэгі засталіся адны, Мэгі паглядзела на мужа закаханымі вачыма і сказала: «Паслухай, Флорес, я нават не чакала». «Чаго? Што ты так умееш? Добра кіраваць?» І Флорес, заўсёды адлюдны, назаўсёды сумны і змрочны, засмяяўся. 3. Курэц апіуму. Лёгкі, шышызаваты туман завёў востраў загінуўшых караблёў. Зламаныя мачты і жалезныя трубы параходаў, як прывіды, маячылі ў тумане. Стары Бока і кітайскі Хао Жэнь сядзелі на палубе старой брыгантыны. Кітаец сядзеў нерухома, як статуэтка, падабраўшы ногі і паклаўшы далоні рук на калені, і глядзеў на высокую мачту. Бока рамантаваў сетку і ад нуды распытваў кітайца пра яго радзіму і блізкіх людзей. Нарэшце ён спытаў кітайца, ці быў той жанаты, якая сіцень прабегла па твары тайтайца. «Не быў», — адказаў той і дадаў цішай. «Нявеста была добрая дзяўчына. І што ж ты? Нельга. Прозвішча адно. Сваячка. Не, проста прозвішча. Закон такі». Сваім няспраўдлівым пытаннем Бока абудзіў у душы кітайца нейкія далёкія ўспаміны. Ён заварушыўся і падняўся. «Пайду я», — заявіў кітаец. «Ды куды цябе цягне? Зноў свой дурман пайдзеш курыць. Сядзі». Але кітаец ужо няўпэўнена, хістаючыся, накіраваўся па мастках да аддаленага барка. Бока пахітаў галавой. Згубіцца хлопец. І так ужо на што стаў падобны. Бока не памыліўся. Хао Жэнь пайшоў курыць апіум. У адным са старых караблёў кітаец ніяк знайшоў запас гэтага атрутнага сродку і з тых часоў з захапленнем аддаўся курэнню. Яго твар пабляднеў, стаў жоўты, як салома, вочы глыбока запалі, глядзелі стомлена, без выраза, рукі сталі дрыжаць. Калі даведаліся пра яго запал, яму строжай закацілі курыць, баючыся пажару. Ще капітан Слейтан некалькі разаў жорстка караў Хао Жэня, замыкаў яго ў трюм, трымаў у голадзе, патрабуючы, каб кітаец выдаў запасы апіуму, але не змог зламаць упартасць кітайца. Яго хутчэй можна было забіць, чым прымусіць аддаць апіум. Ён добра схаваў запасы і умеў курыць, як толькі нагляд за ім слабнеў. Хао Жэнь прыйшоў на стары барк, які стаяў каса пад вуглом амаль у 45 градусаў. Пад абаронай гэтага нахілу, што хаваў яго ад позіркаў астраўлян, ён і наладзіў сабе курыльню каля самай вады. Дрыжачымі ад хвалявання рукамі ён прыгатаваў усё для курэння і прагна ўцягнуў саладкаватую дымку. І паступова туман стаў набываць залаты адценне. Клубы залатых воблакаў згуртваліся ў доўгую стужку, і ўжо гэта не стужка, а рака, вялікая блакітная рака. Жоўтыя палі, жоўтыя скалы, домік, выдоблены ў скале з ляцячым паветру папяровым цмокам каля ўваходу. Бацька стругае каля дома, па кітайскай звычаю, не ад сябе, а да сябе. Па рацэ плыве рыбак, стоячы на карме і круцячы вяслом. Усё такое блізкае, знаёмае, роднае. На беразе ракі квітнеюць ірысы, цудоўныя ліловыя ірысы. Калі Хао Жэнь ачымаўся ад дурману, ужо стаяла ноч. Туман рассеяўся. Толькі асобныя яго шматочкі, як прывіды, хутка несліся на поўнач. Было ціха. Зрэдку плюхаўся рыба, з-за гарызонту падымалася чырвоная пуня. Яна не адбівалася ў вадзе. Вадзяныя раслінікі, як матавае шкло, толькі слаба адсвечвалі. Толькі дзе-нідзе, у невялікіх палынях, у месцах свабодных ад вад раслей, вада запальвалася месячным святлом. Непадалёк ад вострава, прама па вадарасцях, рухаўся сілуэт, які выразна вылучаўся на фоне ўзыходзячай поўні. Кітаец працер вочы і стаў углядацца, знаёмая пастаць. Ну, так, канечне, гэта ён, нябожчык капітан Слейтан, на ім толькі няма тужуркі, але мёртвыя не адчуваюць начной вільготнасці. Навошта ён блукае тут? Чаго яму трэба? Зубы Хао Жэня пачалі выбіваць дроб. Раніцай кітаец шаптаў на вуха свайму сябру Бока. Капітан хадзіла. Слейтан хадзіла ноччу па вадзе. Сам відаць. Дрэнна нябожчыка пахавалі. Вельмі дрэнна так чалавека хаваць. Вось і ходзіць. Дрэнна будзем... Бока са спачуваннем глядзеў на кітайца і думаў, згублены бедалага зусім розуму пазбавіўся ад праклятага зеля. Праз некалькі дзён гэта размова паўтарылася. Кітаец зноў бачыў мёртвага капітана, які павольна гуляў па моры. Бока не вытрымаў.
абыдаў мяне са сваім пакойнікам. Вось што, я буду сёння з табой дзяжурыць ноччу. І глядзі ў мяне, калі ты ўбачыш, а я не ўбачу, давядзецца вам двум нябожчыкам шпацыраваць па моры разам. Брашу цябе ў ваду, каб ведаў. Ноч стаяла цёмная. Неба было густа зацягнута хмарамі. Дребежыў дождж, бока злаваўся, захінаючыся ў латаны плашч. Каля гадзіны ночі ў цемры, недалёка ад вострава, бока першым заўважыў цень чалавека. Было так цёмна, што цяжка было адрозніць абрысы пастаці. Але нешта падобнае на чалавека сапраўды ішло па вадзе і знікла ў змроку. Бока адчуў, як у яго халадзеюць рукі. «Бачыш?» – шапнуў кітаец, хапаючыся траслёўскай рукой за плячо Бока. Шш! Яны сядзелі да раніцы, не ў стане ад страху варухнуцца. Толькі калі зайшло сонца, Бокка ўздыхнуў з палёгкай. Скора вестка аб прывідзе капітана Слейтана абляцела ўсіх жыхараў вострава і дасягнула Флорэса. Ён не верыў у прывіды, але гэтая вестка пра блукаючы прывід Слейтана ўзбудзіла яго як невыразная небяспека. Чаму яны бачылі менавіта Слейтана? Што яны шкадуюць яго? Абвінавачваюць мяне за тое, што я кіну Слейтана ў мора, замест таго, каб паспрабаваць аказаць яму дапамогу. Але ж ён быў паўмёртвы. Ці глупствы. Людзі проста ад нуды вар'яцаюць. Трэба хутчэй іх разважыць, думаю Флорэс. А вечарам ён тайна выклікаў да сябе Бока і прасі яго правесці да таго месца, дзе яны бачылі здань. Але ні ў гэтую, ні ў наступную ноч прывід не з'яўляўся. Флорэс павесялеў. Вось бачыш, я ж казаю вам, што гэта адно ўленне, дастаткова глупстваю займацца. Прашу заўтра прыйсці да мяне на нараду. Нам трэба абдумаць план экспедыцыі. І не забудзьце апрануць свой афіцыйны касцюм. Вы штосьці даўно яго не апраналі. Берагу, прастадушна адказаў Бока. Вялікая каштоўнасць. На наш век хопіць Бока. Фівет. Знікшы востра. Яшчэ з вечара вызываючы ўвайшоў у паласу, свабодную ад саргасаў. А рана раніцай, калі сужонкі гэтлінгі выйшлі на палубу, дык убачылі, што вакол прасціраецца сіняя гладзь акіяна, паверх якой толькі дзе-нідзе мігцяць невялікія плямы саргасаў. Дзіўна, няўжо мы так ухіліліся на поўдзень? Спытаў гатлінг прафесара Томсана, які разглядаў нейкую невялікую рыбу, якая трапіла ў сетку. Мы ідзём самым краем цёплага плыні, дзе яно змагаецца з халоднымі. Гэтыя халодныя плыні і аднеслі ў бок частку вадрасцей. Заўтра мы павернём на поўнач у самую гушчу саргасаў. Якая дзіўная рыба! Ускрыкнула Вівіяна. Паглядзі, Рэджы. Галава рыбы была аснашчана шырокім авальным шчытом, складзеным з чарапіцападобных пласцінак. Ніжняя частка цела ў яе была афарбавана ў больш цёмны колер, чым верхняя. Томсан асцярожна апусціў рыбу ў вялікі таз з вадой. Рыба адразу павярнулася на спіну і шчыльна прыклала шчыток да дна таза. «Ну-ка, вазьміце рыбу», – прапанаваў Томсан. Гэтлінг узяў рыбу за хвост і паспрабаваў падняць, але дарэмна, рыба быццам прыросла да дна таза. Томсан смяяўся. «Бачыце, якая дзівосная рыба? Гэтая чынеіда або рыба-прыліпака». Пра гэтую рыбу ў старажытнасці хадзілі цэлыя легенды, быццам яна, прыліпаючы да падводнай часткі карабля, можа затрымаць яго ход. Вось глядзіце, і Томсан, хоць і не без цяжкасцей, адарваў прыліпалу ад таза. «Прафесар, у моры плавае цэлая статка чарапах», – далажыў асістэнт Томсана Мюллер. «Ці не дазволіце вы мне паахвочвацца на іх вось з гэтай маленькай рыбкай? Я бачыў, як гэта робяць тубыльцы ў Афрыцы». Атрымаўшы дазвол, Мюллер надзеў на хвост рыбы кальцо з моцным шнурам і кінуў яе ў ваду. У празрыстай вадзе былі бачны ўсе рухі рыбы. Зрабіўшы некалькі няўдалых спроб вырвацца, яна пачала падплываць да вялікай чарапахі, якая, мабыць, мірна спала на паверхні акіяна. Эхенеіда прыліпла да брушнога шчыта чарапахі. Мюллер пацягнуў вяроўку. Чарапаха заметалася, але не магла аддзяліцца ад прыліпалы і праз хвіліну была выцягнутая разам з рыбай на палубу судна. «Брава!» Вівіяна запляскала ў далоні. На палубе з'явіўся Сімпкінс. Ён толькі што ўстаў і шчурыўся ад яркага сонца. Попыхваючы трубачкай, Сімпкінс абыякава паглядзеў на чарапаху і прашаптаў з кута рота. «Суп з чарапахі? Гэта будзе няблага. А гэта што за п'яўка? Гэта не п'яўка, а рыба прыліпала. Чарапаха, Сімпкінс, прызначана не для супа, а для навуковай калекцыі». «Глядзіце, якая прыгажасць!» – усклікнула зноў Вівіяна, паказваючы на мора. Над паверхняй акіяна ляцелі рыбы. Цэлыя чарады іх паднімаліся над вадой і праляталі значную адлегласць у некалькі дзесяткаў метраў, падтрымліваючыся пярэднімі плаўнікамі, якія ў іх пераўтвораны як бы ў крылы. Усе залюбаваліся гэтым відавішчам. «Дактилоптерес, лятучкі», – патлумачыў прафесар Томсан.
Няўжо і ўсе птушкі выйшлі з мора? Запыталася Вівіяна. Акіян – калыска ўсяго арганічнага жыцця на зямлі. Вы бачыце лятаючых рыб, але ёсць і такія рыбы, якія прагульваюцца па сушы і нават узлазюць на карані дрэваў. Усе гэта продкі земнаводных і птушак. Вельмі цікава, сказаў абыякава Сімпкінс. Але, здаецца, мы збіраліся на пошукі не толькі чарапах і прыляпак, але і вострава загінуўшых караблёў. Мы ж заходзім усё далей на подзень і ўжо выйшлі з пояса Саргас. Хутка наступіць дажджлівы час і так ужо часта даждза, калі ж мы зоймемся востравам. Трыванне, Сімпкінс. Сёння мы паварочваем на поўнач, і з кожнай гадзінай вы будзеце бліжэй да мэты. Сімпкінс паціснуў плячыма з такім выглядам, як бы хацеў сказаць «Ах, ужо гэтыя навукоўцы!» і, заклаўшы рукі ў кішэні, стаў глядзець на мора, сплёваючы праз борт. «А вось і акула!» – крыкнуў ён, ажыўшы. Відавочна, і ў моры яго цікавіў толькі злачынны элемент. «Ого, якая вялікая! Толькі чаму яна белая?» «Так, гэта цікавы экземпляр», – сказаў Томсан. «Тыповая прадстаўніца саргасавага мора». Саргасы затрымліваюць сонечнае святло, і мясцовыя акулы, відавочна, не загараюць так, як іх браты, што жывуць у адкрытых месцах. Скура мясцовых акул застаецца без пігмент-акрасы. Акула плыла побач з караблём. Яе рухі былі хуткія, моцныя і прыгожыя. Матросы ўжо падрыхтавалі вяроўку і мазалі салам жалезны кручок. «А чаму акула не есць гэтых маленькіх рыбак, якія круцяцца вакол яе?» – спытала Вівіяна. Гэта рыба-лоцман, неразлучны спадарожнік акулы. У гэты час кручок з прынадай быў кінуты. Першаю заўважыла прынаду рыба-лоцман. Яна абнюхала прынаду і хутка падплыла да акулы, стараючыся звярнуць яе ўвагу на здабычу. «Вось табе і на, падводчыца!» – перакладаў Сімпкінс падзеі на мову крымінальнай практыкі. Акула павярнулася, заўважыла здабычу і прагна схапіла кручок у рот. «Чорт вазьмі, гэта ўжо была правакацыя з боку рыбы-лоцмана!» – усклікнуў Сімпкінс. Акула кінулася і так рванула вяроўку, што два матросы ўпалі на палубу, і карабель лёгка нахіліўся. Пачалася барацьба. Маракі то апускалі вяроўку, то падцягвалі, падцягваючы ўсё больш стомленую жывёлу. Прайшло не менш, чым гадзіна, пакуль далося выцягнуць акулу на палубу. Стамлёная яна ляжала як мёртвая. «Ага, трапілася, галубка!» – з трыумфам сказаў Сімпкінс, падыходзячы да акулы. «Біцца аб заклад», – сказаў Гатлінг. «Што вы шкадуеце, Сімпкінс, аб адсутнасці акулы рук? Чаму? Вы б надзелі на іх бранзалеты». «Яшчэ прыліпала!» – з здзіўленнем усклікнула Вівіяна, убачыўшы рыбу, што прысмакталася да жывата акулы. «Звычайная рэч», – адказаў Томсан. «Прыліпалы часта робяць гэта і маюць трайную карысць для сябе. Так сказаць, бясплатны праезд, поўную бяспеку ад іншых драпежнікаў пад прыкрыццём страшнага для ўсіх насельнікаў мора ворага і нейкія дробязі ад багатага стала пражэрлівых акул». «Карацей кажучы, усюды адно і тое ж», – заўважыў Сімпкінс. «Вакол вялікіх злачынцаў заўсёды круціцца дробнае жульё для дробных даручэнняў». «Яшчэ трохі, Сімпкінс, і вы напішаце навуковую працу. Злачынны свет насельнікаў мора», – сказаў усміхаючыся Гэтлінг. Сімпкінс падышоў бліжэй да акулы і раптам, упіўшыся рукой за прыліпала, пачаў цягнуць. «А ну-ка, паглядзім, ці ўтрымаешся ты?» Прыліпала быццам прырасла да жывата акулы. Тады Сімпкінс са сілай дрануў рыбку. Акула нечакана скалыхнулася велізарным цэлам і стукнула Сімпкінса хвастом з такой сілай, што ён, замахваючыся ў паветры нагамі, пераляцеў цераз борт і ўпаў у мора. Прафесар Томсан узрушана крыкнуў матросу: «Хутчэй кідайце вяроўку!» Гэтлінга здзівіла гэтае ўзрушэнне і паспяшнасць навукоўца. Сімпкінс быў нядрэнным плыўцом, купанне ж у цёплай, амаль гарачай вадзе не пагражала прастудай. Але Томсан баяўся іншага. Ён ведаў, што акулы часта праходзяць з граямі. Там, дзе плавала адна, могуць аказацца іншыя. І ягоныя страхі аказаліся небеспадстаўнымі. Непадалёку сапраўды раптам з'явіліся невядомым чынам узніклыя акулы. Яны хутка набліжаліся да Сімпкінса, які яшчэ не заўважыў іх. Тым часам карабель ужо аднесла на некалькі метраў ад Сімпкінса. «Хутчэй, Сімпкінс, хутчэй!» – крычалі яму. Капітан аддаў загад спыніць машыну, а разумныя матросы, не чакаючы загаду, з ліхаманкавай паспешнасцю спусцілі шлюпку. «Чаго вы хвалюецеся? Я плаваю як корк!» – крыкнуў Сімпкінс, яшчэ не падазраючы небяспекі, але бачачы, што ўсе погляды накіраваны не на яго, а некуды ў мора, азірнуўся, апалонеў ад жаху і пачаў адчайна працаваць рукамі і нагамі. Але намоклае адзенне замаруджвала плаванне. Калі шлюпка з 3 матросамі падплыла да Сімпкінса, акулы ўжо былі каля яго.
Адна з іх, падплыўшы пад Сімпкінса, ужо павярнулася на спіну і раскрыла сваю шырокую пашчу, усаджаную некалькімі радкамі зубоў. Але нехта з матросаў садзіў у адкрытую пашчу вясло, якое момантальна было раздрабнёна ў дробныя штукі. І гэта выратавала Сімпкінса. Іншы матрос дапамог яму ўзлезці ў шлюпку. Драпежнікі, разлаваныя тым, што здабыча ўцякла ад іх, бяліся каля шлюпкі, спрабуючы перавярнуць яе. Некалькі разаў ім амаль удавалася гэта. Шлюпка круцілася, нахілялася, зачарпала краем ваду. Матрос адбіваўся абломкам весла, іншыя ў серадзей на грэблі. Нарэшце, з вялікай цяжкасцю матросы і Сімпкінс прычалілі да борту і ўзлезлі на вызываючы. Усе з палёгкай уздыхнулі. Сімпкінс цяжка дыхаў. З яго адзення вада сцякала на палубу, раствараючыся лужамі. «Дзякуй вам», — нарэшце прамовіў ён. «Пайду пераапранацца». І далёка абыходзячы ляжачую акулу, шлёпаючы мокрымі нагамі, Сімпкінс спусціўся ў каюту. Навуковая калекцыя Томсана хутка расла. Марскія іглы і канькі, актэннары, лятучыя рыбы, ёж-рыба, племістыя сіянеры, крабы, крэветкі, малюскі, вытанчаныя гідроідныя паліпы, кладакарыны і сальпы красаваліся ў банках са спіртам у выглядзе чучалы шкілетаў, запаўняючы лабараторыю і сумежныя каюты. Вызываючы павярнуў на поўнач і ішоў па суцэльным дыване водарасцей. Нягледзячы на частыя дажджы, Томсан нястомна займаўся даследаваннем Саргасава мора. Гатлінг дапамагаў яму, і час праходзіў непрыкметна. Увечарах пасля вячэры яны ўсаджваліся ў тульна-мэбляванай каюце і слухалі займальныя аповеды Томсана аб насельніках мора, дзіўным незвычайным свеце, які зусім не падобны на знаёмы надводны свет. З усіх удзельнікаў экспедыцыі адзін Сімпкінс сумнічаў і адчуваў сябе няшчасным. Яго арганізм прывык да пастаяннага руху. Нервовы пад'ём, неадлучны ад рызыкоўных прадпрыемстваў, быў яму патрэбны як наркотык. І ў гэтай спакойнай абстаноўцы Сімпкінс адчуваў сябе хворым. Пазяхаючы, ён бадзяўся па караблю, перашкаджаў усім, ад капітана да качагара, бурчаў, паліў і пагардліва пляваў у мора. Стаялі хмурыя, шэрыя дні, часам туман ахутваў усё белай заслонай. У гэтай частцы акіяна не было небяспекі сутыкнуцца з праходзячым караблём, і таму вызываючы ішоў без затрымкі. Толькі зрэдку на ўсялякі выпадак завывала сірэна, і гэты гук навадзіў жах. «І дзе гэты востраў згубіўся?» – бурчаў Сімпкінс. А востраў загінуўшых караблёў сапраўды быццам змыла з паверхні акіяна. Па ўсіх разліках ён павінен быў знаходзіцца ў гэтых месцах. Вызываючы, падзяўся ў самым цэнтры Саргасава мора, змяняючы напрамак, але вострава не было. Міналі дні за днямі, а вакол было тое ж самае шырае неба, карычневая паверхня саргасаў, непраглядная далеч у тумане. Ужо не толькі Сімпкінс, але і Гатлінг пачалі хвалявацца, ці ўдасца ім знайсці востраў, не пазначаны ні на адной карце. Аднойчы ўвечары ўсе сабраліся абмеркаваць сітуацыю. Капітан паціскаў плечамі. «Што ж я магу зрабіць? Мы шукаем як сляпыя. Так мы можам плаваць год і без ніякага выніку. Наша падарожжа зацягнулася. Каманда выказвае незадаволенасць. У гэтым балоце толькі жаба ўлавіць», – бурчаць маракі. «Што ж вы прапануеце?» – спытаў Гатлінг. Капітан зноў паціснуў плячыма. «Я прапаную спыніць гэтыя бескарысныя пошукі і вярнуцца». Гатлінг задумаўся. «Ваша меркаванне, прафесар?» Томсан развёў рукамі. «Што я магу сказаць? Кожны дзень плавання збагачае навуку. Але калі ўсе вырашаць вярнуцца, я, вядома, не буду пярэчыць». «Добра, вы абараняеце інтарэсы навукі», – спыхнуў Сімпкінс. Ён раптам аказаўся самым гарачым абаронцам навукі, зрэшты толькі для таго, каб працягваць пошукі вострава. «Пярэчце, патрабуйце, настойвайце. А капітан, і вы таксама добрыя. Бессэнсоўнае блуканне не знойдзем. Ды ведаеце вы, па якіх месцах мы плаваем? Можа быць, вось на гэтым самым месцы Калумб праплываў». І таксама маракі бурчалі. А Калумбу, як думаецца, лягчэй было Амерыку адкрыць ці шлях у Індыю. Тады ўсе былі ўпэўненыя, што ніякай Амерыкі няма і што карабель можа дайсці да краю зямлі і зваліцца чорту на рогі. Але Калумб не спалохаўся і знайшоў. І мы знойдзем. Як бы ні комічна выглядала гэтая прамова ў вуснах Сімпкінса, але яго нечаканая красамоўнасць зрабіла ўражанне, і капітан крыху збянтэжаны адказаў. Так, але Калумб усё ж ішоў у адным кірунку. У яго былі свае гандлёвыя разлікі, і яны яго не падвялі, хаця ён знайшоў не той яна, што шукаў. А мы проста кружымся на месцы. Вось калі б вы былі такі ласкавы указаць мне дакладны кірунак, я не буду кружыцца, ужо з крыху пакрыўджаным тонам закончыў капітан. У марскай справе я нічога не разумею. Але што тычыцца пошукаў,
«Дык тут я нешта разумею», – адказаў Сімпкінс. «Кожная прафесія стварае свае навыкі, дысцыплінуе думкі ў вядомым кірунку. Я шмат думаў пра тое, як знайсці востраў, і, здаецца, прыдумаў. Гэта таксама доўгі шлях, але ён хутчэй прывядзе нас да мэты. Скажаце, Гатлінг, як у першы раз мы трапілі на востраў. Была бура, параход трапіў у аварыю, вы ж самі ведаеце. Далей, вінт і руль аказаліся зламанымі і нас панесла. Вось-вось, гэта самае. Вінт і руль аказаліся зламанымі і нас панесла. А што, калі б і нам зламаць руль і вінт? Спытаў Сімпкінс. Вівіяна і астатнія паглядзелі на Сімпкінса з непрыхаванай трывогай. Ён заўважыў гэта і засмяяўся. Не бойцеся яшчэ не звар'яцаў, аб руле і вінце я сказаў метафарычна. Спынім машыну, перастанем кіраваць рулём і будзем сачыць за цячэннем. Вось што я прапаную. Нас жа панесла да вострава нейкім цячэннем, ці не так? Гатлінг кіўнуў. Запомнім гэта, па-першае. І Сімпкінс заклаў адзін палец. Калі з загінуўшых караблёў утварыўся цэлы востраў, то відавочна, унутры Саргасава мора існуюць пастаянныя цячэнні, якія адносяць усе караблі, што трапілі ў аварыю да аднаго месца. Праўда? Так. 2. Заклаў Сімпкінс другі палец. Нус, а вывад ясны. Мы будзем павольна рухацца па крузе, спыняючы час ад часу машыну і сачыць, ці няма цячэння, якое б несла карабель у глыб мора. Гэтае цячэнне і прывядзе нас да вострава. У гэтым увесь фокус. І Сімпкінс пераможна падняў 3 пальцы. План зацікавіў не толькі капітана, але і Томсана. Унутраныя цячэнні Саргасавага мора, над гэтым сапраўды варта падумаць. Да гэтага часу вывучалася толькі цячэнне Гальфстрыму вакол Саргасавага мора. Адкуль могуць узнікаць моцныя падводныя цячэнні ў Саргасавым моры? Спытала Вівіяна. Вы хочаце, каб я даў вам адказ на адно з самых складаных пытанняў акіянаграфіі, адказаў Томсан. Якія прычыны выклікаюць марскія цячэнні? Самі вучоныя яшчэ не прыйшлі да згоды ў гэтым пытанні. Адны тлумачаць узнікненне цячэнняў дзеяннем прыліваў і адліваў. Другія – рознасцю шчыльнасцяў вады, нарэшце трэція галоўную ролю аддаюць вятрам. Магчыма, гэта і будзе найбольш верагодным рашэннем. Па крайняй меры, кірунак марскіх цячэнняў супадае ў сярэднім з кірункам галоўных паветраных цячэнняў. І яшчэ больш дакладна, што мы маем сукупнасць шэрагу прычын. Калі Сімпкінс мае рацыю і ўнутры Саргасавага мора існуе унутранае цячэнне ў напрамку да вострава загінуўшых караблёў, то яно можа быць адгалінаваннем ці адхіленнем галоўнага цячэння Гальфстрыму. Такія адхіленні часцей за ўсё выклікаюцца нейкімі механічнымі перашкодамі на шляху галоўнага цячэння. Але якія ж механічныя перашкоды могуць быць сярод акіяна? Задала новае пытанне Вівіяна. Тут няма ні астравоў, ні мелякаў. А падводныя горы, вы забыліся пра іх. Уявіце сабе, што некалькі ўсходняй пад вадой знаходзіцца хрыбет, які перасякае Гальфстрым. Уявіце далей, што ў гэтым хрыбце ёсць вузкі праход, ушчэле, скіраванае сваім выхадам да вострава, які гуляе з намі ў хованкі. Гальфстрым – гэта сапраўдная рака, воды якой нясуцца са скорасцю 2,5 метраў у секунду. Уся гэтая маса хуткаплыннай вады напірае на горны хрыбет, знаходзіць толькі адзін вузкі праход і імкнецца ў яго. Вось вам і ўнутранае цячэнне Саргасавага мора. І яно, напэўна, існуе. Інакш не было б і вострава, адгукнуўся Сімпкінс. Так, мабыць, савет Сімпкінса нядрэнны, пагадзіўся капітан. Што ж, паспрабуем зламаць руль і вінт, як вы кажаце. І калі мы знойдзем востраў, уся гонар адкрыцця Амерыкі будзе належаць вам, сказаў Гатлінг, звяртаючыся да Сімпкінса. К чорту востраў. Мне трэба знайсці пэўныя дакументы, ну а разам з дакументамі я знайду, дарэчы, і востраў. Вялікія падзеі. Над рэзідэнцыяй губернатара вострава загінулых караблёў на высокай шчогле развяваў вялікі сцяг з блакітнага шоўку з прышытай на ім карычневай вянком з водарасцяў і залатым арлом з распасцёртымі крыламі ў сярэдзіне. Гэта таксама была выдумка Флорэса. Ён прымусіў Мэгі шыць цэлы тыдзень. І калі сцяг быў гатовы, яго ўзнялі з вялікай урачыстасцю. Флорэс у залатым кафтане, акружаны сваімі стракатымі, як папугаі, саноўнікамі, сказаў адпаведную прамову. «Астравіцяне», сказаў ён, «саргасы, адарваныя бурамі ад берагоў сваёй радзімы, былі прынесены сюды. Усе мы, як гэтыя вадарасці, таксама адарваныя ад сваёй радзімы і прынесены сюды, каб тут знайсці новую радзіму, утварыць новае грамадства. Нас няшмат. Нашы ўладанні невялікія, але затое мы можам ганарыцца тым, што незалежныя, вольныя, як гэты арол з распасцёртымі крыламі.
Вось які сімвал я ўклаў у гэты герб на нашым сцягу. Няхай жывуць саргасы, якія абараняюць нашу свабоду, няхай жыве наш вастраў. Няхай жывуць астравіцяне. Астравіцяне бурна апладыравалі і крычалі «Ура!», з захапленнем гледзячы на прыгожае палотнішча, што трапятала ад ветру. Флорэс хацеў да гэта ўрачыстага дня арганізаваць аркестр. Сярод усім вядомага скарбу, сабранага капітанам Слейтанам, знайшлося некалькі старых струнных інструментаў розных краін і народаў. Аднак струны даўно палапаліся, новых знайсці нельга было. І Флорэс ужо думаў адмовіцца ад гэтай задумы, калі нечакана ў Отары ўзнікла ідэя выкарыстоўваць марскія рупары, якіх было больш, чым жыхараў. Хоць яны маглі толькі ўзмацняць гук чалавечага голасу, але ж нагадвалі трубы духавога аркестра. Астравіцяне з захапленнем узяліся за навучанне музыцы і на ўрачыстасці ўзняцця сцяга выканалі марш астравіцян. Гэта была вельмі дзіўная музыка, дзе кожны іграў песню сваёй радзімы, стараючыся перакрычаць іншых. Атрымаўся нестройны гук, але настолькі ўражлівы і грымотны, што нават рыбы напалохана шарахаліся ў бок, заблытваючыся ў вадарасцях. Але Флорэс сваімі рэформамі ўнёс і больш глыбокія змены ў жыццё астравіцян. Ён здолеў перасварыць іх паміж сабой, і яны ўжо не ўтваралі аднароднай масы з той пары, як з'явілася арыстакратыя. Отара і Бока перасталі абедаць у агульнай сталовай, трымаліся асобна, з заразумеласцю. Простыя грамадзяне адказвалі ім пагардай і зайздрасцю. «Прекрасна», – пасміхаўся Флорэс. «Я магу спаць спакойна». У той раніцы, калі Флорэс прызначыў нараду, каб абмеркаваць план экспедыцыі на суседні востраў, Отара і Бокка, празапрана ў свае раскошныя касцюмы, ішлі да рэзідэнцыі з важным выглядам начальнікаў, недбала ківаючы галавамі астраўлянам, якія сустрэліся на шляху. І недурныя па сваёй прыродзе, але амаль што ўпаўшыя ў дзяцінства ад аднастайнага жыцця, астравіяне міжволі пабойваліся гэтага бляску і паважліва схілялі галовы. Нарада была даволі працяглай, як бы ні быў блізкі суседні вастраў, дабрацца да яго было цяжка. Можна пабудаваць лодку, але сярод водарасцяў яна ў найлепшым выпадку будзе рухацца з неверагоднымі цяжкасцямі і вялікай маруднасцю. У канчатковым рахунку прасцей за ўсё было б зрабіць плавучыя масткі. Але для гэтага трэба было шмат будаўнічых матэрыялаў, а ён быў надзвычай каштоўны на восце. Сапраўды, мора час ад часу прыносіла абломкі караблёў, але іх выкарыстоўвалі з вялікай эканоміяй для выпечкі хлеба і зрэдку гарачай ежы. Некалькі старых суднаў ужо разламалі, каб зрабіць масты паміж караблямі і параходамі. Ламанне новых суднаў азначала б зменшэнне дзяржаўнай тэрыторыі. Дапаўненнем да гэтага будаўнічы матэрыял неабходны для разрашэння кватэрнага крызісу. Праўда, загінулых суднаў было амаль больш, чым жыхароў востравава. Але справа ў тым, што гэтыя судны стаялі пад рознымі вугламі нахілу да паверхні мора. Адны ляжалі з невялікім крэнам, другія на боку, а некаторыя і зусім дном уверх. Жыць у кватэры, дзе падлога нахілена пад вуглом у 45 дору, пастаянна хадзіць па касагору, спаўзаючы ўніз і з цяжкасцю выбіраючыся наверх, задавальненне невялікае. І паміж астравіцянамі адбывалася бясконцыя спрэчкі з-за памяшканняў з больш-менш роўнай паверхняй падлогі. Каб хоць крыху разрашыць гэты кватэрны крызіс, давялося частку запаснага матэрыялу пусціць на прыстасаванне жылляў. Калі мы патрацім матэрыял на мост, то на новым востраве могуць апынуцца караблі, прыдатныя для пражывання, сказаў Отара. Частка насельніцтва эмігруе і жыллёвае пытанне вырашыцца. Калі ж нашы надзеі не спраўдзяцца, мы можам зняць дошкі з плавучага моста і такім чынам нічога не страцім. Урэшце рэшт іншага выйця не было, і на пасяджанні вырашылі будаваць мост. Астраўляне з хваляваннем чакалі выніку пасяджання, размясціўшыся на палубе Елізаветы. У аднастайным жыцці вострава самай вялікай каштоўнасцю было забаўленне, навізна ўражанняў. Рады гэтага астраўчане гатовыя былі пайсці нават на ахвяры. І калі ўсе даведаліся пра рашэнне нарады, работа закіпела. Агульнае захапленне было настолькі вялікае, што знайшліся нават валанцёры, якія ламалі ў сябе частку падлогі ці лесвіцу, простую дошку з набітымі ў паперак брускамі, каб толькі хутчэй падоўжыць мост. Эканомія, аднак, прымушала не рабіць мост шырокім. Па мосце мог прайсці толькі адзін чалавек. Але гэтая ж эканомія павялічвала час будаўніцтва, бо аднаму чалавеку ўвесь час даводзілася хадзіць за матэрыялам. Аднак і з гэтага хутка знайшлі выйсце.
Астраўчане сталі ў шырак і перадавалі адзін аднаму дошкі. За 3 дні было прайшло больш за палаву шляху. Нарэшце наступіў урачысты момант. Да вечара 5-го дня, калі ўжо сцямнела, была пакладзена апошняя дошка, якая злучыла 2 астравы. Як невялікае было жаданне адразу пайсці на новы востраў, астраўляне былі вымушаныя вярнуцца, бо Флорэс аддаў загад адкласці ўступленне на востраў да раніцы наступнага дня. Узрушаныя астраўчане амаль усю ноч не маглі заснуць і падняліся да світання ў гэты знамінальны дзень у гісторыі вострава загінуўшых караблёў. Яны сабраліся ўсе да аднаго на палубе фрэгата. Палуба карабля, які ляжаў на баку, апускалася да самай вады, адсюль пачынаўся мост. «Нашы намаганні вінчаліся паспехам», — сказаў Флорэс, звяртаючыся да астраўчан. «З першым промнем сонца мы падымем на новым востраве наш сцяг, і астраўляне рушылі ў шлях. Наперадзе ішоў Флорэс са сцягам, за ім Бока, Оара, Людерс, далей ішлі астатнія жыхары астравы. Вада плюхалася пад масткамі, дошкі хісталіся. Некалькі чалавек упалі ў ваду і са смехам залезлі назад, апутаныя вадарасцямі. Многім спадабалася гэта нечаканае дапаўненне да вапраткі. Астраўляне нахіляліся, цягнулі доўгія карычневыя вадарасці і ўпрыгожвалі сябе. Індыец зацягнуў задумліва маўклівую вайсковую песню. Перад падарожнікамі расла грамада акіянскага парахода. Ён ляжаў бокам, закрываючы сабой новы востраў. Побач з прыўзнятай над вадой кармой стаяў невялікі баркас, куды была пакладзена апошняя дошка моста. Флорэс падняўся на баркас. Востраў быў невялікі, усяго каля 10 судоў. Але астраўчан чакала невялікае расчараванне. Гэтыя суда стаялі не побач адно з адным, а на некаторай адлегласці. Прыйшлося і тут будаваць новыя масткі, каб злучыць гэтыя разбросаныя суды ў адно цэлае. Аднак вырашылі не адкладваць урачыстасці. Не без цяжкасцяў узабраліся астраўчане па нахільнай палубе парахода і на яго вяршыні ўмацавалі сцяг. Змясціўшыся на палубе, астраўчане з прагай углядаліся ў новыя для іх формы і кантуры. Верагодна, ні адна пастаноўка не прынесла столькі асалоды жыхару вялікага горада, колькі прынесла астраўчанам відавішча гэтых разбітых, скалечаных караблёў. І, можа быць, больш за ўсіх быў задаволены востравам Людерс. Карвет з адной адкрытай батарэяй з 20 гармат. Пачатак 19 стагоддзя. Ого, галандскі паруснік, прынамсі пачатку 18 стагоддзя. Вось гэта дзедочак. Эк, куды яго занесла? А вось іншы дзядок — колавы параход. Ён нарадзіўся ў самым пачатку 19 стагоддзя ў Амерыцы і нават у маладасці мог плесціся з хуткасцю толькі 5 марскіх міль у гадзіну. Тлумачыў Людерс. Аднак усеагульную ўвагу прыкавала жахлівае відавішча. На карвеце з адкрытай батарэяй на 20 гармат уся палуба была пакрыта шкілетаў. Косці, выбеленыя сонцам, асляпляльна свяціліся. На нагах шкілетаў месцамі яшчэ захаваліся лахманы, магчыма, апошнія кавалкі згнілых чаравікаў. Затое добра захавалася, хоць і праржавела зброя, гарматы, шпагі, корцікі. Астраўляне прыціхлі. Кожны ў меру сваёй фантазіі ўяўляў, якія карціны жаху суправаджалі гібель гэтых караблёў. «Трэба будзе прыбраць шкілеты», — сказаў Флорэс. «Тут дастаткова суднаў, прыдатных для жыцця. Ну што ж, на сёння досыць. Заўтра прыйдзем, навядзём астатнія мосцікі і агледзім унутры караблі». Усе неахвотна сталі спускацца. Адзін з астраўлян, паслізнуўшыся, скатаўся з палубы і упаў у ваду. Але ён, на здзіўленне ўсіх, не пагрузіўся, а застаўся ляжаць на паверхні. «Тут мелка», — закрычаў ён. Гэта зацікавіла ўсіх. Астраўляне пачалі нагамі даследаваць глебу. Высветлілася, што пад нагамі былі палубы і абломкі затопленых караблёў. Пры вядомай асцярожнасці можна было перабрацца з аднаго карабля на іншы. Астраўляне рассыпаліся па востраве, крыкамі выказваючы свае захапленне. Раптам з трюма невялікай, адносна новай баркі, пачуўся нейкі звярыны роў, а затым напалоханы крык індзейца, клічучага на дапамогу. Індзеец выскачыў з трюма і пабег. Там, звер, страшная малпа, гарыла. Усе астраўляне, як напалоханае стада, сабраліся ў адным месцы, шчыльна трымаючыся і прыхінаючыся адзін да аднаго. Яны не былі баязлівымі перад зразумелым ворагам. Але там было нейкае невядомае стварэнне. «Хто са мной?» — крыкнуў Флорэс. Бока баяўся страціць сваё высокае званне і камзол, і ён пайшоў за Флорэсам. За ім пайшоў і Отара. Флорэс асцярожна зазірнуў унутр баркі. Адтуль пачулася бурчанне. Калі вочы прывыклі да цэмры, Флорэс убачыў, што ў куцэ сядзіць істота, падобная на чалавека, голая, з вялікай касматай галавой.
Валасы яго галавы і барады, зваліўшыеся ў калтуны, падалі амаль да каленяў. На руках былі доўгія крывыя ногці. «Хто ты?» – спытаў Флорес па-англійску. Затым па-іспанску. «Хто ты?» – пыталіся аўстраўляне на розных мовах, але адказу не было. Всё ж такі было ясна, што гэта не гарыла, а чалавек неўзброены, худы, знясілены чалавек. Флорес спусціўся ўніз, схапіў незнаёмца і вынес на руках. Той нават не аказваў супраціву. Як бы проста гэта не было зрабіць, учынак Флореса падніў яго аўтарытэт яшчэ на адну прыступку. «Свяжам на ўсялякі выпак нашага палоннага і пойдзем. Час абедаць». Аўстраўляне падпарадкаваліся. Першыя астроўчане з Флоресам на чале ўжо падыходзілі да вострава загінуўшых караблёў, а заднія яшчэ знаходзіліся на новым востраве. Раптам у некалькіх кроках ад Флореса метнуўся нейкі прадмет, пачуўся выбух, масткі раскідаліся ў трэскі, і Флорес, а за ім яшчэ 5 чалавек упалі ў ваду. Аднак Флорес ухапіўся за нейкую бэльку, і калі яго зрок праясніўся, ён убачыў нешта, ад чаго ледзь не страціў прытомнасць. На востраве, каля самага краю маста з ручной бомбай у руцэ стаяў капітан Фергус Стейтан. Сапраўды ён аброс барадой і стаяў у бруднай, разарванай кашулі, але гэта быў ён. 6. Абараніць яго. Стейтан не памёр падчас страляніны пры ўцёках Гатлінга і яго сяброў. Куля перабіла яму ключыцу, але рана не была смяротнай. Зброшаны Флоресам у ваду, ён упаў на мелкае месца, на днішча перакуленага баркаса. На яго шчасце усе астроўчане пайшлі за Флоресам, і ніхто не бачыў, што ён не патануў. З велізарным напружаннем сіл, струменячы крывёю, ён залез у трюм стаяўшага па баках парусніка. Гэты паруснік нядаўна прыбіла да вострава. «Калі я страчу прытомнасць, то памру ад страты крыві», – думае тады Стейтан. «Трэба зрабіць перавязку». Ён пачаў шукаць у трюме і знайшоў кавалак старога паруса. Сціснуўшы зубы ад болю з апошнім напружаннем свядомасці і волі, Стейтан зрабіў сабе перавязку і замлеў. Ён ачнуўся толькі ноччу. Прахалода асвяжыла яго. Галава кружылася ад страты крыві і лёгкай гарачкі. Мучыла смага. У паглыбленні палубы ён знайшоў лужыну дажджавой вады і выпіў яе да апошняй кроплі. У галаве праяснілася. Што рабіць далей? Тут яго маглі знайсці. Трэба было перабрацца на суседні востраў загінуўшых караблёў, які знаходзіўся непадалёк. Ніхто з астраўлян яшчэ не пранікаў туды. Там Стейтан мог быць у бяспецы. Адзіны толькі Стейтан ведаў, што да гэтага вострава вядзе шлях па палубах затануўшых караблёў, ледзь прыкрытых вадой. І асцярожна ступаючы, Стейтан у тую ж ноч перабраўся на востраў. Між малым і вялікім астроўмі знаходзілася некалькі разбросаных суднаў, дзе можна было знайсці ўсё неабходнае для жыцця – сухары, кансервы і нават віно. Недарэмна Стейтан пражыў шмат гадаў на востраве. Ён ведаў усе гэтыя схаваныя запасы і шляхі да іх. І начамі ён блукаў па моры, асцярожна намацваючы нагой палубы і днішчы затануўшых караблёў, якія амаль пакрывалі на паверхні мора дно вакол вострава. Забяспечыўшыся прадуктамі на некалькі дзён, ён сыходзіў на малы востраў і жыў там. Пакуль запасы не вычарпаліся. Падчас гэтых начных вылазак Стейтан і быў заўважаны кітайцам. Але Стейтан не бачыў Хао-Жэня. Калі ж кітаец стаў прыходзіць ноччу збока, каб паглядзець на цені губернатара, то ад вострага слыху Стейтана не ўскользнулі гукі, шорах, шэпт, што раптам прагучалі ў глыбокай начной цішыні. І Стейтан са здраўлення не выходзіў некалькі начэй. Таму-то Флорес і не ўбачыў яго. Стейтан не пакідаў думкі зноў заваладаць востравам. Флорес не здаваўся яму небяспечным супернікам, але ўсё ж для таго, каб выступіць адкрыта, трэба было спачатку набрацца сіл. І Стейтан адкладаў сваё выступленне, пакуль яго рана цалкам не зажыла. Калі ён, нарэшце, цалкам акрыяў, адчуў сябе зноў здаровым і моцным, то стаў абдумваць план нападу. План гэты не вылучаўся складанасцю. Ён з'явіцца на вялікі востраў, калі ўсе будуць спаць, і накіруецца да рэзідэнцыі новага губернатара. Хутчэй за ўсё, і дзяжурныя вартавыя на Елізавеце будуць спаць. Калі нават гэтага і не здарыцца, адно з'яўленне мёртвага капітана павінна паралізаваць іх жахам. У крайнім выпадку можна будзе прыбраць іх без шуму марскім кортыкам. Са спячым Флоресам Стейтан не сумняваўся, што іспанец заняў яго месца, будзе лёгка справіцца. А астравіцяне ў іх не будзе падстаў пярэчыць, бо ён толькі зноў займае сваю пасаду, подла выкрадзеную ў яго Флоресам. Аднак, калі Стейтан, уважліва назіраўшы за вялікім востравам са свайго сховішча, убачыў пачатак будаўніцтва моста,
Ён змяніў свой план. Цяпер ён зможа захапіць у палон усіх астраўлян, калі яны перайдуць на новы востраў, адрызаўшы ім шлях вяртання. Яшчэ напярэдадні таго дня, калі была скончана пабудова моста, Стейтан у глухую ноч перабраўся на вялікі востраў, узброены ручнымі гранатамі, і схаваўся ў трюме неабітаемага галандскага карвета, які стаяў недалёка ад берага. Адсюль ён і выйшаў, калі ўбачыў, што апошні астраўлянін перабраўся на новы востраў. Стейтан хутка падышоў да месца, дзе пачынаўся мост, і, схаваўшыся за тоўстай мачтай, чакаў вяртання астравіцянаў. Кінуўшы бомбу, ён спакойна чакаў, калі Флорэс прыйдзе ў сябе. Стейтан мог забіць Флорэса на месцы, але не хацеў ускладняць сваё вяртанне да ўлады забойствам. Няхай гэта зробяць самі астравіцяне, падумаў ён. Флорэсу не ўкласціся ад смерці. І калі іспанец глядзеў на яго з вачыма, пашыранымі ад жаху, былы губернатар спакойна сказаў, мерна пакачваючы ў руцэ другую бомбу: «Калі вы не ачыце мне поўнага падпарадкавання і зараз жа не прызнаеце мяне губернатарам, я кіну другую бомбу, і з вамі будзе канец». Флорэс вагаўся. Падумаўшы, ён адказаў: «Добра, я згодны, калі вы абяцаеце, што захаваеце мне жыццё». «Вы бачыце, я ўжо захаваў вам яго», — адказаў Стейтан. Флорэса здзівіла гэтая незразумелая велікадуша. Сапраўды, няўжо Стейтан не мог зараз жа забіць яго? Стейтан кінуў адну з дошак, якія ляжалі на беразе да краю разбуранай часткі моста. Флорэс і ўсе астравіцяне ў поўнай цішыні ўзняліся на востраў. Што будзе далей? Хто пераможа, думалі астравіцяне з жахам гледзячы на Стейтана. Стейтан разлічваў на свой надзвычайны ўплыў. Яго слова заўсёды было законам. Перады ім дрыжалі. І цяпер, нягледзячы на тое, што ён быў схуднелым, аброслым звалялай барадой у разарванай кашулі, той самай, што была на ім падчас уцёкаў Гэтлінга са слядамі крыві, ён быў страшэнны, яшчэ больш страшэнны, чым раней. Ён бачыў, якое ўражанне зрабіў на астравіцянаў, і быў задаволены гэтым. «Арыштаваць яго», — спакойна прамавіў Стейтан, указваючы на Флорэса. Флорэс здрыгануўся і раптам выцягнуўся. «Вы толькі што абяцалі мне захаваць жыццё», — сказаў ён. «Так, жыццё, але свабоду», — халодна адказаў Стейтан. «А што датычыцца вашага жыцця, няхай гэта пытанне вырашаюць астравіцяне на падставе законаў вострава. Вы самі ведаеце вашую віну». Так, Флорэс ведаў сваю віну і ведаў закон, паводле якога за забойства астраўляня і за замах на забойства чакала смяротнае пакаранне. Наступіў вырашальны момант. «Што ж вы стаіце? Арыштаваць яго!» — паўтарыў Стейтан, нахмурыўшыся. Некалькі чалавек нерашуча рушылі да Флорэса. «Спыніцеся, вар'яты!» — закрычаў Флорэс. «Ён паставіў мне пастку, ён падмануў мяне. Але гэта пастка і для вас. Няўжо вы хочаце зноў падпаць пад уладу гэтага дэспата, зноў харчавацца сырой рыбай і хадзіць у лахманах?» Стейтан не ўлічыў аднаго, што хітры Флорэс змог заваяваць папулярнасць сярод астравіцянаў. Бачачы, што іх настрой пад уплывам слоў Флорэса змяняецца, Стейтан хацеў перапыніць прамову свайго суперніка, але Флорэс раптам крыкнуў: «Арыштаваць яго!» Убока ногі дрыжалі ад страху, але абавязак перш за ўсё, ён першы за ім отара, а потым і ўсе астатнія рынуліся з розных бакаў да Стейтана і схапілі яго, перш чым ён паспеў кінуць другую бомбу. Стейтан не чакаў такога выніку і моцна вылаяўся. Флорэс перамог. Стейтана прывялі ў турму, глухую жалезную каюту на вугальшчыку, і каля ўваходу паставілі варту. Флорэс выйграў першы бой. Але што будзе далей? Стейтана нельга пакінуць жывым, і разам з тым з ім цяжка скончыць адкрыта і законам. За ім няма відавочнай віны, за якую можна было б пакараць яго. Флорэс хадзіў вялікімі крокамі па каюце, разважаючы, што прадпрыняць. Ён баяўся пакінуць Стейтана жывым нават да раніцы. Яго трэба забіць, гэта ясна, але забіць так, каб пра гэта на востраве ніхто не даведаўся. Значыць, разам са Стейтанам давядзецца забіць і вартавога потым. Саргасы ўмеюць захаваць свае таямніцы, і ўсе будуць думаць, што Стейтан здолеў выбрацца, забіць каравула. Для гэтага труп каравула можна пакінуць і ўцячы. Так Флорэс і зробіць. Але каго прынесці ў ахвяру, каго паставіць каравулам у гэтую ноч? Кітайца найлепш. Усё роўна ён хутка памрэ ад свайго апіюма, ад яго няма ніякай карысці. Ён паўсонны, слабы, амаль нерухомы, з ім будзе лёгка справіцца. Дык значыць, сёння ноччу прывід Стейтана перастане палохаць астравіцянаю, шнаць, стары Бокка. План Сімкінса апынуўся правільным. Выклікаючы, хутка знайшоў цячэнне, якое накіроўвалася ў самую глыбіню Саргасава мора. Праўда, плынь гэта была даволі павольная,
Але падарожнікі былі ўпэўненыя, што яна прывядзе іх да вострава загінуўшых караблёў. Многія прыкметы падмацоўвалі гэтую ўпэўненасць. Чым далей рухаўся вызываючы па гэтым шляху, тым часцей сталі трапляцца абломкі судоў, разбітыя баркі, лодкі, перавернутыя ўверх дном. Над адной з такіх ладак капітан Мурэй заўважыў зграю птушак. Яны рэзка крычалі і змагаліся ў паветры. «Дзяляць здабычу. На лодцы, магчыма, ёсць трупы», – сказаў ён. Калі параход падышоў бліжэй, падарожнікі ўбачылі сумную карціну. На дне лодкі ляжаў труп чалавека. Птушкі так шчыльна абляпілі гэты труп, што яго амаль не было відаць. А вакол лодкі кішэлі акулы, якія з разгону стукаліся аб лодку, спрабуючы перавярнуць яе і захапіць здабычу. Аднойчы вечарам, калі Віана працавала ў лабараторыі, дапамагаючы Томсану набіваць чучалы, яна пачула крык Сімпкінса. «Востраў! Я бачу востраў загінуўшых караблёў!» Усе выбеглі на палубу. На поўначы, каля самага гарызонту, у промнях захаду сонца бачыліся трубы параходаў і зламаныя мачты. Гэтую карціну занадта добра запомнілі Гатлінгі і Сімпкінс, каб яе забыць. Нават капітан Мурэй, які ніколі не бачыў вострава, не сумняваўся ў тым, што яны дасягнулі мэты. Ні ў адным порце нельга было ўбачыць мачты труп, нахіленых у самых розных становішчах. Як быццам наймацнейшы шторм раструшчыў усё гэтае збіранне караблёў, і яны раптам замерлі ў самы разгар буры. Усіх ахапіла хваляванне. Стаялі маўчкі і, не адрываючы погляду, глядзелі на гэтае жудаснае магілка. «Поўны ход», – аддаў капітан каманду. Гэты весялы заклік спахапіў жудасныя развагі, якія ахапілі ўсіх пры выглядзе вострава. Нервовае настроенне ўжо шукала выхаду ў руху, дзейнасці, працы. «Як нас сустрэнуць выспуцы», – сказаў Гатлінг. «Калі б быў жывы Слейтан, без бою, напэўна, не абышлося б. Але ён забіты, і гэта значна аблягчае становішча. Хто б ні заняў яго месца, нам не цяжка будзе дамовіцца». Ужо амаль цалкам сцямнела, калі параход падышоў да вострава і сігналізаваў астравіцянам, каб яны прыслалі парламентэра. Вызываючы павінен быў прыцягнуць увагу на востраве, тым больш, што сірэна равала амаль бесперапынна, рэзка парушаючы акаляючую цішыню. Падарожнікі чакалі ўбачыць на судах натоўп астравіцян, якія прыбеглі паглядзець на неверагоднае відовішча. Але на востраве было пустынна, безлюдна. «Што яны там усе вымерлі?» – спытаў нецярпліва Гатлінг. «Вельмі проста», – адказаў Сімпкінс, – «нейкая эпідэмія». «Аднак глядзіце», – сказала Вівіана. «На высокай мачце відаць нейкі сцяг. Яго раней не было». «Гэта на Елізавеце, рэзідэнцыі губернатара», – заўважыў Гатлінг. «Не можна сказаць, каб астравіцяне нас радушна сустракалі», – сказаў Томсан. «Тады і няма чаго з імі цырыманіцца», – раптам завірушыўся Сімпкінс. «Трэба разбудзіць гэты мурашнік. Дайце халасты выстрал». «Пачакайце трохі», – адказаў Гатлінг. Сірэна працягвала надрыўна равець, але востраў па-ранейшаму выглядаў мёртвым. Чорт, сапраўды!» Раптам раззлаваўся капітан і, не пытаючы згоды Гатлінга, аддаў загад стрэліць халастым з невялікай пушкі. Каб уражанне было мацнейшым, капітан загадаў спыніць выклікі сірэны. У насталай цішыні, як удар грымота, прагучаў артылерыйскі выстрал. «Ага, падзейнічала!» Раптам трыумфуюча закрычаў Сімпкінс. «Глядзіце, з'явілася нейкая постаць». «Так, нехта ідзе. Спусціце шлюпку і ідзіце на бераг», – загадаў капітан. Матросы хутка спусцілі шлюпку і пачалі набліжацца да вострава. Астравіцянін, махаючы белай анучай, наблізіўся да шлюпкі і, пагаварыўшы пра нешта з матросамі, перабраўся да іх. Праз некалькі хвілін ён ужо быў на палубе. «Бока!» – яшчэ здалёку пазнала Вівіана. Бока быў вельмі здзіўлены, убачыўшы старых знаёмых. Ён быў апрануты ў стары палатаны касцюм. «Ну, прывітанне, жаніх!» – весела ўсклікнула Вівіана. «Вы ж таксама былі ў ліку маіх жаніхаў, калі мяне на вашым востраве ледзь на вузельчыкі не разыгрывалі. Памятаеце?» І Яна працягнула яму руку. Разгублены і засаромлены, Бока паціснуў руку Вівіаны. «Прывітанне, міс Кінгман. Гатлінг?» – усміхаючыся паправіла яна. «Гатлінг? Прабачце, забыўся. Не, вы не запамяталі. На востраве я была Кінгман, а цяпер Гатлінг, і яна паказала на мужа. Ах, вось яно што! А я стары не адразу здагадаўся. Охо-хо-хо, уздыхнуў ён. Вось ужо не думаў, што яшчэ раз убачу вас. Няўжо зноў занесла плынню?» «Не, па добрай волі». «Ну?» – недаверліва ўсклікнуў Бока. «Радасці тут мала, каб па добрай волі». «Вось што, Бока», – перапыніў яго Гатлінг. «Скажыце, хто ў вас цяпер губернатарам?» Бока разгублена развёў рукі і з глыбокім уздыхам адказаў: «Слейтан, капітан Фергус Слейтан». Сімпкінс нават падскочыў ад здзіўлення. «Не можа быць, бо ён...»
жыўчэйшы за ўсіх жывых. Сёння Слейтан — губернатар. Учора быў Флорес, а хто будзе заўтра, яшчэ не ведаю. Такія справы, радасці мала. Як жа гэта? Бока распавёў усё, што адбылося на востраве да таго моманту, калі Слейтан быў арыштаваны. А раніцай, закончыў Бока, прачынаемся. Звініць гонг у рэзідэнцыі губернатара. Прыходзім на Елізабету і бачым Слейтана. Я, кажа, ваш губернатар. А Флорес — злачынец. Ён кінуў мяне ў ваду. Зараз ён у турме сядзіць, заўтра будзем яго судзіць. Вось такія справы. Бока не ведаў аб падзеях мінулай ночы, а яны сапраўды набылі нечаканы абарот. У той час, калі Флорес прабіраўся ў начной цэмры да месца зняволення Слейтана, каб забіць суперніка, Слейтан хадзіў, як звер у клетцы, па вузкай жалезнай турме і абдумваў план уцёкаў. Ён быў з тых людзей, для якіх перашкоды існуюць толькі дзеля таго, каб пераадольваць іх. Слейтан у цэмры абмацаў сценкі сваёй турмы. Яны былі гладкія і непранікальныя. Ні акна, ні нават шчыліны, выйсця не было. Аднак пасля цэлага шэрагу спроб Слейтану ўдалося выявіць над дзвярыма невялікую круглую адтуліну, праз якую ледзь бы прайшла нават яго галава. Падцягнуўшыся на мускулах рук, Слейтан заглянуў звонку. Ля самай дзверы стаяла нейкая фігура. «Хто стаіць на варце?» — строга крыкнуў Слейтан, як ён гэта рабіў, калі правяраў начныя пасты. Кітаец схапіўся, пачуўшы знаёмы загадны голас. Ён марыў пра блакітную рэчку, і гэты голас спалохаў ягоныя мроі. Сабраўшыся з думкамі, кітаец адказаў: «Хао, Жень». «Чаму ты адразу не адказваеш, калі цябе пытае губернатар? Заснуў, дурня? Адкрый засаўку, мне трэба праверыць зняволеных». У кітайца зблыталіся думкі. Голас Слейтана гучаў над ім, у цэмры нічога не было відаць, і Хао Жень не мог вызначыць, дзе знаходзіцца губернатар. Хао Жень даўно адвык разважаць, ён умеў толькі падпарадкоўвацца. Капітан Слейтан патрабуе. Гэтага было дастаткова. Кітаец хутка адсунуў засаўку. У гэты момант падышоў Флорес. Ворагі нечакана сустрэліся каля самай дзверы. Слейтан уштурхнуў Флореса ў жалезную каюту. Паміж імі завязалася барацьба. Выпадкова Слейтан утрапіўся развязаны шаўковы шалік Флореса. Слейтан схапіў яго і сціснуў ім горла суперніка. Флорес яшчэ спрабаваў барахтацца, але Слейтан паспеў выбегчы і закрыць дзверы засаўкай. Потым ён падышаў да кітайца, узяў яго за плечы, падняў хрупкае цела на паветра і затрошшы прашаптаў: «Няўжо так стаяць на варце? Ты ледзь не ўпусціў злачынцу. Хадзем». Кітаец стрэся уздыхнуў ад радасці, што лёгка адкаргаўся і пацягнуўся ўслед за Слейтанам. Так Слейтан зноў апынуўся губернатарам вострава. Калі прыйшоў вызываючы, Слейтан выслаў Бока перамоўцам. Падзяліўшыся навінамі з навічкамі, стары асцярожна зірнуў на востраў і паспяшліва сказаў: «Аднак я загаварыўся і раптам, прыняўшы выгляд афіцыйнай асобы, важна заявіў: «Губернатар вострава загінуўшых караблёў паслаў мяне давідацца, хто вы і навошта прыбылі на востраў». Гатлінг задумаўся, потым, паклаўшы руку на плячо Бока, сказаў: «Вось што, Бока, кіньце гэты тон і будзем гаварыць з вамі, як са старымі сябрамі. Мы не чакалі тут зноў сустрэцца са Слейтанам. Вы ведаеце, што рассталіся мы з ім не вельмі дружалюбна. Але супраць астравіцян мы нічога дрэннага не замышляем. Мы з жонкай і прафесарам Томсанам прыехалі сюды, каб даследаваць Саргасава мора. Ну а дарэчы, вырашылі наведаць і вас. І ўжо раз мы прыехалі, то на востраве мы пабываем, хаця гэтага капітан Слейтан хоча ці не хоча. Але мушаць вас да рызыковых перамоў з Слейтанам мы пашлем яму радыётэлеграму. Бо на востраве ёсць радыёпрыёмнік. Тут жа была адпраўлена радыётэлеграма. Гатлінгі, Сімпкінс і прафесар Томсан жадаюць высадзіцца на востраве. Аб згадзе сігналізуецца белым сцягам. Гатлінг. Радыётэлеграма, відавочна, была атрымана, бо праз некаторы час з боку рэзідэнцыі прагучаў ружейны стрэл. Куля ўдарылася ў шлюпку, адсланіўшы край барта. «Каротка і ясна», — сказаў Гатлінг. «Ну што ж, саромецца больш няма чаго. Каб пазбегнуць крывапраліцця, пашлем яшчэ адну радыётэлеграму. А ты, Віяна, на ўсякі выпадак спусціся ў каюту. Калі вы неадкладна не дасце згоды, я загадаю бамбардзіраваць востраў», казалася ў другой радыётэлеграме. Адказам на яе быў другі стрэл. Гатлінг хацеў ужо аддаць загад абстрэльваць востраў, але Томсан прапанаваў адкласці ваенныя дзеянні да раніцы. «Цёмна ўжо, мабыць, сапраўды лепш пачакаць да раніцы». «Востраў не ўцячэ», падтрымаў гэтую думку і капітан Мурэй. Гатлінг пагадзіўся. Пакінуўшы на палубе некалькі мараку для аховы карабля, Гатлінг спусціўся ў кают-кампанію. Капітан Мурэй, Сімпкінс, Томсан і Бока пайшлі за ім.
Вівіана разлівала чай. Усе расселіся. Бока на канчыку стула. Новыя людзі і непрывычная абстаноўка бянтэжылі яго. Абпальваючыся, ён піў гарачы чай, чырваніў і ўздыхаў. А ўсё ж такі. Дрэнна гэта выхадзіць, сказаў ён, раптам нахмурыўшыся. Што дрэнна? Спытала Вівіана. Ды вось гэта самая. Пачнецца перастрэлка. Ну, што тут добрага? Колькі людзей пакалячыць можна? Але што ж рабіць Бока? Недаўмеў Гатлінг. Вы самі бачылі, што Слейтан не прыняў нашых мірных прапаноў. Што рабіць? Аб тым я й думаю, што рабіць. А рабіць больш няма чаго, як толькі ісці мне на востраў, каб шапнуць на вуха нашым астравіцянам. Не слухайце капітана Слейтана, не страляйце. Скажыце вашым маракам, каб спусцілі мяне. Да пабачення. Зно на востраве у гэту ноч ніхто не спаў на вызываючым. Гатлінг хадзіў па палубе, узіраючыся ў начную цішу. Што будзе з Бокам? Ці паслухаюцца яго астравіцяне? Часам Гатлінгу здавалася, што ён чуе стрыманы шум галасу, скрыгат дошак на паўгнілых палубах пад чымісьці нагамі. А можа быць, гэта прадранішні вецер шуміць па зламаных рэйках і мачтах. Трапятыя абрыўкі ветразяў калыхае караблі, і яны скрыгочуць і стогнуць, як стогнуць старыя ў сне, скардзячыся на свае немачы, каб хоць была месячная ноч, як нясцерпны гэты змрок. За гадзіну да ўзыходу сонца з вострава зноў пачуўся шум. Цяпер ужо не было сумневу, там нешта адбывалася. Галасы былі чутны выразна. Некалькі чалавек прабеглі па востраву з ліхтарамі і павольна вярнуліся да рэзідэнцыі губернатара. Няўжо бедны Бока загіне? З хваляваннем, думаю, Гатлінг. Перад самым узыходам сонца на палубу выйшлі ўжо ўсе пасажыры вызываючага. І калі нарэшце ўзышло сонцага, усе здзіўлена ўсклікнулі. На вялікай мачце ў рэзідэнцыі губернатара віднеўся вялікі белы сцяг. «Капітан Слейтан пайшоў на капітуляцыю», — усклікнуў Гатлінг. «Глядзіце, Бока ідзе сюды», — заўважыла Вівіана. Бока перабіраў старымі нагамі да вызываючага, раскланіваўся, махаў рукой і яшчэ здалёк крыкнуў у марскі рупар. «Можаце сысці на востраў». Капітан дазволіў. Хутка спусцілі шлюпку, у якую селі Гатлінгі, Томсан з асістэнтамі, Тамам і Мюллерам, Сімпкінс і 4 маракі. Бока прывітаў прыбылых глыбокім паклонам. «Капітан просіць вас у сваю рэзідэнцыю». «Вы жывыя, Бока, мы так турбаваліся за вас», — сказала Вівіана, паціскаючы яму руку. «Што там адбылося ў вас на востраве ноччу?» — спытаў Гатлінг. Бока усміхнуўся з таямнічым выглядам і паўтарыў. «Губернатар просіць вас да сябе. Ён вам усё растлумачыць». З хваляваннем Вівіана ўступіла зноў на востраў загінуўшых караблёў. Яна ішла па няўстойлівых мастках, перакінутых ад карабля да карабля, думаючы пра тое, што таксама ішлі яны і ў першы прыезд. Але тады яны былі пацярпелымі караблекрушэння, безабароннымі палоннымі, якія ішлі насустрач невядомаму. Цяпер яны былі пад абаронай вызываючага. Гатлінг прасіў Вівіяну вярнуцца на карабель. «Хто ведае, можа, Слейтан зазывае нас у пастку. Але Бока супакою, не хвалюйцеся, вы ўсе ў поўнай бяспецы». Падарожныя рушылі далей. Гатлінг тлумачыў Томсану, успамінаючы розныя выпадкі свайго першага знаходжання на востраве. Нарэшце падарожнікі падышлі да рэзідэнцыі. Тут іх ужо чакалі. Негр ззяў белымі зубамі, раскрыўшы рот у шырокай усмешцы. Таксама адзін з былых прэтэндэнтаў на руку Вівіяны, усміхаючыся, прадставіў яго Гатлінг. «Губернатар прасіць вас да сябе», — сказаў негр. Прыбылыя спусціліся па знаёмай лясвіцы ўніз і ўвайшлі ў кабінет губернатара. Ён стаяў каля стала і прыветна кіўнуў галавой. «Калі ласка, заходзьце». «Флорес!» — з здзіўленнем усклікнула Вівіана. «Да вашых паслуг», — адказаў ён, паціскаючы руку гасцям, «прашу прабачэння за свой выгляд». Усе твар Флореса пасінеў, шыя ўспухла, а на скроні бачылася вялікая рана, з якой яшчэ сачыла. «Вы паранены?» — спытала Вівіана. «Магчыма, вам зрабіць перавязку?» «Не, дзякую вас», — адказаў Флорес, прыкладаючы да скроні хустку. «Пустая драпіна». «Не доўжыце, Флорес, скажыце, дзе Слейтан?» «Ён жывы?» — нецярпліва спытаў Сімпкінс. Флорес развёў рукамі. «Пазаўчора ён неочікувана з'явіўся на востраве і быў арыштаваны мной. Уначы я пайшоў праверыць каравул. Каля самага вугольніка, куды быў пасаджаны Слейтан, на мяне ўнезапна накінуўся нейкі чалавек. Гэта і быў Слейтан, якому відавачна ўдалося выбрацца са сваёй турмы. Між намі завязалася бойка. Ён ледзь не задушыў мяне маім шалікам. Потым Флорес запыніўся. Потым Слейтан кінуў мяне ў каюту, дзе сам быў зняволены, і зачыніў. Што было далей, я давідаўся толькі тады, калі Бока вызваліў мяне. Ён сам раскажа вам пра здарэнне.
Мне ўдалося пагаварыць з астравіцянамі і пераканаць іх не падпарадкувацца Слейтану, сказаў Бока. Да світання Слейтан сабраў усіх і загадаў нам рыхтавацца да бою з вамі. Бока паказаў на Гатлінга. Але ўсё як адзін адмовіліся. Слейтан крычаў, тупаў нагамі. «Заб'ю», кажа. А я яму кажу, навошта з ім цырыманіцца, давайце звяжам яго. Мы да яго, ён ад нас. Мы за ім пабеглі, а ён дзе там, кінуўся ў ваду і знік. Пайшлі шукаць Флореса. Здагадаліся ў вугальнік зазірнуць, а ён там ляжыць. Выпусцілі яго і вось ён. Сімпкінс слухаў з напружанай увагай. Слейтан жывы. Слейтан на востраве. Сімпкінс на востраве, значит, Слейтан будзе злоўлены, выпалі ён раптоўна. Д'ек, богі мсцяцца. На наступны дзень Том Сан, яго асістэнты, Гатлінг і Сімпкінс атрымалі запрашэнне ад прафесара Людерса наведаць яго. Стары вучоны жыў на краі вострава, на іспанскай каравеле. Яна мела квадратную карму, вежачкі на носы і карме, высокі борт, бушпрыт і 4 прамыя мачты, фок, грот з вебізані. 3 заднія мачты былі з лацінскімі ветразямі, на пярэдняй – дзве. Зыбкі масток вёў у гэтае сховішча старога вучонага. «Дзівосна», – усклікнуў Гатлінг, ступаючы на гэты масток. «Няўжо нават ветразі маглі захавацца, бо гэтаму караблю не менш за 200 гадоў». «І все 300 будуць», – адказаў Людерс, які суправаджаў гасцей. Я ласнымі рукамі рэстаўраваў гэтую каштоўнасць. Прызнаюся, яна мела даволі жаласны выгляд. Адно я не змог зрабіць – выправіць пасадку каравелы, суседнія судны сціснулі яе і моцна нахілілі. Гэта прыносіць мне некаторыя жыццёвыя нязручнасці. Ды вось вы самі ўбачыце. Прашу ісці за мной. Па вузкай драўлянай лясвіцы госці спусціліся ўніз і ўвайшлі ў вялікую каюту. Драўляныя лавы з точанымі ножкамі стаялі каля сцэн. Адна са сцэн была занята самаробнай шафай, на паліцах якой відаць былі старадаўнія рукапісы і карабельныя журналы. «Будзьце асцярожныя», – папярэдзіў Людерс. «Я ўжо прывык хадзіць па нахіленай падлозе. Тут у гэтай бібліятэцы вялізныя багацці». «Багацці? Якага кшталту?» – спытаў Сімпкінс. «Навуковага. Але магчыма і не толькі навуковага. Вось дакументы з карабля «Сівіла». Некаторы з Себасцьяна Сапроза, які служыў іспанцам, вёз некалькі бочак золата з Бразіліі ў Іспанію. Себасцьяна не дабраўся да берагоў Іспаніі. Карабель прыбіла да вострава. «Вы дасталі гэты дакумент з «Сівілы», значыць, яна і зараз існуе?» – спытаў Сімпкінс. «Так, за старым вуглерам на поўдзень ад Элізабеты». «Ну, а золата вы не шукалі?» «Навошта яно мне?» – проста адказаў Людерс. «Магчыма, што захавалася і золата. Згодна з дакументам, яно ляжыць у трюме, але карабель настолькі ветхі, што было б вар'яцтвам спускацца ў трюм. У суседніх каютах, працягваў Людерс, у мяне захоўваюцца калекцыі. Скажыце, вы не даследавалі падводную частку вострава?» – спытаў Том Сан. «На жаль, не», – з уздыхам адказаў Людерс. «У нас ёсць вадалазныя касцюмы, але я не мог адрамантаваць паветраныя помпы». «Драга, лоты, вось усё, што было мне даступна. Адкуль узяў Себасцьяна столькі золата?» – зацікавілася Вівіяна. Гэта цікавая гісторыя. Себасцьяна Сапроза быў захоплены ў палон індзейцамі племені Барора ў лясах цэнтральнай Бразіліі. Ваяўнічыя Барора вырашылі забіць Себасцьяна і павялі яго да месца пакарання. Сапроза ўдалося вырвацца з рук індзейцаў. Гэты авантурыст відавачна прайшоў вялікую жыццёвую школу і, верагодна, быў прафесійным кірмашовым акрабатам і жанглёрам. Ён пачаў скакаць па галовах дзікунаў, пераварочвацца ўсім целам у паветры і выконваць такія незвычайныя піруэты і сальтамартале, што прывёў сваіх захопнікаў у шалёны захапленне. Ад дня навісці да чужынца індзейцы перайшлі лесне да яго абагаўлення. Себасцьяна пакінулі жывым, але не вярнулі яму свабоду. Некалькі месяцаў ён жыў сярод індзейцаў, вывучыў іх нескладаную мову і звычаі. Часта яму даводзілася бачыць стаі, як індзейцы прынасілі вялікія кавалкі залатых самародкаў і неслі ў лясную глыб падарунак нейкаму ляснаму боству. Дзе знаходзілася гэтае божышча, Сапроза не мог даведацца, бо месцапражыванне ідала акружалася таямніцай. Аднак выпадковасць дапамагла Сапроза. Вось як апісвае сам Себасцьяна гэты выпадак. Людерс раскрыў старажытны, напалову спарахнелы скураны пераплёт рукапісу і, пераглядзеўшы пажоўклыя ад часу аркушы пергаменту, упрыгожаныя мудрагілістымі пачатковымі літарамі і наіўнымі малюнкамі, прачытаў. Аднаго ранку, калі ўсе мужчыны былі на паляванні, а жанчыны займаліся пераціраннем каранём маніёку, з якога яны робяць ап'яняльны напой кашыры, я, праходзячы паўз краіне вёскі, пачуў стогны з шалашу, што стаяў самотна каля самага ўскрайку лесу.
Я ўвайшоў у хату і ўбачыў дзяўчыну, аплеценую сеткамі. Вялікія чорныя мурашы невыносна кусалі яе. Усё цела няшчаснай выкручвалася, твар быў перакошаны ад болю, на вуснах выступіла ружовая пена. Яна пагрызла сабе вусны, каламутныя вочы былі закрытыя. Крануты выглядам гэтых пакутаў, я развязаў сетку і пачаў выбіраць мурашаў, таптаць іх нагой і выкідваць з хатыны. Потым я ўзяў сетку і зноў накрыў ёю дзяўчыну, якая ў знак падзякі пачала цалаваць мне рукі. Тады я вырашыў, што дзяўчына можа падзякаваць мне больш значным чынам і сказаў ёй: «Сёння ўначы, калі шаман вызваліць цябе ад сетак, ты прыйдзеш да голубога ручая і пойдзеш са мной». Дзяўчына кіўнула галавой і сказала: «Я выканаю тое, што ты загадаеш. Я выканаю дзеля той міласці, якую ты мне аказаў, палегчыўшы мае пакуты». Уначы яна прыйшла да голубога ручая, і мы паглыбіліся з ёй у гушчыню лесу. Да поўначы мы прыйшлі на лясную паляну з высокім пагоркам пасярод. Поўны месяц стаяў над галавой, ярка асвятляючы вялікага драўлянага ідала на вяршыні пагорка. Гэты ідал, да калень якога, што былі вышэй росту чалавечага, быў засыпаны зіготкімі залатымі самародкамі. Я пакланіўся ідалу да зямлі, незаўважна ўзяў з зямлі самародак велічынёй з гусячае яйка і, павярнуўшыся да дзяўчыны, сказаў: «Цяпер я пайду. Пакажы мне шлях да мора». Дзяўчына задумалася і сказала: «Добра, ты сам не знойдзеш дарогі. Хутка сюды прыйдуць жрацы з ахвяраваннямі. Бяжым». І мы пабеглі. 20 раз я мог загінуць без гэтай дзяўчыны. Яна папярэджвала мяне пра пасткі, атручаныя калючыя кусты, глыбокія ямы, закрытыя лістамі, якія ахоўваюць свяшчэннае месца. Яна ўмела знаходзіць ручаі і ядомыя ягады. Яна ведала кожную сцежку ў лесе. Мы выйшлі на бераг у той момант, калі каманда Сівілы, страціўшы надзею на маё вяртанне, паднімала якары парусы, рыхтуючыся да адплыцця. Мяне заўважылі і паслалі шлюпку. Я расказаў маім таварышам усё, што са мной было, паказаў ім самародак і пераконваў іх пайсці за золатам. Яны пагадзіліся, і нам удалося перанесці на карабель столькі золата, што мы напоўнілі ім 3 бочкі з-пад саланіны. «Вось адкуль гэта золата», — закончыў Людерс, апускаючы рукапіс на калені. «А што стала з дзяўчынай?» — спытала Вівіяна. Дзяўчына сказала Себасцьяна, што яе заб'юць, калі яна вярнецца дадому, і яна паехала з ім. Далей рукапіс расказвае пра прыгоды плавання, пра буру, пра прыбыццё сюды, пра гібель экіпажа. Вось апошнія радкі гэтага дзённіка. Чысла не ведаю. Галава гарыць, рукі дрыжаць, кругом трупы. Няма сіл выкінуць мёртвых за борт. Сёння, перад узыходам сонца, памерла на маіх руках бедная дзяўчына. Памерла спакойна, з усмешкай на вуснах, а ўвечары напярэдадні яна ў вар'яцтве страхам казала: «Багі мсцяць, бочкі з золатам, каму яны?» Тут рукапіс абрываецца. Людерс скончыў чытанне, і ўсе сядзелі некаторы час моўчкі пад уражаннем праслуханай гісторыі. «Так», — нарэшце сказаў Людерс, — «такіх гісторый у мяне цэлая бібліятэка. Я сабраў іх, можа, нават больш, чым Слейтан». «Я бачу, што гэта гісторыя ўзрушыла вас», — працягваў Людерс, звяртаючыся да Вівіяны. «Калі вы не супраць, я прапаную вам маленькую экскурсію па востраве. Амаль уся гісторыя караблебудавання пройдзе перад вашымі вачыма». Усе з задавальненнем пагадзіліся і падняліся наверх. Людерс быццам спяшаўся ўзнагародзіць сябе за шматгадовае маўчанне і казаў без упынку: «Паглядзіце на гэтую водную паверхню», — казаў ён, паказваючы на безмежную гладзь акіяна. «Ціхі і Атлантычны акіяны займаюць 255 мільёнаў квадратных кіламетраў, у 2 разы большую плошчу, чым усе 5 частак свету разам. Нядарма акіян здаўна служыў сімвалам бясконцасці, магутнасці, непакорнай волі. Ён невычерпны ў сваёй дабрыні і ў гневе. Ён бясконца многа дае, але можа і адабраць усё, саму жыццё. Не дзіўна, што ў старажытнасці яго абагаўлялі. Але гэты бог быў пераможаны ў той самы момант, калі першабытны чалавек, упаўшы ў ваду, выпадкова ўхапіўся за плаваючы ствол дрэва і пераканаўся, што гэты ствол трымае яго на вадзе. З гэтага моманту пачынаецца гісторыя заваявання акіяна, гісторыя мараплавання. Надаць кавалку дрэва найбольшую ўстойліваць, навучыцца кіраваць ім па жаданні. Вось да чаго зводзіўся прагрэс у галіне караблебудавання на працягу многіх тысячагоддзяў. У маім музеі вы можаце знайсці шмат такіх першабытных суднаў. Вунь там, паміж старым лінейным караблём і маленькім параходзікам, вы бачыце некалькі бярвянаў, звязаных галінамі. Плот — гэта ўжо велізарны крок наперад у параўнанні з простым, неабчесаным ствалом дрэва.
Плот адрозніваецца большай устойлівасцю і грузападымальнасцю. А там, недалёка ад яго, высока падняла свой нос лёгкая перага. Але без веслаў і ветразя гэтыя судны маглі плыць толькі па плыні. Старажытныя егіпцяне, вавіланяне, фінікійцы ўжо ведалі ўжыванне весла і паруса. На жаль, у маёй калекцыі існуе вялікі прабел. Я магу паказаць вам судны, якія будаваліся ў незапамятныя часы дагістарычнага жыцця чалавека і якія зусім такім жа чынам будуюцца дагэтуль на астравах, заселеных дзікімі плямёнамі. Але я не знаходзіў тут ні егіпецкіх, ні грэчаскіх суднаў. Абыдзем гэты паважаны вытразнік, і я пакажу вам самае старажытнае судна вострава загінуўшых караблёў. Усе спусціліся па мосціках і праз хвіліну спыніліся каля шкілета судна дзіўнага выгляду. «Вось, палюбуйцеся», — сказаў Людерс, працягваючы руку. Прама перад Вівіянай было твар паўзвера, паўчалавека. Птушыны нос, велізарныя круглыя нябачныя вочы, львіны пабуда морды стваралі моцнае ўражанне сваёй грубай, але выразнай прыгажасцю. Твар быў выразаны з дрэва і прымацаваны да завостранага носа вузкага, доўгага судна. Сонца, ветер і салёныя хвалі значна пашкодзілі гэта фантастычнае тварэнне. Пакрытае расколінамі, як маршчынамі, яно здавалася такім жа старым і загадкавым, як сфінкс. 1000 гадоў глядзіць гэта пачвара на хвалі акіяна, сказаў Людерс, і шмат магло б нам распавесці, калі б яе драўляны язык мог гаварыць. Яно распавяло б нам пра бясстрашных людзей паўночнага краю, вікінгаў, якія на гэтым утлым судзёнцы адважыліся аб'явіць выклік шэрым прасторам акіяна. Іх умяшчалася не менш за 70 гэтых смельчакоў. Яны грэблі вёсламі, а на дапамогу вёслу ставілі чатырохкутны шат і ў пярэдняй частцы судна кароткую палубу для воінаў. У 8-10 стагоддзях яшчэ не будавалі юта. Вось гэтыя шчыты на юце служылі для абароны грыбцоў. «Мяне здзіўляе вось што», — сказаў Гатлінг, «як магла гэтая паўночная марская птушка заляцець так далёка на поўдзень? Безумным піратам, безумным у сваёй смеласці, як і ўсім астатнім трэба было есці і піць прэсную ваду. Але ці маглі яны на гэтай шалупіне мець запасы для такога далёкага падарожжа?» «Я таксама думаў пра гэта», — адказаў Людерс. «Найверагодней, наймацнейшая бура аднесла гэта судна далёка на поўдзень. І няшчасныя мараплаўцы мусілі перавесці агульны лёс усіх згубленых на акіяне. Голад, смага, крывавая барацьба за апошні глыток прэснай вады. Жывыя харчаваліся трупамі памерлых таварышаў, пакуль сонца не прымусіла выкінуць за борт разложаныя рэшткі. Выжываў мацнейшы. Ён адзін, то мімы смагай, насіўся яшчэ некалькі дзён па неабсяжнай роўнядзі акіяна, акружаны акуламі ў вадзе і зграі драпежных птушак над галавой, да апошняй хвіліны не губляючы надзеі ўбачыць зямлю. Памёр і гэты апошні і адзінокі карабель стаў цацкай вятроў, блукаючы па моры, пакуль цячэнне не прынесла судна да нашага вострава. Але гэты сумны востраў убачылі толькі сляпыя, драўляныя вочы хімеры. Недалёка адсюль стаяць 2 ганзейскія когі. Усяго якія-небудзь 3-4 стагоддзя аддзяляюць пабудову гэтых караблёў ад таго часу, калі ўпершыню выйшла мора гэтая суденышка. Але паглядзіце, які прагрэс. Экскурсія, якую суправаджаў Людерс, пераходзячы з палубы на палубу, накіравалася да ганзейскіх караблёў 19 стагоддзя. Гэтыя шаноўныя купецкія суда былі збудаваны не толькі для гандлёвых мэтаў, але і для змагання з разбойнымі судамі нарманаў, адно з якіх вы бачылі. Звярніце ўвагу, падобна на скандынаўскія суда, когі маюць узвышэнні на носавой і кармавой частцы. Тут размяшчаліся катапульты і нават-агнястрэльныя гарматы. Паверхня парусаў павялічылася. Упраўленне караблямі з-за моцнага ціску на парусы ажыццяўлялася ўжо не вяслом, а рулём, трывала замацаваным на ахтерштэвне. Гэтыя суда свабодна плавалі па паверхні міжземнага мора. «Вы не стаміліся?» – спытаў Людерс Вівіяну, заўважыўшы, што яна слухае яго рассеяна. «Не», – адказала Вівіяна, – «я проста задумалася». «Аб чым?» «Пра ахвяры мора, пра ўсе гэтыя драмы». Гэтыя ахвяры і драмы, містрэс Гатлінг, усё зменшаліся з прагрэсам караблебудавання. Паглядзіце на гэтую партугальскую каравелу. На такім вось судне Калумб адправіўся ў сваё падарожжа ў невядомыя землі. Гэтыя каравелы, у сутнасці, завяршаюць з сабой гераічны перыяд мараплавання. 19 стагоддзя прынесла з сабой прымяненне пары як новага магутнага рухавіка. Марскія падарожжы сталі бяспечнейшымі і нуднейшымі. Калі вы не стаміліся, пойдзем на заходні бераг нашага вострава.
Па дзіўнай гульні выпад, куды заносіла цячэннем амаль выключна параходы. Вы ўбачыце там дзядульку параходаў, невялікі колавы параходзік «Саванна», пабудаваны ў 30-х гадах 19 стагоддзя. Ён мае ўсяго 30 метраў даўжыні, а ў 40-х гадах мінулага стагоддзя быў пабудаваны ўжо першы вінтавы параход з жалеза. У ім былі закладзены ўжо ўсе пачаткі сучаснага караблебудавання. Вівіяну не хацелася крыўдзіць Людерса, але хаджэнне па хісткіх мастках і касых палубах вострава стамляла яе, хаця яна і не жадала ў гэтым прызнавацца. Дарэчы, гісторыя параходабудавання не надта цікавіла яе. Яе муж сам быў карабельным інжынерам. У яго было шмат кніг па караблебудаванні і шмат мадэляў. А не адкласці нам прагулку на могілкі параходаў? Спытаў Сімпкінс, якому хацелася хутчэй вярнуцца да сябе і абдумаць план, які сфармаваўся ў яго галаве. Мабыць, пагадзіўся Гатлінг. Часу ў нас яшчэ багата, і мы паспеем, не спяшаючыся, аглядзець усе славутасці вострава. Ну што ж, некалькі расчаравана сказаў Людерс. Адкладзем. Ён правёў гасцей і, развітаўшыся на палове шляху з імі, вярнуўся да сябе. Гэты востраў загінуўшых караблёў, сказала Вівіяна мужу, вяртаючыся ад Людерса, можа быць названы востравам жахаў. Нават цяжка знайсці на зямным шары іншае месца, дзе на такой малой прасторы было б сканцэнтравана столькі чалавечага цярпення. А Сімпкінс, адстаўшы ад гатлінгаў, павольна накіраваўся на поўдзень і доўга глядзеў на Сівілу, паўразбураны карабель. У гэты дзень, спаслаўшыся на галаўны боль, Сімпкінс нават не з'явіўся на абед. Золата ляснага бога займала ўсе яго думкі. Ён здабудзе гэта золата ў любым выпадку. Сімпкінс не мог дачакацца ночі і, як толькі сцямнела, пачаў збірацца ў дарогу. Ён узяў юмісты дарожны мяшок, электрычны ліхтар, вялікі нож і вяроўку. З рэвальверам сышчык ніколі не расставаўся і выйшаў з каюты. Яркія зоркі ўсцялілі неба, пахла вільготнасцю, гнілым дрэвам, водарасцямі, крыху дзёгцем, звычайны пах вострава, які да ночы станавіўся мацнейшым. Было ціха. Усе ўжо спалі, акрамя 2 вартавых каля рэзідэнцыі губернатара. Сімпкінс ішоў упэўнена, ён ужо добра вывучыў востраў і хутка быў на месцы. Сівіла стаяла ўсяго ў 2 метрах ад суцэльнай масы караблёў, якія складалі востраў. Сімпкінс адарваў вялікую дошку з палубы баркаса і перакінуў на Сівілу. Асцярожна ступаючы, ён перайшоў на яе борт. Пры першым дотыку парэнчы разваліліся. «Вось гэта так, тут трэба быць асцярожным», – падумаў Сімпкінс. Дошкі палубы на палубу згнілі. Нога мякка ступала па гэтай гнілі. Сімпкінс дайшоў да паламанай мачты, прывязаў да яе край вяроўкі, канец якой знаходзіўся пры поясе, запаліў ліхтар і стаў павольна спускацца ўніз па амаль стромкай лесвіцы. Каб прыступкі не абламаліся, ён не стаў на іх, а свістаў усім целам. Тут падлога была, здавалася, трывалейшая. Але трэба было спусціцца яшчэ ніжэй, у трюм. Сімпкінс зноў падняўся наверх, адвязаў вяроўку, спусціўся ў сярэднюю частку карабля, прымацаваў вяроўку да слупа і не без хвалявання пачаў спускацца па другой лесвіцы, якая вяла ў трюм. Паветра тут было надзвычай душнае. Падлога і сцэны пакрытыя сліззю і мохам. У канцы трюма, на спускаючымся ўніз падлозе, ліхтар асвятліў ваду. Відавачна, частка трюма была затоплена. Сярод рознага карабельнага клунку віднеліся шкілеты. З верхніх палуб іх прыбралі астравіцяне, але сюды, відавачна, ніхто не прабіраўся. «Тым лепш», – падумаў Сімпкінс. «Ну-ка паглядзім». І ён пачаў аглядаць бочкі. Амаль усе яны былі пустыя. На дне адной з іх ён знайшоў чалавечыя косці. Амаль ва ўсіх варушыліся пралезлыя праз шчыліны крабы, чарвякі і слізнякі. Сімпкінс адчуваў арганічную агіду да гэтых істот, але ён перамагаў сябе і працягваў пошукі, усё набліжаючыся да залітага вадой прастору. І тут, ужо ступаючы па вадзе, ён знайшоў гэтыя запаветныя бочкі з золатам. Праўда, іх было не 3, а 2, і ў адной золата было толькі напалову, але і таго, што засталося, было дастаткова, каб забяспечыць яго на ўсё жыццё. Золата было пакрыта зверху такім слоем цвілі, што яно магло застацца незаўважаным, калі б Сімпкінс не ведаў, што шукаў. Ён агіднаю рукою сцёр цвіль, і велізарныя кавалкі золата, адшліфаваныя індзейцамі, заблішчэлі. Сімпкінс ад хвалявання цяжка дыхаў. Ён напоўніў залатам мяшок, наклаў золата ў кішэні, нарэшце стаў клаць за пазуху. Слізкія, халодныя кавалкі непрыёмна дакраналіся да скуры, але гэта было золата, яшчэ адзін кавалак. Але Сімпкінсу не ўдалося ўзяць яшчэ адзін кавалак.
Гнілы пол праваліўся пад цяжарам загружанага золатам чалавека. І Сімпкінс адчуў, як пагружаецца ў ваду. Ён ледзьве паспеў схапіцца рукамі за край падлогі. Пачуўся новы трэск, гэта праваліліся ў ваду бочкі з золатам. Цяжка было трымацца за прагнілыя наскрозь, якія рассыпаліся ў руках дошкі. Залаты груз неўтаймоўна цягнуў яго ўніз. Сімпкінс адчуваў, што гіне. Калі вызваліць сябе ад часткі золата. Не, ён выбірацца во што б то ні стала. Трэба цягнуць за вяроўку. Сімпкінс ухапіўся абедзвюма рукамі. Ліхтарык, прымацаваны да грудзей, зачапіўшыся за дошкі падлогі, адарваўся і зваліўся ў ваду. Цемра. Сімпкінс вылятаўся і пацягнуў за вяроўку. Недзе пачуўся трэск. Відавочна, не вытрымаў і гнілы слуп, да якога была прывязаная вяроўка. Сімпкінс сарваўся і пагрузіўся ў ваду. І тады заўважыў, што ліхтарык, які зваліўся на дно карабля, працягвае свяціць. І ў гэтым слабым святле Сімпкінс убачыў водарасці, доўгіх змеяпадобных рыб, а недзе паблізу хвалюючыяся шчупальцы васьмінога. Ногі Сімпкінса дакрануліся да дна карабля, і стаячая вада сомкнулася над яго галавой. Сімпкінс стаў ліхаманкава здымаць з сябе мяшок з золатам і выкідваць золата з кішэняў. За 30 секунд ён апаражніў груз на 2/3 і страшным намаганнем падняўся на паверхню. Яму ўдалося аднавіць дыханне, але груз быў яшчэ занадта цяжкі, і ён зноў пагрузіўся ў ваду. Спрут набліжаўся, працягваючы ваўнуючыяся шчупальцы. Сімпкінс паспешна стаў выкідваць золата, усё да апошняга кавалка. Святло ліхтарыка прыцягвала марскіх жыхараў, рыб і васьміногаў, і яны пачалі збірацца з усіх бакоў. Выкідаўшы апошні кавалак золата, аблегчаны Сімпкінс вынырнуў зноў. На гэты раз яму ўдалося зачапіцца за абломкі і ўзлезці на падлогу. І тут, у звярыным страху, ён неістава закрычаў. Недзе далёка на другім канцы карабля пачуўся голас. Сімпкінс ужо хацеў паўтарыць крык, але нервовы спазм сціснуў яго горла. Ён пазнаў голас капітана Слейтана, хоць і не мог разабраць слоў. Слейтану нешта адказваў кітаец. Калі Слейтан знойдзе яго тут, Сімпкінс загінуў. Сімпкінс нячутна, як змей, прапоўз па падлозе і схаваўся паміж бычак. Галасы заглухлі. Так ён праляжаў да раніцы. Калі слабы прамень святла пракраўся зверху, Сімпкінс ціха папоўз уверх, нікем не заўважаны вылез вонкі і ўвесь мокры, прыгнечаны, разбіты пракраўся да сябе. Ікс. Таямніца капітана Слейтана. На палубе Елізабеты ў пляцёных крэслах сядзелі Мэгі і Вівіяна. На каленях Вівіяны ляжаў кошык з апельсінамі, а вакол яе крэсла мітусіліся чатырохрукія жыхары выспы – малпы. Адна з іх сядзела на спінцы крэсла і з захапленнем грызла вялікі апельсін. Другая, падсеўшы да Вівіяны, капалася ў кошыку, выбіраючы самы сакавіты і спелы плод. Тры іншыя, камічна грымаснічаючы, круціліся вакол маладой жанчыны ў чаканні новага пачастунка. «Уйдзі адсюль, Джилі», сказала Мэгі Малпе, якая сядзела на спінцы крэсла і, звяртаючыся да Вівіяны, дадала: «Ён абрызгае вас сокам апельсіна. Ідзі да мяне, малыш». І Мэгі зняла Малпу і пасадзіла яе сабе на калені. «Што было далей, Мэгі?» – спытала Вівіяна. Мэгі працягнула аповед пра сваё жыццё на востраве пасля ад'езду гэтлінгаў. Вівіяна ўважліва слухала, працягваючы карміць малпаў. Раптам, перапыніўшы Мэгі, Вівіяна спалохана спытала: «Хто гэта?» Мэгі паглядзела ў той бок, куды глядзела Вівіяна. Да Елізабеты набліжаўся чалавек у парусінавай вопратцы, тонер з доўгімі валасамі да плячэй і вялікай барадой. «Гэта новы? Я не бачыла гэтага чалавека». «Гэта дзікі чалавек», адказала Мэгі. «Так яго назвалі астравіцяне. Я хацела і пра яго расказаць вам, але ён сам нагадаў пра сябе. Мы знайшлі яго на новым востраве. З дзікім чалавекам было шмат клопатаў. Ён усіх баяўся, хаваўся ў кут і сядзеў там, як ваўчаня. Ён еў толькі сырую рыбу, заглынаючы як звер, цэлымі кавалкамі. Ён быў брудны, злы, змрочны, недаверлівы. За ўвесь час, пакуль ён на востраве, ад яго ніхто не пачуе слова, ён немы. Чамусьці толькі да старога Бока ён адчуваў давер. Бока угаварыў яго памыцца і надзець гэты касцюм, але падстрыгчы яму валасы і пазногці так і не ўдалося. «Ён не небяспечны?» – спытала Вівіяна, сочачы за набліжаючымся да іх незнайомцам. «Не, ён вельмі ціхі. Дзіўна, што ён ідзе сюды. Верагодна, ваш касцюм незвычайны на востраве прыцягнуў яго ўвагу». Дзікі чалавек узышоў на палубу, наблізіўся да жанчын, што сядзелі, і стаў уважліва, упарця гледзець у вочы Вівіяны. Яна не магла вытрымаць гэтага пільнага позірку. Ёй стала жудасна. «Пойдзем у каюту», – сказала яна Мэгі.
І пакінуўшы абезьянам кош з апельсінамі, на які тыя накінуліся шумнай, крыклівай магменняй, Вівіяна спусцілася ў каюту. Мэгі рушыла за ёй. Якое дзіўнае ўражанне пакідае гэты туземец. Не, у яго белы колер скуры і еўрапейскія рысы твару. Гэта хутчэй здзічэлы чалавек. Чаму ён так дзіўна паглядзеў на мяне? Вівіяна ўзрушана хадзіла па вялікай кают-кампаніі. Ён падобны на адзін з гэтых загінулых караблёў, працягвала яна. Магчыма, і ён, як гэты абвяшчалыя разваліны, калісьці блістаў маладасцю, жыў поўным жыццём. Ці варта так хвалявацца? Супакойцеся. Зыграйце мне што-небудзь. Я так сумую па музыцы, прапанавала Мэгі, жадаючы адцягнуць Вівіяну. Так, гэта добрая ідэя, я буду граць, пагадзілася Вівіяна. Яна хутка падышла да раялю, схіліла галаву трохі прызадумалася і пачала граць патэтычную санату Бетховена. Раптам хтосьці ўвайшоў, і Вівіяна, перапыніўшы гульню, адкінулася назад і ўбачыла перад сабой твар незнаёмца. Гэты твар са скалмачанымі валасамі быў страшны. Вочы незнаёмца шырока раскрыліся, ён цяжка дыхаў, ніжняя сківіца сударгава траслася. Як ён сюды ўвайшоў? Мэгі сядзела спіной да дзвярэй і не чула яго крокаў, заглушаных музыкай. Вівіяна хутка паднялася, абаперлася на раяль і, ледзь валодаючы сабой, глядзела на незнаёмца. А ён, не спускаючы з яе напружанага позірку, спрабаваў нешта сказаць. «Бэ-бэ!» Яго хрыплыя словы нагадвалі бляянне. І раптам, быццам забыўшыся пра Вівіяну, незнаёмец, увесь згінаўшыся, раскрыўшы доўгія скручаныя пальцы, стаў жадна аглядаць клавішы раяля, як каршун, гатовы ўпусціць кіпцюры ў здабычу. Далей адбылося нешта больш дзіўнае і нечаканае. Незнаёмец сеў за раяль і пачаў граць. Гэта была жудасная музыка, такая ж неразборлівая, як ягоная гаворка. Доўгія пазногці перашкаджалі яму граць. Незнаёмец нецярпліва рыкаў, перапыняў на імгненне гульню, адгрызаў, перашкаджаючы пазногаць зубамі, і зноў працягваў граць. І як не была б сумасшедшая яго гульня, усё ж у ёй можна было пазнаць патэтычную санату Бетховена. Не магло быць сумневу ў тым, што гэты чалавек калісьці вывучыў музыку. Ашаломленая Вівіяна адышла ў бок, апусцілася ў крэсла і пачала слухаць. І, дзіўная справа, музыка хутка захапіла яе. На яе вачах адбывалася прасвятленне чалавечай свядомасці. Чым больш граў невядомы, тым правільнай станавілася яго гульня, тым больш выразна вылучаліся музычныя фразы. Сапраўды, агрубелыя пальцы і цяпер дрэнна слухаліся яго, але ён усё больш аваладваў інструментам. І разам з грубымі памылкамі непаслухмяных рук вырываліся месцы незвычайнай выразнасці. Быў абядзенны час. Гатлінг, пачуўшы гукі раяля, зайшоў у каюту паклікаць Вівіяну і, як убіты, спыніўся каля дзвярэй. Вівіяна зрабіла мужу знак, каб ён не парушыў гульні. Не дачакаўшыся Гатлінгава на абед, у каюту адзін за адным зайшлі Том Сан, яго асістэнты Флорес Людерс і, нарэшце, Сімпкінс. Сышчык быў смутны, амаль прыгнечаны. Але тым не менш, і ён з вялікай цікавасцю, нават з большай, чым іншыя, назіраў за гульнёй незнаёмца. Усе маўчалі і, затаіўшы дыханне, слухалі. А незнаёмец працягваў граць. Скончыўшы адну санату, ён пачынаў другую, трэцюю, чацвёртую. Яго твар прасвятлеў, вочы загарэліся думкай, а на вуснах з'явілася смутная ўсмешка. Праляцела гадзіна, другая, незнаёмец усё граў. І раптам, абарваўшы музычную фразу на палову такта, ён адкінуўся назад і ўпаў мёртвы. Невядомы праляжаў у непрытомнасці паўгадзіны. Калі ўжо пачалі турбавацца пра тое, што яго не ўдасца прывесці ў свядомасць, ён адкрыў вочы. Ён быў, павідаць, яшчэ ў палоне гукаў. Потым ён сеў на канапу, аглядзеў усіх і, убачыўшы жанчын, стаў зашпільваць варот кашулі. Музыка аказала дзівоснае дзеянне. Незнаёмец пачаў гаварыць, хаця свайго імя і мінулага ён яшчэ не мог успомніць. Ён стаў больш камунікатыўным, але адначасова нейкім сарамлівым. Ахвотна дазволіў апяці сабе валасы і пазногці, пагаліць бараду і вусы. Калі ён, апрануты ў адзін з касцюмаў Слейтана, гладка паголены, прычесаны, памыты, з'явіўся ў кают-кампаніі, гэта быў новы чалавек. На каго ён падобны, думала Вівіяна, глядзячы на твар незнаёмца. Дзесьці я бачыла такі нос, падбародак. Ці не, не зусім такі. У гэтага больш правільныя рысы твару. І раптам успомніла. І каб праверыць здагадку, звярнулася да Сімпкінса. Праўда ж ён падобны на капітана Слейтана? Гэтыя словы нейкім чынам моцна ўздзейнічалі на Сімпкінса. «Эге!» – ажыўлена адказаў ён. «Я недарэмна прыехаў на востраў». Калі незнаёмец выйшаў, Сімпкінс, звярнуўшыся да Гатлінга, сказаў: «Цяпер, мне здаецца, можна раскрыць усім таямніцу капітана Слейтана, якая і прывяла мяне на востраў».
тут я знайшоў больш, чым разлічваў. Не магу сказаць, што і цяпер для мяне ўжо ўсё ясна, але галоўныя ніткі злачынства Слейтана ў маіх руках. А вось і Флорес. Сядайце і слухайце. Вам, Флорес, таксама будзе цікава даведацца пра вашага суперніка. І, уладкаваўшыся зручней у крэсле, Сімпкінс пачаў. Калі я быў на востраве ўпершыню у якасці пацярпелага караблекрушэння, то па сваёй прафесійнай звычцы зацікавіўся асабістым архівам губернатара Слейтана. Упэўнены сваім поўным бяспецы, губернатар не асабліва асцярожнічаў і захаваў дакументы ў шуфлядзе пісьмовага стала. Сімпкінс, няўжо вы? Лажу па чужых сталах, адказаў Сімпкінс Гатлінгу. Мэта апраўдвае сродкі, дарагі мой. Так я рабіў гэта ў адсутнасць Слейтана. Падабраць ключ справа пустая. Я праглядзеў яго перапіску і даведаўся вельмі цікавыя рэчы. Астатнія звесткі я атрымаў ужо на кантыненце. У выніку маіх пошукаў атрымалася справа аб грамадзяніне Гортваня, які называе сябе Слейтанам. Калі выкласці абставіны гэтай справы ў стылі абвінаваўчага акта, атрымаецца прыкладна вось што. У Канадзе ў правінцыі Квебек у горадзе Манрэаль пражываў параходаўладальнік Роберт Гортван, які займаўся перавозкамі грузаў і пасажыраў па рацэ святога Лаўрэнція. У Гортвана было 2 сыны. Старэйшага клікалі Авраам, малодшага – Эдуард. 2 чалавекі, народжаныя на 2 канцах зямлі, менш могуць быць падобныя адзін на аднаго, чым гэтыя 2 браты. Малодшы Эдуард быў добрым сынам, добрым чалавекам і надзвычай таленавітым музыкай. Старэйшы Авраам вёў так званы рассеяны лад жыцця. А паколькі бацька быў парадзісты скупец, то Абрагам аднойчы залез у бацькаў пісьмовы стол. Гэтага было мала. Калі крадзеж быў выяўлены, Авраам зваліў віну на брата. Бацька, аднак, не паверыў Аврааму, ды ён хутка і сам прабалдаўся дзесьці пад п'яную руку. Бацька пазбавіў яго спадчыны, завяшчаўшы ўвесь свой капітал малодшаму сыну Эдуарду. Стары хутка памёр ад гора і, здаецца, ад лусцення сэрца. Эдуард стаў багатым спадчыннікам. У той час ён скончыў кансерваторыю і рыхтаваўся да канцэртаў па Еўропе. Па сваёй дабрыні Эдуард вылучыў значную частку атрыманага спадка брату. Але той усё прапархаў і зноў апынуўся ў патрэбе. Тады Абрагам прыдумаў план, як скарыстацца ўсім багаццем брата. Атрымаўшы пры дапамозе шантажу некалькі тысяч долараў ад аднаго манрэальскага банкіра, Абрагам уклаў грошы ў абарот, падкупіў лекараў, некалькі судовых чыноўнікаў і дамогся таго, што Эдуард быў прызнаны псіхічна хворым, а ён, Абрагам, назначаны апекунам. Беднага музыканта пасадзілі ў вар'ятню, а Абрагам, узяўшы ў свае рукі маёмасць брата, зноў павёў разгульны лад жыцця. Але хутка яму не пашчасціла. Ён не здолеў адчытацца ў апекунскім савеце. А не здолеў таму, што ў сувязі з парламенцкімі выбарамі ў савеце аказаліся новыя людзі, з якімі ён, відавачна, не змог дамовіцца. Аврааму пагражала выкрыццё ўсіх яго махінацый з братам. Дапаўняльна ў вар'ятні з'явіўся новы лекар, дзівак і ідэаліст, які не прызнаваў хабараў. Гэты лекар, агледзеўшы Эдуарда, выявіў яго здаровым. Тады Авраам вырашыў перавесці брата куды-небудзь далей, пакуль усё не ўляжацца, і дамовіўся з адным урачом, што меў прыватны пансіён на Канарскіх выспах. Падчас пераезду іх настагла бура і вынесла на востраў загінуўшых караблёў. Выратаваліся ў шлюбцы толькі 3. Абрагам, Эдуард і санітар, які хутка загінуў, ледзьці не Слейтан, дапамог яму развітацца з гэтым светам. А брата Авраам пакінуў на новай выспе, куды іх першапачаткова прыбіла, а сам уначы на шлюбке прабраўся на востраў загінуўшых караблёў, заявіўшы, што ён адзіны з выратаваных. Эдуард без шлюбкі не мог перабрацца на вялікую выспу, але Авраам, відавочна, час ад часу наведваў яго, даведацца пра яго здароўе. Але чаму ж ён не забіў брата? Спытаў Гатлінг. Запавет быў складзены так, што ў выпадку смерці Эдуарда ўсё маёмасць перахадзіць на карысць Гарвардскага універсітэта, дзе вучыўся Эдуард. І Слейтан вырашыў так: трымаць брата на новым востраве, пакуль той зусім не здзічэе. Тады ненармальнасць Эдуарда не будзе выклікаць сумненняў. Вось чаму Слейтан сам і не ажыццяўляў паездак на новую выспу. Сабраўшы на востраве велізарныя багацці, якія ў шмат разаў перавышалі стан яго брата, Абрагам пакінуў Эдуарда самога сабе. Я дакладна не ведаў аднаго, ці жывы яшчэ Эдуард. Цяпер мы ведаем і можам уратаваць няшчаснага. Ці варта дзеля гэтага пазіраць у чужую скрыню? Але ж вы не ведалі, што знойдзецца там, адказаў Гатлінг. Чужога мне не трэба, я чалавек бескарысны. Цяпер нам трэба толькі аваладаць Слейтанам.
Гэта не цяжка, я ўжо знайшоў яго. Знайшлі? Няўжо. Адразу ўсклікнулі слухачы. Так, знайшоў, рызыкуючы ўласным жыццём, сціпла адказаў Сімпкінс. Вады агонь. Тым часам, пакуль Сімпкінс высочваў Слейтана, шукаючы спосаб затрымаць яго па магчымасці без крыві-хрышэння, Томсан са сваімі памочнікамі і Людерс старанна займаліся вывучэннем Саргасава мора. Яны здзейснілі некалькі падводных экспедыцый, апускаючыся на дно мора ў вадалазных касцюмах. Ім удалося атрымаць даволі дакладныя ўяўленні пра разрэз вострава загінуўшых караблёў. Людерс з натхненнем працаваў над чарцяжом і аднойчы, калі ўсе сядзелі за вечернім чаем, з'явіўся з вялікім аркушам паперы. «Вось палюбуйцеся», — сказаў ён урачыста, раскручваючы мастацтва справы. Востраў загінуўшых караблёў размешчаны на падводнай усечанай вяршыні гары вулканічнага паходжання. Вакол выспы, ля падножа гары, глыбіня дна дасягае 1500 метраў, а ад вяршыні гары да паверхні акіяна ўсяго 100 метраў. Усё гэта прастора запоўнена загінулымі караблямі, якія ўтвараюць нібы піраміду. Над магіле, заўважыў Гатлінг, так, помнік тысячам ахвяр мора. Але гэтая піраміда адначасова аказалася горадам, населеным падводнымі жыхарамі. «Як ёсць яшчэ і падводныя жыхары вострава?» – спытала Вівіяна. «Кальмары, каракатыцы, васьміногі. Наўрад ці ёсць на зямным шары іншае месца, дзе гэтыя стварэнні збіраліся б у такой вялікай колькасці. І зразумела чаму. Паўразбураныя караблі аказаліся надзвычай зручнымі кватэрамі для васьміногаў. Яны запаўзаюць туды праз прабоіны і выглядаюць з вокнаў ілюмінатараў, падпільнуваючы здабычу. Але ж гэта вельмі небяспечна, працягнула Вівіяна, спускацца на дно ў такім месцы. Вядома, даводзіцца абмяжоўваць падводныя экспедыцыі адкрытымі месцамі і трымацца бліжэй адзін да аднаго. Але затое мы можам захапляцца цікавымі відовішчамі. Нядаўна мы бачылі цікавае відовішча. Васьміног злавіў краба і пачаў гуляць з ім. Краб супраціўляўся, спрабаваў вызваліцца ад моцных шчупальцаў, але хутка выдахся ў барацьбе. А васьміног яшчэ доўга гуляў крабам, надаючы яму розныя становішчы. Часам ён адпускаў ахвяру і тут жа зноў лавіў. Цяпер у нас засталася недаследаванай толькі глыбакаводная частка вострава. Дарэчы, мы заўважылі, што марское цячэнне чым глыбей, тым становіцца мацнейшым. Гэта цячэнне відавачна і прыносіць пацярпелыя крушэння караблі да выспы загінуўшых караблёў. Мы падумалі заўтра заняцца вывучэннем гэтага цячэння. «Ідзіце з намі, Гатлінг, вы яшчэ не апускаліся на марское дно», – прапанаваў Людерс. Вівіяна з трывогай паглядзела на мужа. Томсан зразумеў гэты позірк і сказаў: «Не турбуйцеся, місіс, там няма васьміногаў. Мы апусцімся прама з вызываючага на адкрытым месцы ў нашых вадалазных касцюмах. Яны маюць рэзервагары з запасам сціснутага паветра. Акрамя таго, да нашых паслуг будуць тросы, з дапамогай якіх нас у любую хвіліну змогуць падняць на паверхню. Гэта цалкам бяспечна». «Абсалютна бяспечна. У такім выпадку я іду з вамі», – рашуча заявіла Вівіяна. Томсан быў крыху збянтэжаны такім нечаканым паваротам, але ён ужо ведаў характар Вівіяны і не спрачаўся. Спроба мужа ўгаварыць яе засталася безвыніковай. «Але вы не справіцеся з вадалазным касцюмам», – уступіўся Людерс. «Вы ведаеце, што ён важыць на паветры 200 кілаграмаў? Але ў вадзе ён будзе значна лягчэйшым», – адказала Вівіяна. «Я вельмі моцная. Не турбуйцеся за мяне». На наступны дзень рана раніцай Гатлінг, Людерс, Томсан і ягоныя асістэнты апраналі на сябе вадалазныя касцюмы. Кожны раз перад апусканнем Томсан тлумачыў маракам, што засталіся на караблі, і вадалазам значэнне сігналаў. Паўтараю, дзёрнуць аднойчы азначае «я на грунце, адчуваю сябе добра» 4 разы. Падымайце наверх. Частае падрыганне больш за 4 разы. Мне дрэнна трывога. Ну, надзявайце касцюмы. Вівіяна не магла ступіць у цяжкім касцюме, як разам з тымі астатнія. Іх спускалі ў ваду з дапамогай лябёдкі, але ў вадзе ўсе адчулі сябе лягчэйшымі і свабоднейшымі. Падарожнікі апусціліся на схіл падводнай гары і, трымаючыся тонкіх, але трывалых сталёвых тросаўкаў, прымацаваных да поясаў, пачалі спускацца ўніз. На глыбіні 10 метраў ужо стаяла змерканне. Томсан і Людерс, якія ішлі наперадзе, уключылі электрычныя ліхтары, але хутка пагасілі іх. Святло прыцягвала марскіх жыхароў. Было небяспечна прыцягнуць увагу акулы або васьмінога. Чым ніжэй спускаліся вадалазы, тым станавілася цямней і халадней. Адначасова ўсё больш адчувалася рух вады ўніз. Быццам сярод спакойных вод акіяна працякае хуткая рака,
і падарожнікі ішлі пасярэдзіне яе плыні. Станавілася цяжка трымацца на нагах. Вадалазы мацней сціскалі трос, які апускаўся зверху па меры спуску. У зялёнай паўцемры прамільгнула цёмнае цела, магчыма, акулы. Невядомы драпежнік праплыў міма падарожнікаў, знік і зноў паказаўся з іншай боку. Усе падышлі бліжэй адзін да аднаго. Марское пачварства ўплыло, але раптам яно нечакана, са страшнай хуткасцю прамчалася міма Томсана, і калі б ён не нахіліўся, яно магло перарэзаць яго на палову, у лепшым выпадку парваць вадалазны касцюм, і Томсан апынуўся б у вадзе. Нават у падводных змроках Томсан пазнаў пілу рыбу. Ён абярнуўся да спадарожнікаў і жэстамі паказай на пагрозу. Гаварыць спадарожнікі не маглі. Людэрс лёг на зямлю і прапанаваў усім паследаваць яго прыкладу. Рыба піла некалькі разаў, прамчалася над імі, прычым адзін раз зачапіла трос тама, моцна рвануўшы яго. На шчасце, адно падрыгаванне, якое відавачна было заўважана наверсе, азначала «адчуваю сябе добра», інакш яго паднялі б, ён мог бы быць забіты рыбай. Некалькі хвілін вадалазы ляжалі нерухома. Рыба, не бачачы больш здабычы, уплыла. Усе палёгку ўздыхнулі ў сваіх металічных шлемах і пачалі асцярожна падымацца. Але як толькі яны рушылі наперад, іх пераследнік зноў з'явіўся. Людэрс адчайна лаяўся, хоць яго ніхто не чуў. Палажэнне было сур'ёзнае, як адбіцца ад драпежніка. Небяспечна было рухацца наперад, але не менш небяспечна было і падняцца наверх. Што рабіць? Мюллеру прыйшла ўдалая думка. У той момант, калі рыба адплыла на значную адлегласць, ён адышоў у бок, засвяціў ручным электрычным ліхтарам і паклаў яго на камені так, каб святло падала ў бок ад падарожнікаў, пакідаючы іх у цені. Потым Мюллер вярнуўся, і ўсе сталі чакаць, што будзе далей. Хітрасць атрымалася. Да ліхтара пачалі набліжацца разнастайныя рыбы. Скора туды з'явілася і піла рыба. Яе вочы, асляпленыя святлом, не бачылі вадалазаў, якія стаялі ў ценю. Затое сярод асветленых святлом рыб знайшлося нямала смачнага корму, і піла рыба пачала пажыраць яго. Неўзабаве, аднак, з'явілася новая вялікая рыба – плямістая акула. І між імі і рыбай пілай завязалася смяротная барацьба. У асветленай прасторы вады два драпежнікі накідваліся адзін на аднаго. Яны сыходзіліся, ганяліся адзін за адным. Акула імкнулася падплысці знізу і, перавярнуўшыся, убіць вострыя зубы ў брушка піла рыбы. Але піла рыба хуткім, як узмах шаблі, рухам ускользала ад удару. Аднак пасля некалькіх схватак рыба піла была паранена. Вада афарбавалася крывёй. Але ёй таксама ўдалося нанесці акуле страшэнны удар сваёй пілой. Кроў, як чырвоная імгла ці зарэва пажару, напаўніла поле бітвы. І раптам зверху сталі дрыгаць трос па 3 разы. Сігнал небяспекі. Падымаем. Што яшчэ магло здарыцца там? Неўзабаве вадалазы адчулі, што іх падымаюць наверх. Усіх ахапіла хваляванне. Наверсе відавачна адбывалася нешта незразумелае. Прайшло яшчэ некалькі мучыцельных хвілін. Усе незадаволена глядзелі ўверх, быццам чакаючы адтуль тлумачання. Калі вадалазаў паднялі ў шлюпку і распранулі, яны даведаліся, што адбылося ў іх адсутнасць на востраве. «Сімпкінс і Флорес», – сказаў капітан Мурэй, распачалі аблогу карабля «Сівіла», дзе, аказваецца, апошні час хаваўся Слейтан з кітаюзцам. Слейтан адмовіўся здацца, і цяпер яны пачалі страляніну. Чуеце, з боку вострава сапраўды чуліся адзінкавыя стрэлы. «Мы пакуль што трымаем нейтралітэт», – усміхаючыся, дадаў Мурэй. Гэтлінг узяў палявы бінокль і навёў яго на месца сутычкі. У краю вострава, каля Сівілы, пад прыкрыццём тоўстых мачт і нахіленых бартоў караблёў заселі нападнікі. Асадаваных не было відаць. З таго і другога боку час ад часу чуліся стрэлы. Раптам на палубе Сівілы паказаўся кітаец. Амаль голы ён размахваў нейкім прадметам. Потым ён падбег да грузавога парахода, які стаяў побач з Сівілай, і кінуў у яго бомбу. Прагрымеў гром выбуху, і раптам з парахода пачалі падымацца велізарныя чорныя клубы дыму. «Нафта! Так гарыць нафта!» – усклікнуў капітан Мурэй, першы, хто зразумеў небяспеку. Гарэла сапраўды нафта, якая знаходзілася ў цыстэрнах старога парахода. Языкі полымя пачалі аблізваць барты парахода. Гарэлая вадкасць апускалася ўсё ніжэй, расцякалася па вадзе, працягваючы гарэць. Як быццам загарэлася сама мора. А клубы чорнага дыму падымаліся ўсё вышэй, як над кратарам вулкана, закрываючы сонца і пакрываючы ўсё густым пакрывам. Перастрэлка спынілася. На востраве ўзнялася суматоха. Сірэна выклікаючага трывожна завыла. Агняное кола тым часам усё пашыралася, ахопліваючы блізкія караблі.
Кітаец бягаў над полымем уздоўж борту парахода, размахваючы рукамі, і шаленстваваў крычаў: «Жоўтая рака! Вялікая жоўтая рака!» Раптам у дыме побач з кітайцам паказаўся Бока. Ён схапіў кітаяца і пацягнуў на іншую сторону карабля да мастка. Корма сівілы загарэлася. Нейкая фігура з'явілася сярод дыму, накіроўваючыся да носа карабля. Гэта, відавочна, быў Слейтан, але ніхто на яго не звяртаў увагі. Уздыхнуў адзінокі стрэл. Страляў Флорес, але, відаць, прамахнуўся. Слейтан працягваў бегчы, кінуўся ў ваду і паплыў да новага вострава. «Наўрад ці ён выратаваўся там», — сказаў задумена Мурэй. «Гаручая нафта разліваецца на велізарную тэрыторыю. Вівіана хвалявалася за Мегі і яе дзіця. Скора, аднак, Мегі паказалася разам з астатнімі астраўлянамі. Нягледзячы на полымя, якое распаўсюджвалася з велізарнай хуткасцю, астраўляны забягалі да сябе, каб узяць нешта са сваёй маёмасці. Хутчэй Мегі хутчала Вівіана. Шлюпкі няспынна падвозяць астраўлянаў. Мегі з дзіцём ужо былі на борце. Кітаец прынёс на руках Отара. Эдуард Гортван прыплыў з Флорэсам. Флорес быў маркотны. Здавалася, ён адзін з сумам развітваўся з востравам. У іншым месцы яму не ўдасца быць губернатарам. «А дзе Бока?» – спытала Вівіана. «Затрымліваўся. Цяпер прыйдзе», – адказаў Отара, утрымліваючы кітаяца, які рваўся. Няшчасны звар'яціў. «Мае рукапісы», – раптам закрычаў Людерс, спускаючыся ў адыхадзячую шлюпку. «Супыніцеся, вар'ят», – схапіў яго за руку Гатлінг. «Практычна ўвесь востраў у агні. Вы задушыцеся». «Не вецер аднасіць дым у бок», і ён адплыў. «Сімпкінса таксама няма», – хваляваўся Мурэй. «Калі вецер пагоніць нафту ў гэты бок, шлях да ратавання будзе адрэзаны». На палубу парахода ўвайшоў Бока. У яго руках быў чырвоны вузелак, з якога тырчаў кавалак пазументу яго двараніцкага мундзіра. Вецер змяніўся, і гаручую нафту хутка гнала да вызываючага. «Каго яшчэ няма?» – спытаў Мурэй. «Хутка давядзецца адвесці параход ад берага». «Людерса і Сімпкінса». «Вон нехта бежыць». Гэта стары Людерс бег па мастках, нагружаны рукапісамі. Мора гарэла ўжо амаль каля самага месца пераправы, калі Людерс падбег і зваліўся ў шлюпку, але адразу ускочыў, вылавіўшы з вады ўпалы карабельны часопіс. «Дзе Сімпкінс?» – крыкнулі яму з борта, калі шлюпка наблізілася. «Я бачу, ён...» «Ах, дайце перавесці дыханне, задушаюся. Ён бег да рэзідэнцыі губернатара. Дайце руку, галава кружыцца». Людерса падхапілі дужыя матроскія рукі. Плоскадонная баржа, прыстань вострава, загарэлася. «Дрэнна», – сказаў Мурэй. Для Сімпкінса шлях адрэзаны. Скрозь густыя клубы дыму Гатлінг нарэшце ўбачыў фігуру чалавека, які з'явіўся на палубе Элізабеты. Сімпкінс бег сюды, але на паўдарозе ён убачыў, што полымя перагароджвае яму шлях. Міг ён стаяў у вагаянні і рвануўся па бакавых мастках у той бок вострава, куды яшчэ не дайшла гарэлая нафта. Вызываючы быў ужо пад парамі. «Аддаць якар!» – скамандаваў Мурэй. «Задні ход, права руля, поўны ход!» Параход абгінаў востраў, ідучы ў той бок, куды бег Сімпкінс. Вось Сімпкінс дабег да апошняга карабля і сеў у чаканні дапамогі. Зменлівы вецер засцілаў параход густым слоем дыму, так ж цяжка было дыхаць. Хутка спусцілі шлюпку. «Хутчэй, хутчэй! Задушваюся!» – крычаў Сімпкінс. Нарэшце яго ўзялі на шлюпку і даставілі на карабель. Кішыні Сімпкінса моцна адтапырваліся. Твар перапаўніўся усмешкай. Заўважыўшы дапытлівы погляд Гатлінга, ён пляснуў рукамі па кішэні і сказаў: «Рэчавыя доказы. Аднак пайду пераапранацца, увесь пракапціўся». Капітан аддаў каманду ісці поўным ходам. Жара ад пажару станавілася невыноснай. Дым душыў, полымя захоплівала ўсё новыя прасторы. «Калі б не вадарасці, якія затрымліваюць разліццё нафты, без ахвяр не абышлося б», – заўважыў Мурэй. Праз чвэрць гадзіны вызываючы выбраўся з паласы дыму. Усе ўздыхнулі з палёгкай. На палубу выйшаў Сімпкінс. Ён памыся, пераапрануўся і насвістваў нешта весёлае. Вівіана глядзела на востраў. Над ім, як неабсяжны гіганцкі парасон, які датыкаўся верхавінамі высокіх пёрыстых аблокаў, растылаўся дым, пурпурны ў промнях заходзячага сонца. А ўнізе кіпела палымітаванае мора. Як палымяныя слупы, адна за адной падалі высокія мачты. У святле пажару Саргасава мора, пакрытае водарасцямі, здавалася морам, напоўненым крывёю.